Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка першая. У восень 55-го года, звольніўшыся з войска, прыехаў у горадню. Адразу паўстала пытанне, дзе жыць. Доўга шукаў кватэру, з адной, якую заняў самавольна, выгналі. Знаёмы мастак параіў пустую сцюдзёную каморку свайго суседа, якую я і заняў. Такім чынам найбольшы клопат быў вырашаны, заставаўся наступны – праца. Жонка ўладкавалася ў школу хутка, а мне давялося чакаць. У рэдакцыі, куды, вядома ж, завітаў, людзі памяняліся, змяніўся і галоўны рэдактар. Новы Васіль Булай найперш папытаўся пра маю партыйнасць і, учуўшы адказ, моўчкі развёў рукамі. Ён наогул не любіў свае думкі выказваць словамі. Відаць, засвоіўшы пэўныя урокі 30-х гадоў, у гутарцы аддаваў перавагу жэстам, якія можна было разумець як заўгодна. Але тут я зразумеў правільна – працы няма. Нейкі час падзарабляў у майстэрні мастацкага фонду, дзе таксама амаль усе мастакі былі новыя. Мой сябра Віктор Марозаў з'ехаў на ўкраіну, дзежка памёр. Кок сядзеў у лягеры, неўзабаве прыехаў рэабілітаваны, выкрыты КДБ як аўтар карыкатур на Сталіна падчас вайны, аказаўся невінаваты, карыкатуры маляваў іншы. Я набыў у камісійнай лаўцы радыёпрыёмнік і, застаўшыся ранкам у кватэры з 3-гадовым сынам, пачынаў слухаць «Свабоду» ці BBC. Апантана працавалі глушылкі, але часам што-нішто можна было ўчуць. Апроч інфармацыйных праграмаў падабаліся шмат якія перадачы на культуралагічныя тэмы, лекцыі Уладзіміра Вейдля, Гольдберга. Тое было новым і вельмі ўражвала. На далёкім усходзе нічога з тых станцыяў учуць было немагчыма. Там жа на Падгорнай напісаў першае пасля звальнення апавяданне, якое аднёс у рэдакцыю. Там у аддзеле культуры пазнаёміўся з літкансультантам Міхасём Васільком і аднавіў колішняе знаёмства з літсупрацоўніцай гэтага аддзелу Ірынай Суворавай. Трохі знаёмы з ёй быў з 49-го года, калі яна студэнткай прыязджала на газетную практыку ў горадню. Пра Міхася Васілька ведаў няшмат. Да нядаўняга часу гэты заходнебеларускі паэт жыў у Баброўні за Скідалем і за год перад тым перабраўся ў горадню. Выглядаў ён дужа змарнелым, пакамячаным жыццём чалавекам, зрэдчас пісаў юбілейныя вершы, што змяшчаліся на першай старонцы газеты. З выпадку знаёмства мы выпілі з ім на рагу савецкай і Цэткін. Я папытаўся, як яму жывецца, і ён заплакаў. На ўсе мае пытанні, чаму, у чым справа, ён толькі махнуў рукой. Ужо пасля стала вядома, што ў той час, як зрэшты і пасля, яго ці не кожнага дня цягалі ў КДБ, чагось дамагаліся, але чаго Міхась Вошпавіч так і не сказаў да самай сваёй смерці ў 60-м годзе. У кватэры было мала утульна і сцюдзёна. Па ваду трэба было хадзіць праз 3 двары. Але я ўвесь дзень быў вольны і пачаў пісаць. Пазней, калі ўжо стаў аўтарам кніжак, мяне пыталіся, як і чаму сталася тое, што хацеў сказаць чалавецтву, якой ісціне яго навучыць. Мабыць, ніякіх ісцін. Адразу адчуў, што па натуры я не прапаведнік. Таму для мяне важна было намацаць свой шлях у жыцці, хоць і спазнела неяк вызначыцца. Мне ішоў 32-гі год, а ў галоўных адносінах, пошуках свайго месца сярод людзей я быў пачаткоўцам. Пэўнага месца ў жыцці ў мяне не было, што, безумоўна, не магло не турбаваць мяне, як і кожнага чалавека ў гэткім становішчы. Тое, з чым я займаўся з юначых гадоў, аказалася зманам, пустэчай, поўнаю непатрэбнасцю. Суцешала хіба меркаванне, што ўсё тое адбывалася не па ўласнай волі. На тое быў змушаны. Лёсам, жыццём, людзьмі добрымі і злымі, а найбольш уладай, якая ў нас тады намагалася вызначыць усё, ад глябальных мэтаў да лёсу маленькага чалавека. У тую зіму пісаў шмат, менш перапісваў і амаль усё рваў на шматкі. Мало што даводзіў да фіналу.
Звычайна з ахвотай пачаўшы, неўзабаве траціў цікавасць. Усё здавалася кепска. Даўшы паляжаць з месяц, выбраў адно апавяданне, аднёс у рэдакцыю. Міхась Васілёк сказаў, што будзе паседжана літгуртка, дзе і абмяркуем. Тое паседжанне абласных аматараў літаратуры было першым і апошнім, у якім я удзельнічаў. Прыйшло 1,5 десятка чалавек розных узростаў, студэнтаў і пенсіянераў, адна дзяўчына. Галоўным арбітрам быў выкладчык педінстытуту, які няшчадна граміў нас, быў ворагаў прыгожага пісьменства, пасягацеляў на літаратурныя асновы. Іншыя раўняліся на кіраўніка. Мне там дасталося болей за ўсіх. Рэдакцыйны супрацоўнік попадкрэсліваў чырвоным алоўкам усе займеннікі «ён». Атрымалася дужа страката і ўражліва. Тое і вырашыла прысуд дрэнна ва ўсіх адносінах. Зрэшты, у іншых было не лепш. Пасля Міхась Осіпавіч суцішаў, што на пачатку так бывае заўжды, хаця для мяне тое было слабым суцяшэннем. Няхутка пасля таго наважыўся паслаць новае апавяданне ў часопіс «Маладосць», які тады пачаў выходзіць у Менску. Тым часам настала вясна. На Савецкай вуліцы ў горадні зацвілі каштаны. Я перабраўся на іншую кватэру, таксама не хуцаваю, але з вадаправодам. Сталай працы ўсё не меў. Неяк, ідучы па вуліцы, спаткаў намесніка галоўнага рэдактара Андрэя Салаўёва, які папытаўся пра мае справы і сказаў зайсці ў рэдакцыю. То быў удалы візіт. Праз дзень я ўжо заняў месца ў сакратарыяце, тое самае, якое пакінуў 7 год таму. Маім новым начальнікам, адказным сакратаром, тады стаў Андрэй Колас, незадоўга перад тым пераехаўшы з Ваўкавыска. За сталом побач працаваў мастак-рэтышор Володя Фрэдрыксон, выкрутлівы лёс якога закінуў з Архангельску на Беларусь. Ён нарадзіўся ў сям'і абруселага немца, але як пачалася вайна, каб пазбегнуць пэўных праблемаў, выдаў сябе за яўрэя, ды быў выкрыты і апынуўся ў працоўных лагерах на паўночным Урале. Будучы па адукацыі кінааператарам, скончыў вік, не мог уладкавацца ў Расіі, а ў горадні яго прыгрэла ўсё тое ж добрая душа Андрэя Абрамавіча Салаўёва. Побач працаваў выпускаючы Георгій Цвятніцкі, як заўсёды мераў лінейкай на борды, маляваў макеты газетных старонак. Я на той раз меў шмат сакратарскіх абавязкаў. Найперш вычытваў тасаўскія і белтаўскія стужкі, што перадаваліся па тэлетайпу, пасля правіў тэксты перакладаў з беларускай на расейскую і наадварот. Вычытваў таксама расійскія матэрыялы. Для таго давялося грунтоўна заняцца стылістыкай. Андрэй Абрамавіч неяк уручыў мне тоўстую кнігу, курс газетнай стылістыкі для завочнікаў, які я добрасумленна прастудыяваў. Газетная практыка, вядома ж, куды як адрознівалася ад пурытанскай тэорыі, і маёй праўкай журналісты былі незадаволеныя. Усе так пішуць, казалі яны. Сапраўды, менскія газеты, у тым ліку Савецкая Беларусія і Звезда, ды і Правда таксама, кіраваліся уласнымі партыйнымі правіламі стылістыкі. Чаму Гродзенская Правда павінна кіравацца інакшымі? І я махнуў рукой. Хай ідуць, як ішлі дагэтуль, гэтыя несмяротныя выразы на кшталт, вядуць барацьбу, вядуць уборку, вядуць нарыхтоўку ды шмат іншых. Колішняга строгага рупліўца літаратурна-газетнай мовы Міколы Аўчарова ўжо не было ў рэдакцыі. З яго падазроным мінулым ён тут працаваў нядоўга і звольнены з'ехаў у Таганрог, дзе паступіў на камбайнавы завод рабочым. А то быў выдатны мовавед, якія ў рэдакцыях здараюцца нячаста. На пачатку лета з аддзела культуры мне далі адзін матэрыял наконт кватэрнай несправядлівасці, і я за выхадны напісаў фельетон. Ірына Суворова ў маёй прысутнасці аддала той фельетон Коласу, дадаўшы пэўныя кампліменты ў адрас аўтара. Тое змусіла мяне да ніякаватасці. Нязвыклы да пахвалы, я не ведаў яшчэ, што ў пэўныя моманты лягчэй трываць папрок, чым пахвалу, тым болей публічную і ад жанчыны, да якой маеш сімпатыю. Адным з летніх нумароў «Маладосць» надрукавала маё апавяданне «Страта». А яшчэ праз невялікі час тое апавяданне выйшла ў маскоўскім часопісе «Савецкі воін». Пераклаў яго вайсковы журналіст Якаў Плехаў, які тады б таксама пачынаў сваю літаратурную творчасць.
Гэта падвойная ўдача адразу ўзняла аўтара ў яго ўласных вачах, хаця знешне я стараўся быць як мага спакайнейшым. Мабыць, баяўся спалохаць нечаканую ўдачу, тым болей, што, прачытаўшы абодва тэксты, знайшоў там масу слабіны і нават недарэчнасцяў, з чаго доўга пакутваў. Тыя перажыванкі імкнуўся заглушыць працы над новымі рэчамі, калі здавалася, напішацца лепш, бо ўжо займеў нейкі вопыт. На жаль, лепей усё не пісалася, ці вопыт аказаўся недастатковы, ці, што болей верагодна, спрацавала выснова. У літаратуры кожны новы твор пачынаецца як бы першы раз наогул. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 2. Напрыканцы года атрымаў ад Саюза пісьменнікаў запрошаны на ўдзел у штогадовым семінары маладых, што адбываўся ў Кралішчовічах пад Менскам. Мілы той маёнтачак апальнага партыйнага функцыянера шмат год няблага служыў і спрыяў беларускаму пісьменству. Праз яго прайшлі ці не ўсе маладыя. Старыя там шэраг гадоў мелі магчымасць перавесці дых ад партыйнай задухі на месцах свае працы, ідэалагічных пасадах. Там сярод елак і хвой усе бы рабіліся роўныя, паглыбляліся ва ўласны мастакоўскі свет і тварылі. Як і што, гэта ўжо іншая справа, мабыць, кожны сваё. Меліш тварыў не тое, што тварыў Паслядовіч, броўка інакш, чым Куляшоў. Дапушчаныя туды на тыдзень мы назіралі і слухалі. Прафесор Гутараў паламяна ўводзіў нас у прагрэсіўны, на ягоную думку, свет соцрэалізму, марксістска-ленінскую эстэтыку. Шамякін з уласным вопытам партыйнага раманіста націскаў на адлюстраванне авангарднай ролі партыі у барацьбе з нямецка-фашысцкімі захопнікамі. Уладзімір Карпаў завастраў нашу ўвагу на пошуках заходніх агентаў, былых калабарантаў, якіх трэба было выкрываць. Брыль тае ўвагі не завастраў, болей гаварыў пра лірызм у літаратуры, прыкладам маючы ўласнае апавяданне Галя. Брыль тады падабаўся усім маладым, у той час, як Меліш быў мала знаёмы, і ніхто не чакаў ад яго неспадзяваных людзей на балоце. Мы, 1,5 дзесятка удзельнікаў, што прыехалі з правінцыі, чыталі і абмяркоўвалі прывезенае з сабой, хаця ўсё тое было так сабе і не запомнілася. Апроч хіба зоне маладога Вячеслава Адамчыка, Адамчык быў прызнаны несумненным талентам, казалі, малады, а глядзі, як апісвае старых. Тое было праўдай. Мае вайсковыя апавяданні надта не ганілі, але і не хвалілі. Мабыць, мелі на тое рацыю. Тады, як зрэшты і заўжды, літаратуру арыентавалі на сучаснасць, датэрміновае выкананне в чарговай пяцігодкі і яшчэ на услаўленне перадавікоў, стаханаўцаў, ударнікаў камуністычнай працы. Вайна з яе бясконцым гераізмам усё болей знікала ў мінулым. Зрэшты, па тым асабліва не бедавалі. Пасля семінару з усяго, што ў мяне сабралася, склаў першы зборнік, адаслаў яго ў выдавецтва. Праз нейкі даволі працяглы час яго далі на падрыхтоўку да друку выдавецкаму рэдактару, якім аказаўся Уладзімір Дамашевіч. Таму давялося не толькі рэдагаваць тэкст, але і адстойваць мае літаратурныя ідэі, якія былі не ва ўсім традыцыйныя і не задавальнялі выдавецкае начальства. Асабліва тое адносілася да аповесцю «Журавліны крык», але Валодзя меў характар, а галоўнае уласны пагляд на літаратуру, адрозны ад казённага пагляду шматлікага начальства. Тою ж парой я пазнаёміўся ў горадні з гродзенскім празаікам Аляксеем Карпюком. Неяк сутыкнуліся на стромкай рэдакцыйнай лесвіцы, і Карпюк кінуў мне у яго звычайнай таропкай манеры: «Здароў! Кажуць, аповесць пішаш?» «Пішу, ага. Правільна, пішы, сказаў і пабег уніз на падворак». Ён тады ўжо быў аўтарам кніжкі ў адным інстытуце, перажыў не адну жыццёвую драму і, здаецца, на той час не меў працы.
Пасля жыццё на шмат год звяло нас з гэтым незвычайным чалавекам і пісьменнікам, шмат гора і радасцю было перажыта разам. Я пісаў апавяданні, штораз мяняючы тэмы, то браўся за вайну, то за маладзёжныя праблемы. Адно маладзёжнае апавяданне паслаў у Менск на фестывальны конкурс і атрымаў першую прэмію ў галіне прозы. Такую ж прэмію ў галіне паэзіі атрымаў тады малады пачатковец з Воршы Уладзімір Караткевіч. Неяк у Менску мы з ім бегла пазнаёміліся, але агульных сяброў у нас не знайшлося, і наступная сустрэча адбылася не хутка. Натуральна, я спрабаваў супрацоўнічаць з чырвонай зменай, праз якую, кажуць, прайшла ўся маладая беларуская літаратура. Але дасланае туды апавяданне было жорстка раскрытыкавана Іванам Калеснікам, які па нейкай патрэбе прыязджаў у горадню, і я з ім увогуле пагадзіўся. Затое дасланае ў Лім апавяданне на ваенную тэму прыязна прыняў намеснік рэдактара Роман Сабаленко, які сказаў, што гэтую тэму мне варта развіваць і паглыбляць. Акрылены гэткай парадай, за кароткі час напісаў невялічкую аповесць «Журавліны крик», якая неўзабаве была надрукавана ў маладосці і выйшла ў першым маім празаічным зборніку. Гэты зборнік прывёз мне ў горадню загадчык аддзела выдавецтва Мікола Татур, да яшчэ з гасцінцам, бутэлькай армянскага каньяку, які тады можна было дастаць толькі па блату. То быў добры знак, я адчуў сябе амаль шчаслівым. У рэдакцыі Гродзенскай правды адбылася сумная падзея, раптоўна памёр Міхась Васілёк. Хавалі яго прынародна з дома музею Элізы Ажэшкі. Быў цёплы дажджлівы дзень, народу сабралася надта шмат. Цяпер, калі ён памёр, аказалася, што гродзенцы яго дужа любілі, некаторыя нават плакалі на паховінах, асабліва старэйшыя, што памяталі сялянскага паэта з польскіх часоў. Мяне, як члена Саюзу пісьменнікаў, перавялі на ягонае месца ў рэдакцыі, і я перасеў з клубнага сакратарыяту ў зацішны аддзел культуры. Тое было зручней, вольнага часу пабольшала. Здавалася, у краіне ажывела ўся літаратура наогул. Другое дыханне набывала вайсковая проза. Пасля аповесці ў акопах Сталінграду, роману Валакаламскай шашы, дзвюх аповесцяў Эммануіла Казакевіча, адна з якіх «Двое ў стэпу», яна ж самая лепшая, была разгромлена партыйнай крытыкай, можна было думаць, што тэма вайны вычарпана і не адновіцца. Аж аднавілася, ды заззяла яшчэ з большым, чым раней бляскам, галоўным чынам высілкамі маладых аўтараў так званай лейтэнанцкай прозы. Спярша гэта былі Юрый Бондараў з ягонымі батальёнамі, затым Рыгор Бакланаў з Пяддзю. Увогуле там былі не бог ведае якія адкрыцці, але была праўда і боль вайны, ад якіх савецкае грамадства амаль адвыкла. Калі толькі прывыкала. Недзе ў гэты час мне давялося прачытаць невялічкую кніжку Бакланава «На поўдзень ад галоўнага удару», якая мяне амаль аблавушыла. Рэч у тым, што аўтар падрабязна і праўдзіва апісаў там некалькі момантаў з вядомых мне па ўласным вопыце баёў пад венгерскім горадам Секіш-Фехервар, дзе мяне параніла. Я быў здзіўлены, як простая праўда вайны рабілася высокім мастацтвам, якія, аказваецца, магчымасці несці з сабой банальны кавалак жыцця. Хаця вайна, канешне, не банальны кавалак. А прачытаўшы ў новым міры ягоную «Пяць зямлі», адклаў усё, што на той час пісаў, і з жарам сеў за трэцюю ракету. Скончыць яе за вясну мне не ўдалося, а на пачатку лета зноў вайсковыя зборы. Ваенны гарадок пад Наваградкам, строй, заняткі, зноў статуты, палітпадрыхтоўка, артылерія, якую я пастараўся забыць, але там усё напомніць. І ўсё ж болей захапляла мая няскончаная аповесць. Мабыць, ніводную я не пісаў з такой апантанасцю, як трэцюю ракету, сам не ведаю, з якой прычыны. Бывала, як толькі наставала пасля абеддзя і па звыклому распарадку дня вайскоўцы клаліся спаць, я бег у цехманы куток салдацкай курілкі і пісаў алоўкам у сшытку. Самапісак жа тады не было, тэхнічны прагрэс нашу арт-тэхніку яшчэ не закрануў. Немалой праблемай было перадрукаваць напісанае. Друкаркі меліся толькі ва ўстановах, іхні ўжытак строга кантраляваўся кіраўніцтвам і КДБ.
На выхадны і святочныя дні машбюро звычайна запечатвалася, даводзілася неяк выкручвацца, перадрукоўваць амаль нелегальна. І тут мяне выручала машыністка Станіслава Фадзеевна, а пасля Ірына Михайловна, якая прытым стала першым і дужа прыдзірлівым крытыкам усяго мной напісанага. Цяпер я ёй за тое вельмі удзячны, хаця тады часам крыўдзіўся. Часопіс «Маладосць», з якім я ўжо наладзіў сталае супрацоўніцтва, неўзабаве надрукаваў аповесць. Галоўны рэдактар Пімен Панченка сказаў мне з гэтага поводу трохі ласкавых словаў. Яны, ведама ж, узнімалі настрой, дадавалі жаданне пісаць і яшчэ. На нейкай нарадзе да мяне падышоў малады навуковец і пачынаючы празаік Алесь Адамовіч, які павіншаваў з праўдай вайны, што з'явілася на старонках і беларускага друку. Я быў удзячны абодвум. У краіне паяўлялася новая літаратура з новым бачаннем свету і, ў прыватнасці, мінулай вайны. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 3. Галоўнай ідэйна-мастацкай адметнасцю новай ваеннай літаратуры стало прызнанне наяўнасці на вайне не толькі знешняга, так бы мовіць, ворага, нямецкага фашыста, але і кагось унутранага, мала за немца лепшага. Раней гэта быў проста здраднік, часам трус, дэзертыр. Цяпер стаў яшчэ і перастрахоўшчык, кар'ерыст, эгоіст. І лепшыя творы гэтага накірунку показалі, што ва ўласных шэрагах здаралася барацьба, якая па вастрыні мала уступала барацьбе на перадавой. У вайсковай прозе ўпершыню паявіўся злачынца-асабіст, партыйны недацёпа палітрук. Тое было з энтузіязмам успрынята пэўная частка літаратурнай крытыкі, але не ўсёй. Партыйная крытыка пагрозліва прыжмурыла вочы. Такога яна трываць не збіралася, яна толькі чакала сігналу. Хрушчоў сваім рэвізіянізмам падкопваў традыцыйны падмурак культуры, замуціў яе ідэалагічную стэрыльнасць. Нават дазволіць Твардоўскаму надрукаваць адзін дзень Івана Дзянісавіча, гэтую калядную казачку пра лягернае жыццё. Не было яшчэ ніякіх пастаноў на гэты конт, ды людзі, блізкія да калідору ўлады, зразумелі, куды трэба ісці, і выскачылі, каб не апынуцца ззаду. У Менск на пасаду галоўнага рэдактара Ліма прыехаў з маскоўскай ВПШ партыйны журналіст Нечыпар Пашкевіч. Натуральна, яму карцела праявіць сябе, засведчыць партыйную хэнць, пераацаніць да яго ацэненае. Штосьці не задавальняла яго ў апошняй аповесці Янкі Брыля, але Брыль ужо быў лаўрэатам сталінскай прэміі, зноў жа нядаўна выдаў звонкагалосы нарыс сэрца камуніста. Мабыць, на ролю хлопчыка для біцця Брыль мала гадзіўся. Затое цалкам гадзіўся малады празаік з горадні Васіль Быкаў. І хутка ў Ліме паявіўся грамадны на цэлы разварот артыкул пад красамоўным назовам «Героі ці ахвяры лёсу». Пытанне ў загалоўку стаяла, вядома ж, рытарычнае. Яшчэ не пачаўшы чытаць, можна было зразумець, што аўтар аповесцяў Ёлупень і Недарека, а ягоныя героі – ахвяры і слюнцяі, з якіх ні ў якім разе нельга браць прыклад. А калі яны створаны не для прыкладу, дык чаму ж у іх можна навучыцца? Чаму не відно адкрытага аўтарскага асуджэння ягоных персанажаў ды іхніх учынкаў? Праўда, былі і іншыя стаўленні да тых твораў, як і да артыкулаў таксама. Некаторыя з пісьменнікаў лічылі, што крытыка ўвогуле правільная, браць прыклад няма з каго. Але не трэба было і біць аўтара як бы абухом па галаве. Тым болей гэткаму крытыку такога грамаднага аўтарытэту і пры такой высокай пасадзе. Каб хто з маладзейшых, тое было б абгрунтавана. Алесь Адамовіч сказаў пры сустрэчы: «Ты правільна напісаў, трэба яшчэ злей. І ні ў якім разе не саступай». Прыехаўшы ў горадню, як заўжды, годна і аргументавана сказаў мне добрыя словы Змітрок Бугаёў, а таксама гродзенскі выкладчык Алексей Пяткевіч. Таго мне было даволі. Апошнім часам у горадні сабралася невялікая грамадка пісьменнікаў.
членаў Саюза пісьменнікаў Беларусі, і Гродзенскі абком разам з пісьменніцкім кіраўніцтвам з Менску рашылі стварыць абласное аддзяленне. Вядома ж, каб зручней было кіраваць, уплываць, каардынаваць і гэтак далей. Нас усіх паклікалі ў абком і сакратаром спярша прапанавалі быць мне. Але я адмовіўся на карысць Аляксея Карпюка, які з належнай хэнццю ўзяўся арганізоўваць аддзяленне. Першым чынам ён адваяваў для офісу зальчык у доме Ажэшкі, абсталяваў яго мэбляй. Пасля пачаў клапаціцца, каб пісьменніку прымацавалі да спецпаліклінікі. Тое нам дужа спадабалася, і мы усяляк падтрымлівалі Карпюка. А той, набыўшы адпаведны статус, пачаў забіраць вышэй, умешвацца ў жыццё гораду, часта па розных справах хадзіў да начальства ў абком. Між тым чуткі пра аповесць і пра тое, што адбывалася вакол, яе дайшлі да Масквы. Кансультант Саюза пісьменнікаў ССР па беларускай літаратуры, перакладчык Михаил Гарбачоў прыслаў мне ліст, дзе выказаў намер перакласці 3-ю ракету на расійскую мову і запрашаў аўтара на госці. Я паехаў. Міша Гарбачоў аказаўся мілым чалавекам, фронтавіком, родам ён быў з Сенна. Мы з ім смачна паабедалі шашлыкамі ў Казбеку, пасля яшчэ павячэралі ў доме літаратара. Ён сказаў, што пераклад аповесці хутка заканчвае, друкаваць будзе ў часопісе «Дружба народаў». Ужо дамоўлена. Ёсць, праўда, адна праблема – Іван Мелеш, раман якога яшчэ не скончаны перакладам. Мелеш пакрыўдзіўся, як можна дзеля нейкай павястушкі затрымліваць пераклад ягонага раману. Але нічога, сказаў Гарбачоў, Мелеш пачакае. Мелеш, дарэчы, не стаў чакаць, а забраў раман і, незважаючы на зробленае, перадаў яго на пераклад расійскаму паэту Дмітрію Кавалёву. Хутка пасля публікацыі аповесці ў «Дружбе народаў» паявілася і рэцэнзія ў літаратурцы. Аўтарам яе быў Рыгор Бакланаў, што мяне вельмі ўсцешыла. Выбар аўтара быў невыпадковы, пра тое паклапаціўся мой новы сябра Валянціна Скоцкі, з якім мяне пазнаёміў у Маскве Алесь Адамовіч. Добрае тое сяброўства доўжыцца да сённяшняга дня. Усё ж, мабыць, лёгкая рука была у незабыўнага Алеся Михайловича. Бакланаў добра напісаў пра аповесць, дадаў толькі адну заўвагу наконт перакладу, што, вядома ж, не спадабалася перакладчыку. Можа, аднак, тут была і мая віна, бо перад друкаваннем тэкст быў мной аўтарызаваны. Але тады я меў недастатковы вопыт расійскай літаратурнай мовы і не мог выцягнуць тэкст на патрэбны ўзровень. Зноў жа, каб добра перакласці на расійскую, трэба, каб яна была першаю мовай. Іван Булін некалі пісаў, што блізкія сумежныя мовы цяжка паддаюцца перакладу, бо надта блізкія да ўласнай прыроды і яшчэ не страцілі свае першазданныя пекнаты, каб увайсці ў сям'ю культурна развітых моваў. Дзвюх моваў ведаць немагчыма, катэгарычна заяўляў слынны майстр расійскай літаратурнай мовы. Пасля я не раз успамінаў тыя ягоныя словы. Беларускае партыйнае кіраўніцтва чарговы раз бралася за ўздым сельскай гаспадаркі і ўласнага кінематографа. На студыю прыйшоў новы дырэктар, дзейны і тактоўны Іосіф Дорскі. Беларускімі пісьменнікамі Куляшовым і Лужанінам умацавалі сцэнарны аддзел. Звычайна сцэнарыі на студыю прыходзілі з Масквы, тыя, што не знаходзілі ўжытку ў сталіцы. Цяпер вырашылі пашукаць дома. Найперш сярод літаратуры. Нехта параіў студыі новую аповесць Быкова, амаль гатовы сцэнар. Так сказалі і мне. Трэба толькі папрацаваць з рэжысёрам-пастановшчыкам, якім ужо прызначаны малады выпускнік ГІКа Рычард Віктараў. У тых жа Кралішчавічах ладкуецца семінар сцэнарыстаў, прыедуць спецыялісты з Масквы, можна будзе канчаткова зладкаваць і сцэнар. Я за свой кошт узяў у рэдакцыі адпачынак і паехаў у Менск. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 4. Кіно для мяне было справай новай, вопыту я не меў ніякага. Але на студыі было столькі разумных спецыялістаў, таленавітых рэжысёраў, што толькі слухай і вучыся.
Паводле тых парадаў і пад кіраўніцтвам рэжысёра напісаў штось малапрыгоднае ў літаратурным сэнсе, што назвалася сцэнарам, а болей нагадвала сумнівны канспект празаічнага твору. Пайшлі доўгія шэрагі паседжанняў, абмеркаванняў, кансультацыяў, зацвярджэнняў. Пісалася і перапісвалася спачатку ў Менску, затым у Каралішчавічах. Тут да радцаў прыбавілася, прыехаў прафесар Гіка, Канстантин Скварцоў, работніца кінаглаўка Бялова ды іншыя. У другім канцы будыніны працавала некалькі кінадакументалістаў, і сярод іх малады журналіст Мікола Матукоўскі, з якім я пазнаёміўся. Несумненнаю карысцю таго каралішчавіцкага мерапрыемства была арганізацыя паказу заходніх фільмаў, якіх не было ў нашым пракаце. Вердыяна Бюнуэля, дыктатара Чапліна, дзяцей Райка, Рене Клера або японскага Рышамона, а таксама некаторых савецкіх фільмаў 20-х гадоў, як, напрыклад, «Кацька, бумажны ранет» ды іншых. Гэтыя фільмы ашаламлялі нашых кінодзеячаў, якія нават не адважваліся параўноўваць з імі сучасную савецкую кінапрадукцыю. Госці дужа разумна і эрудыравана гаварылі пра кіно нашае і зарубежнае. Кіно, казалі, мастацтва калектыўнае, ніякі самы геніяльны мастак адзін фільм не зробіць. А паколькі яно яшчэ і дарагое, а грошы дзяржаўныя, дык натуральна, што ў той справе удзельнічаюць апроч студыйнага кіраўніцтва яшчэ камітэт па кіно, галоўны камітэт у Маскве, саюз кінематаграфістаў, ну і, вядома, аддзел культуры ЦК КПБ разам з аддзелам прапаганды і яшчэ палітуправленне вайсковай акругі, карціна ж вайсковая. Неяк мы падлічылі, атрымалася, што каля 60 чалавек маюць права ўмешацца ў кінапрацэс, нешта забараніць, змяніць, запатрабаваць. Што ўвогуле і рабілі, бо кожны хацеў апраўдаць той хлеб, які еў на сваёй пасадзе. Пакуль доўжыўся падрыхтоўчы працэс, рэжысёр-пастаноўшчык схуднеў, падобна пачаў вар'яцець, не ведаў, на якім свеце жыве. Аўтар сцэнару таксама. Простенькая сцэнка салдацкага побыту ў акопе ператваралася ў прадмет складанага эстэтыка-палітычнага дыспуту. Як было, як трэба, як не трэба і што скажа начальства. Мы перасталі лічыць напісаныя і адкінутыя варыянты сцэнару, спыніліся нарэшце на апошнім, прынятым умоўна. Лета канчалася, з ім пагражала скончыцца патрэбная для карціны натура, і група нарэшце ад'ехала на здымкі пад ветку за Гомлю. Агульнымі высілкамі фільм «Трэція ракеты» быў зняты. Атрымаўся так сабе шэранькі сераднячок. Здымаўся дапатопнай апаратурай на бляклую чорна-белую плёнку шосткінскай вытворчасці. Затое ва ўсіх адносінах правільны, гераічны, патрыятычны. З дадатных герояў можна было браць прыклад, адмоўныя асуджаліся. Ужо пачаўшы здымкі, рэжысёр вырашыў змяніць аператара, новага ўзяў з Масквы. Можа, ён і меў рацыю. Мой удзел у здымках быў мінімальны. На самым пачатку Віктараў сказаў тактоўна і дабрадушна, як ён гэта умеў: «Ты, пісьменнік, сядзь і сядзі. Сваё ты зрабіў, астатняя мая справа». Тую разумную параду я запомніў і хоць у наступным не заўсёды карыстаўся ёю, аб чым не раз пасля шкадаваў. Як казалі тады вопытныя кіношнікі, фільм можа зняць і дурань, але дурань ніколі яго не здасць. То была праўда. Працэс здачы фільма можа цяжалейшы за здымкі. Ужо хоць бы таму, што здаюць 2-3 бяспраўныя чалавекі, рэжысёр, дырэктар, сцэнарыст, а прымаюць дзясяткі чыноўнікаў, надзеленых высокімі дзяржаўнымі паўнамоцтвамі. Марудна, тлумна, нервозна прайшлі ўсе беларускія інстанцыі. Кінастудыя, Мінкульт, палітаддзел вайсковай акругі, ЦК павезлі карціну ў Маскву. Паколькі ведалі, што справа здачы доўгая і працаёмкая, уладкаваліся ў самы танны гатэль на сельгасвыставе. Фінансаванне фільма было ўжо зачыненае, грошы скончыліся. Дачакаліся прызначанага глаўкам дня на знаёмым кожнаму кіношніку вялікім Гнезнякоўскім перавулку. Цэлы дзень ішло абмеркаванне. Начальнік глаўка, сланападобны кінабюракрат Баскакаў, выслухаў усе прэтэнзіі да фільму з боку сваіх дам-прыдзіралак, высакалобых спецыялістаў і адмовіў Віктару ў прыёме. Перанеслі тую працэдуру на наступны дзень, абавязаўшы рэжысёра штось выразаць.
На другі дзень прэтэнзіі на тым не скончыліся, знайшліся новыя. На трэці тое ж самае. Грошы нашы скончыліся, жыць у Маскве не было як. Тады дырэктар карціны Тульман кажа рэжысёру: звані ў Менск, прасі падтрымкі ў ЦК. Бо наш ЦК фільма добры, в якога ж рэжна гэтым трэба. Віктару звоніць у ЦК самому сакратару Шауру і кажа: вот тую сцэну з нямецкім танкам вы ж адобрылі, а тут нейкая Зусева пярэчыць супраць яе, фільм не прымаюць. Так як нам быць? Настала нядоўгая паўза, пасля якой таварыш Шаура кажа: таварыш Віктару, зрабіце так, як раіць таварыш Зусева. Мусілі перарабляць паводле ўказанняў таварыша Зусевай, але штосьці угледзеў сам Баскакаў і прыёмны акт зноў не падпісаў. Рэжысёру паніцы, што рабіць? Тады адзін з яго знаёмых масквачоў-кіношнікаў кажа: трэба напаіць Баскакава і прыме. Тое нам здалося неверагодным, як можна гэткае прапанаваць такому важнаму саноўніку. Але мусілі. Віктараў сабраў у каго колькі было ў кішанях і ўвечары адправіўся на Вялікі Гнезнікоўскі. Мы засталіся чакаць у гатэлі. Чакалі да ночы і, не дачакаўшыся, паклаліся спаць. Заўтра раніцай пастукаліся ў нумар да Віктарова. Той яшчэ спаў пасля ўчарашняга. Не адразу прачнуўся, бесклапотна пацягся і кажа: окей, хлопцы, акт падпісаны, едзем да хаты. Так здалі ўрэшце шматпакутны фільм «Трэцяя ракета». На экранах ён прайшоў малапрыкмечаным, і я думаю, што за наступны сцэнар сяду не хутка. Сталася, аднак, трохі інакш. Пасля выхаду «Трэцяй ракеты» асобнай кніжкай і асабліва пасля выдання яе ў Маскве, крытыка трохі змяніла свае ацэнкі аповесці. Фільм, які б ён не быў, усё ж дадаў грунтоўнасці літаратурнай першай крыніцы. Аўтар, аднак, адчуў пэўнае расчараванне, мабыць, на тое паўплывалі незабыўныя пакуты кінатворчасці. Тым болей, што наступная аповесць, напісаная ў ключы папярэдняй, набыла яшчэ больш вастрыні ў сацыяльна-псіхалагічных адносінах. Аднойчы ў прыватнай размове за сталом мой аднагодак Іван Науменка сказаў, гледзячы мне ў вочы: «Я лепшы за цябе пісьменнік, толькі ты умееш завастраць». Што ж, мабыць, доктар і акадэмік меў рацыю, сапраўды ў мяне атрымлівалася востра. Але пасля здрады я інстынктыўна адчуў патрэбу ў чымсь болей мяккім, нават добрым. Хацелася той дабрыні, якой так мала было ў жыцці і наўрад ці здаралася на вайне. А можа, гэта адчуваўся пэўны сум па рамантыцы. Той, вядома, якая ішла з мінулага, з кніжак, прачытаных у юнацтве, і несла з сабой непажаданую у наш час сентыментальнасць. Хацелася вылучыцца з жорсткага натоўпу, кудысь адасобіцца, дзе толькі ён і яна, хай сабе ў акопе, у лесе, тым болей у гарах ці ў дарозе. У дарозе, мусіць, найлепш. На вайне то будзе найменш фальшыва, бо вайна скрозь дарога. Ці туды, ці назад, ці ў рай, ці ў пекла. А яшчэ больш тыпова, калі пойдуць у рай, а прыйдуць у пекла. Тут ужо не рамантызм, а самы жорсткі сучасны рэалізм, іх поўнае і арганічнае спалучэнне. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 5. Пачатак творчага працэсу заўжды таемны, няўлоўны і невыразны. Першыя ягоныя імпульсы з'яўляюцца падсвядома, здаецца, без удзелу волі і розуму. Творчасць бессвядомая, пісаў некалі англічанін Карлейль, так і ў мяне неўпрыкмет выспеў намер альпійскай балады. Там сапраўды ён і яна, абытва гнаныя і праследваныя у самых драматычных абставінах, дзе, аднак, выяўляецца вечная праява жыцця кахання. Вядома, што каханне перамагае шмат што, бывае, што перамагае і смерць. Вобраз гераіні падказаў выпадак з вайны, той жа выпадак нагадаў антураж падзею, горы зусім рамантычны, пачынаючы з назвы Альпы. Што ж да героя, дык Іванаў, як характары, я ведаў добра, шмат іх пабачыў на вайне.
Пэўныя складанасці уяўляла мова дзяўчыны. Гэты кангламерат з 2-3 моваў, галоўную з якіх, ведама ж, была італьянская. Італьянскай мовы я не ведаў і пракансультавацца не меў у каго, але дапамог выпадак. Алексей Карпюк на той час уладкаваўся працаваць у агенцтва «Інтурыст», меў на чыгуначным вакзале свой працоўны офіс, маленькую каморку на першым паверсе. Ужо тады мы з ім сябравалі. Звычайна Алексей сядзеў за друкаркай, чарговы раз перадрукоўваў свае аповесці, на размову у яго заўжды не хапала часу. Але во неяк пазваніў, кажа, зайдзі. Я прыйшоў і застаў у яго невядомага чалавека з разгубленым позіркам. Выявілася, што гэта італьянскі турыст, якога памежнікі знялі з варшаўскага цягніку, бо ў яго не аказалася пашпарту. Што з ім рабіць далей, было невядома. Успомніўшы, аднак, пра мой клопат, Карпюк і патэлефанаваў мне. Найперш мы завялі італьянца ў рэстаран, накармілі яго. Ён трохі гаварыў па-расейску і распавёў нам, што згубіў кашалёк, а ў кашальку пашпарт і грошы. Пакуль памежнікі вырашалі, што рабіць з небаракам, мы пасялілі яго пры вакзальным гатэліку, дзе ён нудзіўся дні 3 ці 4. Клікалі яго Марыё, родам ён быў з Генуі, працаваў у медыцыне. Той час я браў у яго урокі італьянскай мовы, вядома, у межах патрэбы маёй гераіні, якую я ўжо назваў Джулія. Імя, дарэчы, не зусім італьянскае, але пра тое я дазнаўся пасля. Праз колькі дзён знайшліся дакументы італьянца, якія былі ў яго скрадзены ў Ленінградзе. Мы праводзілі госця на варшаўскі цягнік і развіталіся. Той паабяцаў болей не пайтакацца ў краіну, дзе гэткія рукастыя зладзеі. Гісторыя гэта, аднак, праз нейкі час займела адмысловы працяг. Сцэны ўцёкаў і герояў, ды інтымныя сцэны сярод альпійскіх лугоў пісаліся ўвогуле лёгка, паэзія кахання захапіла б нават чэрствага аўтара. Але дзесь ён адчуў, што адная паэзія будзе мала. Усё ж у драматычны ваенны час нельга было выключыць з сюжэту сацыяльныя акалічнасці. Хоць Іван з Джуліяй і адасобіліся ў гарах са сваім каханнем, вайна іх не забылася. А нядаўняе мінулае ў перадваенныя гады з іх сацыяльна-палітычнай драмай таксама не зніклі з Іванавай свядомасці. На глебе мінулага і ўзнік першы разлад адносінаў паміж чалавекам з усходу і дзяўчынай іншай заходняй культуры. Разлад, які мог бы стаць улагоджаны толькі каханнем, што і адбылося ў сюжэце пазней. Тыя сцэны пры друкаванні ў Маскве выклікалі найбольшы супраціў рэдактуры. Як заўжды, аповесць першым выданнем выйшла ў маладосці, якая працяглы час даволі уважліва адносілася да маёй творчасці. Чаго нельга сказаць пра Полымя, тады адмысловы орган, створаны для пісьменніцкай эліты. Але мяне задавальняла і маладосць, хоць мой узрост і перакрочыў маладзёвыя рамкі. У часе абавязковага тады папярэдняга абмеркавання на рэдкалегіі Пюбін Панченка сказаў: «Канешне, ўсё тое няправда, а верыцца, значыць, гэта мастацтва». Рэдакцыйныя справы ў горадні на тую пару мяне не надта даймалі. Звычайна на дні прымаў маладых паэтаў з іх вершамі, пісаў адказы на іхнія допісы, рабіў агляды паэзіі, што дасылалася ў газету. Раз у месяц або ў квартал Гродзенская правда друкавала літаратурную старонку, на якую трэба было падабраць тузіну вершаў і 1-2 апавяданні. Увогуле тое было няцяжка і не рабіла клопату. У горадні няблага пісалі маладыя. Са сваім адметным голасам ішла ў літаратуру студэнтка Данута Бичель і яе таварышы Владзімір Шурпа, Владзімір Васько. У дзіцячым доме падрастала ладненькая школьніца Вольга Іпатава, на якую мы з Карпюком надта ж спадзяваліся. Часам у рэдакцыю заходзіў разважлівы менскі аспірант Сергей Габрусевіч, вершы якога сталі паяўляцца ў рэспубліканскім друку. У Навагрудку пачаў пісаць вершы уласны карэспандэнт газеты Валянцін Блакіт. Аднойчы прынёс неблагую падборку на рускай мове выкладчык музычнага вучылішча Валянцін Чекін, тым запачаткаваўшы наша з ім працяглае таварышаванне. Тут здарыўся выпадак, які ў каторы раз пагражаў перайначыць мой лёс і, натуральна, дужа мяне занепакоіў.
Зноў, як і тыя разы, паклікалі ў ваенкамат і далі запоўніць вялізныя на некалькі столак анкеты. Ды яшчэ ў 6 экземплярах. Навошта, тое мне не сказалі, але праз слухі я неўзабаве дазнаўся, што зноў рыхтуюцца прызваць афіцэраў-рэзервістаў дзеля перавучэння іх на ракетчыкаў. Праз мае атэставаныя матэматычныя здольнасці, засведчаныя ў асабовай справе, я трапіў у іхні лік. Тое мне зусім не падабалася, але што я мог зрабіць? Адзін наш журналіст быў знаёмы з афіцэрам ваенкамату, падпалкоўнікам і ўвогуле мілым чалавекам, якога мы аднойчы запрасілі ў рэстаран павячэраць. Аматар няблага выпіць яшчэ з часоў мінулай вайны, ён добразычліва паставіўся да нашай праблемы і спытаўся, ці няма каго ў мяне за мяжой. За мяжой, на жаль, у мяне не было нікога. Тады ён папытаў, можа, хто з родзічаў прапаў у вайну без вестак. Такіх, вядома, знайшлося. Я прыпамятаў стрыечнага брата Міколу і ў адпаведнай графе той анкеты напісаў, што мой брат Мікола жыве ў заходняй Нямецчыне. Таго хапіла, ад мяне адчапіліся. Хай мне даруе мой несчастны брат, які ў 19 год склаў сваю галаву на вайне. Ён мёртвы, аднак жа паслугаваў мне жывому. Вызваліўшыся ад капітальнай працы па перакладу вялікага рамана Мележа, Гарбачоў даволі аператыўна пераклаў баляду на расейскую, і неўзабаве яна была надрукавана ў некалькіх нумарах часопісу «Аганёк». Ілюстрацыі дае зрабіў знакаміты графік Пінкісевіч. Гэта былі выдатныя ў сваім харастве ілюстрацыі літаратурнага твору, а не сумніўны плён самавыяўлення мастака, як гэта спрэс робіцца зараз. Ну і, вядома, напомніла пра сябе беларуская кінастудыя. Сказалі, што можна зняць вельмі прыгожы і рамантычна-патрыятычны фільм міжнароднага гучання. Я не знайшоў аргументаў супраць. Мабыць, ранейшыя пакуты з 3-й ракеты пачалі забывацца, думалася, тут будзе інакш. Мабыць, у кіно, як і ў літаратуры, кожны наступны твор не падобны на папярэдні і мае ўласны лёс. Як пісаць сцэнары, я ўжо ведаў, нешта даволі хутка накрэмзаў. Здымаць фільм альпійскай балады узяўся вопытны рэжысёр Барыс Сцепанаў. Некалі Алеся Адамовіч казаў, што ўсе савецкія рэжысёры аднолькавыя і адрозніваюцца адзін ад аднаго хіба тым, як адносяцца да сцэнару. Адны бясконца перарабляюць яго самі, змушаюць на тое аўтара, а той наймаюць памагатых. Другія, атрымаўшы сцэнар, кідаюць яго на сметнік і здымаюць самі як хочуць. Хто з іх лепшы, невядома, але вынік заўсёды аднолькавы. Мой папярэдні рэжысёр Рычард Віктараў, відаць, адносіўся да першай рэжысёрскай групы. Ён выціскаў з мяне да іншых, хто да таго меў дачыненне, усе сокі, дамагаючыся дасканаласці. Другі ж Сцепанаў, як толькі атрымаў сацверджаны сцэнар, адразу ж кудысьці знік. І толькі калі група выехала на натурныя здымкі, запрасіў аўтара прыехаць найперш, каб адпачыць на прыродзе. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 6. Я паехаў. Здымкі рабіліся ў раёне Теберды на паўночным Каўказе. Прырода ўвогуле была прыгожая. Парослыя лесам горы, бурная рэчка, хаця і не такая, як у аўстрыйскіх Альпах. Кожныя горы, напэўна, маюць свае адметнасці, свой асаблівы характар. Несупадзенне пейзажу было першай уступкай акалічнасцям на шкоду мастацтву. Другой стала неадпаведнасць акцёраў, найперш адзін аднаму. На ролю Івана запрасілі ўжо знаёмага кіраўніцтва Беларусьфільма Станіслава Любшына, Джулію Любу Румянцеву. Абидва акцёры, кожны сам па сабе, можа, і былі беззаганныя, а гарманічны дуэт не склалі, тым болей, што на здымках адразу уступілі ва ўзаемны канфлікт, з якога так і не здолелі выйсці да канца здымак. Натуральна, што тое рабіла свой негатыўны ўплыў на ўсю атмасферу ў калектыве. Зноў жа неўзабаве пачаліся творчыя, перарослыя ў асабістыя паядынкі характару рэжысёра і аператара Толі Забалоцкага.
Аператар, казалі, цягнуў творчую коўдру на свой бок, а рэжысёр спрабаваў не паддацца. Урэшце, здаецца, рэжысёр паддаўся, і фільм атрымаўся ні то, ні сё. А шкада. На мою думку, у тым сюжэце былі закладзены пэўныя кінематаграфічныя магчымасці, і пры належных умовах можна было б зрабіць прыгожы паэтычны твор, трагедыю кахання. На жаль, таго не адбылося. Між тым часцяком даводзілася ездзіць у Маскву з выдавецкімі клопатамі і на розныя мерапрыемствы Саюза пісьменнікаў. На адным з іх у доме літаратараў пазнаёміўся з крытыкам і літаратуразнаўцам Лазарам Лазаравым, пра якога чуў раней і тады ўпершыню паціснуў яго скалечаную на вайне руку. Пасля мы сталі часта сустракацца ў Маскве, ён прыязджаў у Менск, я бываў у яго дома, пазнаёміўся з яго жонкай. Лазар стаў маім праніклівым крытыкам і сябрам, праз нейкі час напісаў грунтоўную кнігу пра маю творчасць. Недзе тою парой у Маскве, здаецца, у рэстаране ЦДЛ, упершыню спаткаўся з Юрыем Бондаревым, з якім мяне пазнаёміў Рыгор Бакланаў. Тады гэтыя аўтары лейтэнанцкай прозы сябравалі, і не можна было нават падумаць, што жыццё калі-небудзь іх развядзе. Але як ні дзіўна, атрымліваецца так, што жыццё часцей разводзіць, чым зводзіць. Аднойчы па дарозе з Масквы спыніўся ў Менску. Быў вольны час, і я зайшоў у рэдакцыю «Ліма». Там застаў толькі галоўнага рэдактара Нечіпара Пашкевіча. Пачалася размова, у якой Нечіпар праявіў поўны антаганізм да маіх думак, поглядаў, што я засвоіў з вайны. Апрача хіба адной – пайсці і разам выпіць. За рэстаранным сталом дыскусія працягвалася болей мірная, мы амаль паразумеліся, і калі зайшла гаворка пра вайну, я распавёў партызану камсоргу Пашкевічу эпізод майго ранення пад Кіроваградам. Гэта як доказ таго, што і на фронце хапала ліха. Змораны гаворкай і вячэрай Нечіпар лагодна сказаў, мабыць, каб скончыць спрэчку. Ну во, амаль гатовая аповесць. Пасля, едучы цягніком у горадню, я пачаў над тым думаць і вырашыў паспрабаваць напісаць. Я не ведаў яшчэ, што гэта будзе. Апавяданне, аповесць ці, можа, які ўспамін, але намер напісаць моцна засеў у галаве. «Мёртвым не баліць» пісаў у асноўным улетку, і не так таропка, як ранейшыя аповесці. У мяне ўжо атрымлівалася раней і пасля, што рэчы з зімовай натуры пісаліся ўлетку і наадварот. Тое, канешне, не надта добра. Добра, калі натура перад вачыма, і яе не трэба ўзнаўляць у зрокавай памяці, як у мастакоў. Некаторыя пісьменнікі, як і мастакі, любяць пісаць з натуры, пра вясну вясной, пра лес у лесе. У мяне так не атрымлівалася. Мабыць, стае прычынай і малая ўвага да антуражу, болей да дзеі, але, пэўна, не ведаю, як лепш, мабыць, хто як умее. Тады я ўжо ведаў, што за лішняй драматызацыяй ваеннага сюжэту можа не быць, што можа не быць і ніякага сюжэту, аб чым калісь пісаў яшчэ Чэхаў. Драматызацыя на вайне – натуральная рэч. Крыху іншая справа за кошт чаго? Якімі сродкамі? Вядома, найперш сродкамі выяўлення сутнасці барацьбы двух бакоў, што ўвогуле было надта традыцыйна, калі не сказаць руцінна. Мяне ж здаўна цікавілі канфлікты іншага кшталту, унутраныя, якіх хапала і на вайне таксама. Вайна зусім не спыніла, калі не абвастрыла ўнутраную палітыку ў адносінах партыі, асабліва яе карных органаў да народа. Рэпрэсіўная палітыка працягвалася, хаця, можа быць, не так заўважна, як да вайны. Вядома, увага тады была адцягнена на іншую барацьбу. Але мне стаў вядомы лёс аднаго нашага аднапалчаніна, журналіста дывізійнай газеты. Ён пісаў вершы, якія рэгулярна паяўляліся на старонках нашай дывізіёнкі за подпісам «Малодшы лейтенант Д.К. Гульцінаў». А затым раптам зніклі. Тады тое не дужа звяртала на сябе ўвагу, людзі на вайне ўвесь час знікалі, хто на той свет, хто ў шпіталь. Ужо пасля вайны стала вядома, што калмыка Гульцінава з фронту адправілі ў ссылку, куды выслалі ўвесь ягоны калмыцкі народ. Вярнуўся ён з ссылкі толькі праз 10 год і стаў слынным калмыцкім паэтам. Тое ж, дарэчы, адбылося з другім выдатным паэтам, балкарцам Хайсінам Куліевым, ды з мноствам іншых.
Вайсковыя пляны «Мёртвым не баліць» пісаў асобна, пасля ў іх уставіў пасляваенны сюжэт з маладымі людзьмі таго часу. То быў мой нерэалізаваны доўг маладзёжнай тэмы і меў яшчэ адну прычыну. Як заўжды, друкаваць аповесць меўся ў маладосці, а ў Маскве Гарбачоў паабяцаў перакласці яе для юнасці, часопіса, які тады стаў дужа папулярны не толькі сярод моладзі. Дзейнага сюжэту хапала аж занадта, па магчымасці я стараўся яго скараціць. Памятаючы параду Чэхава ад сюжэту адсек пачатак і канец, бо, як пісаў класік, там найбольш фальшы. Што ж да самога канфліктнага вобразу смершаўца, дык давялося нямала паламаць галаву над тым, якое даць яму прозвішча. Было вядома, якія ў нас склаліся адносіны да нацыянальнай прыналежнасці літаратурных персанажаў, асабліва персанажаў адмоўных. Звычайна на дадатныя чытачы і цэнзары рэагавалі моўчкі, як бы быццам так і трэба, а на адмоўныя слалі аўтарам і рэдакцыі пратэсты і рэкламацыі з крыўдамі за абразу. Аповесць «Мёртвым не баліць» друкавалася ў 2 нумарах маладосці. Даволі хутка паявіліся і рэцэнзіі на яе. Рэцэнзенты звярталі галоўную ўвагу на франтавыя рэаліі, дэталі вайны і гераізм яе радавых удзельнікаў. Пра афіцэра штаба Сахно імкнуліся не надта пісаць, і я супакоіўся. Нават з'явілася такое адчуванне, што галоўныя ідэі твору могуць не зразумець, і я не ведаў, як аднесціся да таго. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 7. На пачатку восені ў Ріме ладзіўся чарговы кангрэс Комеса, это еўрапейскай пісьменніцкай арганізацыі, адзінай, у якой удзельнічаў Саюз пісьменнікаў СССР. З Масквы арганізавалі прадстаўнічую пісьменніцкую дэлегацыю, у якую ўключылі і мяне. Гэта была ўвогуле рэдкая па тым часе паездка пісьменнікаў на захад, а для мяне дык першая. Напярэдадні выезду выклікаў загадчык аддзела культуры ЦК КПБ, даваў інструктаж: трымаць вуха востра, быць асцярожным, ні з кім не кантактаваць, за мяжой усе ворагі. З Масквы на лётнішча прыехала вялікая група маладых і старэйшых. Віктор Шклоўскі, Александр Твардоўскі, Константин Сіманаў, Рурікаў, Сучкоў, Аксёнаў, Карым, Марцінкявічус. Кіраўніком дэлегацыі быў прызначаны Алексей Суркоў. У Рыме усе размясціліся ў адным гатэлі паблізу ад галоўнай вуліцы Корса і пайшлі аглядаць горад. Схадзілі ў сабор святога Пётры, капэлу Рафаэля, дужа вабілі крамы буржуазнага гораду, ды заходзіць туды не было з чым, грошай мы не мелі. Заставалася хіба разглядваць вітрыны. У мяне захавалася фота, дзе Юсціна Марцінкявічус пільна ўглядаецца праз шкло на выдатную друкоўку, пра якую нам заставалася толькі марыць. Аксёнаў аднойчы згледзеў у кніжнай вітрыне раман сваёй маці, нядаўняй зэчкі Еўгенія Гінзбург, «Ажок», і шапнуў нам, каб мы пра тое маўчалі. На кангрэсе гаворка ішла пра літаратурны авангард, вядома ж, заходні. У нас тады свайго яшчэ не было. Там жа ў зале паседжання стала вядома пра арышт у Маскве Сіняўскага і Даніэля. І мне дужа спадабалася, як Константин Сіманаў нягучна сказаў, што арышт паэта ганьба для ўрада. Яго, аднак, ніхто не падтрымаў, ды мала хто і пачуў. Мы уважліва з некаторым здзіўленнем слухалі глыбакадумныя выступы Сартра, рэжысёра Антаніоні, Джон Карла Вігарэллі, якія гаварылі зусім не так і не пра тое, што мы прывыклі чуць на радзіме. Асабліва ўразіў Сартр сваімі філасофскімі экспромтамі пра экзістэнцыялізм. Разумна ён гаварыў, Сартр, а я думаў, што ўсё ж праўда на баку ягонага земляка Камю, які зганіў СССР за канцлягеры, а Сартр затое парваў з ім адносіны. Авангардысты, якія там выступалі, нас меней цікавілі. Сярод савецкіх пісьменнікаў тады мала было прыхільнікаў гэтай плыні. Апроч хіба Віктора Шклоўскага, які пасля свайго выступу на гэтую тэму адразу стаў папулярны сярод заходніх маэстра.
Роб Грэе і Наталі Сарот горача ціснулі ягоную руку. Там я пазнаёміўся з Александром Твардоўскім, які сказаў, што будзе друкаваць мой твор, хаця яго яшчэ не чытаў. А на рымскай вуліцы за маленькім круглым столікам спаткаў двух слынных палякаў – Вячеслава Івашкевіча і Ежы Путрамента, якія жартоўна здзівіліся, што ў Беларусі ёсць пісьменнік маладзейшы за Танка. Танк тады быў для ўсіх маладзён. Напрыканцы ці не ў апошні дзень нашага гасцявання ў Рыме адбыўся дробны, але шматзначны для таго часу выпадак, пра які, можа, варта тут распавесці. Уранку нам аб'явілі, што савецкая амбасада запрашае на прыём рускіх пісьменнікаў. Аўтобус будзе пададзены да гатэлю. Паколькі ў складзе дэлегацыі былі не толькі рускія, дык астатнія палічылі сябе вольнымі ад запрашэння і выправіліся на шпацыр. Мы з літоўцам Марцінкевічам пайшлі ў парк Венета. Аднак на падыходзе туды нас дагнаў аўтамабіль з амбасады, і малады службы паведаміў папраўку. Амбасадар запрашае на прыём усіх, у тым ліку і нярускіх. Давялося вяртацца ў гатэль, каб перамяніць сарочкі ды надзець гальштукі, і мы спазніліся. На ганку гатэлю спаткалі башкіра Мустая Карыба з Александром Твардоўскім, якія таксама не паспелі на аўтобус з астатнімі. Давялося наймаць таксі. Твардоўскі быў у чорным гарнітуры, увесь распараны ад гарачыні і лаяўся. У амбасадзе аказалася, што прыём не тут, а ў летняй рэзідэнцыі за горадам. Паехалі туды, зноў жа на таксі. Па дарозе трапілі ў аўтамабільную аварыю, хаця дужа ніхто не пабіўся. Настрой быў сапсаваны, але грэла мэта. Твардоўскі, аднак, быў на мяжы нервовага зрыву. Прыехалі з вялікім спазненнем, усе сядзелі за лёгкімі столікамі з прахаладжальнымі напоямі. Амбасадар заканчваў чытаць свой даклад і пералічваў працэнты росту выплаўкі чыгуна і сталі ў чарговай пяцігодцы. Як скончыў, папытаўся, ці будуць пытанні. Пытанняў не аказалася, і ён падзякаваў усім за ўвагу. Усе расчарваны ўсталі, і Твардоўскі гучна па-сялянску вылаяўся. Амбасадар здаля спытаўся: «Што вы сказалі, таварыш Твардоўскі?» Александр Трыфанович стрымана адказаў: «Тое, што чулі». Усе з каменнымі тварамі скіравалі з душнага памяшкання на вуліцу. Увосень пазванілі з Новага Міра, трэба прыехаць рыхтаваць да друку «Мёртвым не баліць». Хутка сабраўся, паехаў, адшукаў рэдакцыю ў малым путнікаўскім перавулку, вузкі карыдорчык, цесныя пакойчыкі, дужа пахне камунальнай кухняй. На трэцім павесе якраз быў рэдакцыйны буфет. Маім рэдактарам аказалася немаладая, прыветлівая дама з блізарокім позіркам Ганна Самойловна Берзер, якая адразу сказала, што пераклад кепскі, трэба шмат працаваць. Той ж сказаў і загадчык аддзелу прозы Ігор Вінаградаў і дадаў: «Гэта раз надрукуем, але ў наступны, каб гэтага вашага перакладчыка тут і нагі не было». Тое мяне нямала здзівіла, і толькі пасля я дазнаўся, што Міхась Гарбачоў на пасадзе сакратара партбюро Саюза пісьменнікаў СССР нажыў у Маскве немала ворагаў. Вядомы «Новы мір» у гэтым сэнсе не быў выключэннем. Пару тыдняў сядзеў у шыкованым, але сцюдзёным нумары гатэлю «Савецкая» і правіў адпаведна адзнакам рэдактара. Пад вечар адносіў у рэдакцыю і назаўтра зноў правіў. Часам аж кружылася галава ад той працы. Аднойчы ў дзверы пастукала незнаёмая жанчына. Аказалася, што гэта менская лібрэтыстка Чарахоўская. Яна гатовая упасці мне ў ногі, абы толькі я дазволіў ёй напісаць лібрэта балету «Альпійская балада». Ды я на яго ўжо і напісала, во пачытайце. Ёсць усе падставы, што атрымаецца выдатны балет, тым болей, што музыку піша малады кампазітар Яўген Глебаў, які дужа любіць вашу творчасць. Сэрца, як кажуць, не камень, насуперак пачуццю я пагадзіўся. Той факт запачаткаваў маё доўгагадовае сяброўства з таленавітым кампазітарам і грунтоўным чалавекам Яўгенам Александровичам Глебавым. Балет ён стварыў выдатны. Я глядзеў яго аднойчы з Ірынай Міхайлаўнай, якая пад той час стала маёй жонкай і ў якой тады цяклі слёзы.
Новы мір тады ўжо бамбавалі з усіх інстанцыяў, з глаўліту, з СП, з ЦК. Выходзіў часопіс нерэгулярна, кожны раз з вялікім спазненнем. Спазніліся і номер 1-2 з маёй аповесцю і трапілі якраз падчас чарговага і, можа, самага рэакцыйнага з'езду КПСС. То быў яму падаруначак. У той час, як з'езд набіраў рашучасці рэабілітаваць сталіншчыну, абеліць запэцканыя Хрушчовым слаўныя чэкісцкія органы, Твардоўскі б'е іх залпам з 2 нумароў, у якіх змешчана аповесць беларускага пісьменніка. Набыць сваіх у Маскве не знайшлося, тым горш для новага міру. Інстанцыі зрэагавалі аператыўна і праз колькі дзён выйшаў чарговы нумар «Праўды» з вялікім артыкулам Уладзіміра Сеўрука, як пасля выявілася слухача Акадэміі грамадскіх навук. У гэтым артыкуле канстатавалася несумненная няўдача пісьменніка, абараняўся гонар савецкай арміі, пераможцы фашызму, даваліся установкі, як трэба пісаць на тэму мінулай вайны. Мабыць, артыкул дужа спадабаўся галоўнаму ідэолагу КПСС таварышу Суславу, бо аўтар Сеўрук неўзабаве быў пакліканы на Старую плошчу, дзе зрабіў нечуваную для правінцыйнага, здаецца, нават Чукотска, журналіста кар'еру. Родам гэты чалавек быў з Беларусі і, мабыць, на гэтай падставе стаў галоўным дарадцам Суслава, спярша па творчасці Быкова, а пасля і па ўсёй савецкай літаратуры. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 8. За праўдзінскім артыкулам па камандзе пасыпаліся вельмі крытычныя, часта зневажальныя артыкулы з палітычным падтэкстам ва ўсіх іншых цэнтральных газетах. Абвінавачванні кожны раз гучалі ўсё болей грозна. Красная звезда, гэты орган савецкай арміі, у артыкуле Баранца і Лашкова выкінула свой галоўны абвінаваўчы козыр. Намер аўтара сутыкнуць два спрадвеку братніх народы, беларускі і украінскі. Ветэраны ў сваіх лістах у рэдакцыі, як заўжды, скардзіліся на прыніжэнне іхняй ролі ў разгроме нямецкіх захопнікаў. Вельмі хутка да абвінаваўчага хору маскоўскіх газетаў падключыўся і беларускі друк. Можа, даўжэй за іншых трымаў паўзу Лім. Правінцыйныя газеты, якія не маглі аператыўна арганізаваць уласныя артыкулы супраць ідэалагічнай дыверсіі Быкава, перадрукоўвалі іх з цэнтральных, у тым ліку і мая родная гродзенская «Праўда». Цікава, што ўвогуле аўтары білі за што заўгодна, паклёп, прыніжэнне, скажэнне, але нідзе не было сказана ніводнага слова пра СМЕРШ ці НКВД ці КДБ. Быццам напісаная ў аповесці не мела ніякага дачынення да гэтых органаў. Я чытаў і не мог даўмецца, што гэта, знарок ці непаразумення. Тое, аднак, хутка высветлілася. У нашу абласную рэдакцыю ў Гародні, якая тады перабралася з цэнтру горада за чыгунку, аднойчы зайшоў незнаёмы чалавек і, зірнуўшы выразным позіркам на тых, хто быў у кабінеце, сказаў, што яму трэба пагутарыць з Быкавым. Як усе таропка вымеліся, паказаў мне пасведчанне з буйнымі літарамі КГБ ССР і назваў сябе падпалкоўнік Любавінкін. Размова пачалася з агульнага знаёмства, колькі гадоў, адкуль родам і далей. Мабыць, вы разумееце, па якой є справе. Ну, вядома ж, наконт вашай працы, што надрукаваў «Новы мір». Трэба думаць па недагляду, інакш ні адзін уважаючы сябе орган не мог бы напечатаць такой труд. Тая бяседа, аднак, мела ўсе адзнакі допыту. Падпалкоўніка дужа цікавілі мае адказы на яго увогуле наіўныя ці нават дурныя пытанні. Я адказваю вельмі стрымана, дужа не хацелася мне ні размаўляць, ні спрачацца. Тады ж, аднак, зразумеў, што гродзенскія органы нічога пра мяне не ведаюць. Ім патрэбны быў першапачатковы матэрыял, і яны ўзяліся збіраць яго менавіта такім прымітыўным для сябе спосабам. Мабыць, гэтак прыспічыла. У тых грозных грымотах, якія раздаваліся з поводу аповесці Быкава, саюз пісьменнікаў доўга не прымаў ніякага ўдзелу, і я ўжо быў прыдумчы, што ягонае кіраўніцтва на маім баку.
Ды дзе там? Аказалася, што на партсходах таксама ішло бурнае асуджэнне, некаторыя камуністы патрабавалі прыняць меры. Асабліва абураўся Іван Новікаў, з якім мы разам колісь ваявалі ў Венгрыі. Другі Іван, які пры сустрэчы ветліва і добрадушна вітаўся, у сваіх лекцыях ва ўніверсітэце падвяргаў жорсткай крытыцы адступніка ад сацыялізму. Толькі маладзейшыя былі абураныя тым, што вакол мяне адбывалася. Сустрэты мной у Менску малады, але ўжо паважаны крытык Віктор Каваленко моцна паціснуў руку і сказаў, што хлопцы з акадэміі на маім баку. І не толькі з акадэміі. Алесь Адамович, які тады быў звольнены з Маскоўскага універсітэту за адмову падпісаць прафесарскі ліст супраць Сіняўскага і Дэйнеля, не раз тэлефанаваў з Менску, каб я трымаўся і не упаў у паняверку. Праўда, сам ён тады ўжо бараніў доктарскую дысертацыю, здаецца, у Кіеве з дапамогай масцітага Леаніда Навічэнкі. Той жа Навічэнка аднойчы выпадкам завітаў у горадню, каб сустрэцца са мной і падтрымаць. Шкада, мяне не аказалася дома. Затое іншыя украінскія пісьменнікі, у тым ліку і мае нядаўнія сябры, гатовыя былі наладзіць мне байкот. Пры сустрэчы на маскоўскім пленуме Алесь Ганчар попытаўся, хто даў гэткае імя прахвосту смершаўцу Сахно. Я сказаў, што аўтар. Тады ён абурыўся, а мы чулі, што тое зрабіў нейкі жыдок з Новага міру. Ад цябе такога не чакалі. Праз немала гадоў, як у Кіеве абмяркоўвалася магчымасць друку гэтай аповесці на ўкраінскай мове, той жа Ганчар сказаў, толькі цераз мой труп. І я думаю, няўжо тут уся справа ў хай сабе і адыёзным прозвішчы. А можа яшчэ ў чым, болей глыбінным, пра што, аднак, не гавораць. Саромеюцца ці што? Дзякуючы, аднак, прынцыповай пазіцыі маіх сяброў славутых украінскіх пісьменнікаў Яварыўскага, Павлычкі, Драча, гэтая аповесць выйшла на ўкраінскай мовы ў перакладзе нашай мілай Тані Кабржыцкай. Напярэдадні чарговага з'езду Саюза пісьменнікаў Беларусі мае маладзейшыя сябры Геннадзь Бураўкін і Анатоль Вярціцкі арганізавалі збор подпісаў пад лістом у абарону Быкава. Як пасля яны пра тое апавядалі, цікава было паназіраць з рэакцыяй шмат якіх пісьменнікаў на прапанову падпісаць ліст. Некаторыя адразу адмовіліся, іншыя абяцалі падумаць, гэта значыць параіцца з кімось. Бальшыня, аднак, не раздумаючы, падпісала ліст, і мяне ўсцешыла, што сярод іх немала старых, вельмі шаноўных пісьменнікаў. Міхась Сланькоў, Іван Меліш, Ян Кабрыль, Аркадзь Куляшоў. Дарэчы, Аркадзь Куляшоў, які быў у даўняй дружбе з Твардоўскім, адзін з першых павіншаваў мяне з надрукаваннем у Новым міры. Але ні Шемякін, ні Броўка, ні Танк ліста не падпісалі. Ведама, той ліст мала чым дапамог апальнаму аўтару, ды і не мог памагчы, але шуму нарабіў немала. Тое, што вакол яго адбывалася, дало зразумець партыйнаму кіраўніцтву, што ў надта апекваным калектыве пісьменнікаў няма былога сцэментаванага адзінства, што пісьменнікі, як не дзіўна і не зважаючы на шматгадовыя ўціскі рэпрэсіі, здольныя да пратэсту. Ліст, зразумела, не быў нідзе надрукаваны, а арганізатараў яго не раз выклікалі на допыты і разбіральніцтвы ў розныя інстанцыі, у тым ліку і ў КДБ. Але справа была зробленая, пісьменнікі ўпершыню засведчылі, што могуць не падпарадкавацца грознай партыйнай волі. Тое ўжо было небяспекай, якая дайшла да Масквы і якую належала прадухіліць. Зусім нечакана у горадні паявіўся мой перакладчык Міхась Гарбачоў. Ранкам проста з цягніка ён прыбег да мяне на Алега Кашавога, сказаў, што прыехаў інкогніта, бо мае дужа пільную справу. Праз публікацыю маёй аповесці, да якой і ён прычыніўся, у ЦК КПСС падняўся вялікі скандал, рыхтуецца закрытая пастанова на гэты конт, якая чорт ведае, што можа нарабіць. Таму трэба папярэдзіць, прызнаць крытыку і павініцца. Найлепш таемна ў выглядзе асабістага ліста ў ЦК. Я, натуральна, не пагадзіўся. Міхась пачаў націскаць. Мы ўсчалі спрачацца, сварыцца і, вядома, піць. Спрачаліся і пілі ці не суткі запар, але да згоды так і не прыйшлі. Сказана было шмат усялякай п'янай лухты, але нямала і прынцыповага,
што неадольнай мяжой разделіла мяне з маім перакладчыкам. У канцы ён сказаў: што ж, аповесць, канешне, цяпер не выдадуць, будзе ляжаць бы запасны капітал у сейфе. Можа, калі-небудзь. Апроч шмат чаго іншага, яму, як перакладчыку, канешне, было шкада ўласнай працы, якая прападала марна, і ён спадзяваўся на калі-небудзь. На жаль, ягоныя спадзяванкі не спраўдзіліся. Гарбачоў памёр, так і не дачакаўшыся выдання адыёзнага твору. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 9. Праводзіўшы Гарбачова на маскоўскі цягнік, я засеў за прамову. Нячаста я выступаў да пісьменніцкіх зборышча такого роду, але тут рашыўся. Пасля некаторыя з маіх дужа інфармаваных апанентаў абсалютна дарэмна звальвалі тое на невінаватага ні ў чым Гарбачова. Ды Алесь Адамовіч сказаў па тэлефоне прамаўчаць: ты не маеш права, асабліва калі за цябе могуць пацярпець іншыя. За дзень я накідаў выступ з маімі поглядамі і маімі нязгодамі. Прыехаўшы ў Менск, даў прачытаць тое некаторым маскоўскім гасцям, а Скоцкаму і Лазарову яны не пярэчылі. Хіба толькі Лазару, які крыху ведаў маю не надта спрактыкаваную манеру выступаць, сказаў: не затараплівай. Тое было правільна, я стараўся прачытаць напісана як мага хутчэй, і тое выглядала кепска. Чытаў з вялікім нервовым напружаннем пры абсалютнай цішыні ў зале, а як скончыў, зале нечакана грынула воплескамі. Некаторыя ў задніх шэрагах нават усталі. Начальство ў прэзідыуме, вядома, сядзела з каменнымі тварамі, але начальство ведала тое, чаго не ведалі іншыя, недарма яна рыхтавала з'езд і доўга і старанна. Пасля перапынку адразу выступіў Алесь Савіцкі, які незадоўга перад тым прыехаў з аспірантуры літаратурнага інстытуту і таксама пачынаў кар'еру. Цвярдым размераным голасам перакананага камуніста ён у момант прыгваздзіў да ганебнага слупа рэнегата і антысаветчыка Быкава за ягоны паклёп на савецкую армію і яе авангард партыю камуністах. Савіцкаму таксама апладыравалі, а я там жа ў зале напісаў яму запіску: далёка пойдзеш, Алесь. І быў ваду глядзеў. Не мінула і месяца, як мой зямляк і аднагодак апынуўся на хлебнай і ганаровай пасадзе ў ЦК КПБ. Праўду казалі, галоўная ісціна веку, сябр з'еў, сам таўсцейшы стаў. Ворагаў той прамовы я, вядома, набыў нямала. Усё кіраўніцтва, якое пасля доўга пазбягала са мной вітацца, але паболела і сяброў. На сустрэчах і ў рэстаранным застоллі вельмі прыязна аднесліся да таго факту Рыгор Бярозкін і яго маладзейшыя таварышы Валя Тарас, Наум Кіслік, Хведр Яфімаў. З імі з часцякоў быў і няп'ючы Алесь Адамовіч, тым не менш, ці не самы актыўны ініцыятар застольных сустрэч. Пакуль мы хмялелі, ён разумна і змястоўна гаварыў пра татальны ўціск літаратуры і нязломнасць асабістай волі. Абставінах звыклай несвабоды тое было няпроста, але неабходна. Інакш справа літаратуры ператваралася ў банальную паліцэйскую справу сыску і пакарання. Я казаў, што тое вельмі важна было б давесці нашаму кіраўніцтву Саюза пісьменнікаў, на што Адамовіч толькі іранічна хмыкаў: яны тое ведаюць лепей за нас, бо ў тым непасрэдна ўдзельнічаюць. Што ж, як заўжды, Саша меў рацыю, бо ўжо быў навучаны скандальнай гісторыяй у Маскоўскім універсітэце. Тэкст майго выступу на з'ездзе трапіў у Маскву, адтуль на захад. Радыё Свабода перадала яго ў эфір. А неўзабаве я атрымаў з Берліну цудоўна выдадзеную кніжку «Мёртвым не баліць» на нямецкай мове. Дырэктар заходнеберлінскага выдавецтва Пропілеен пытаўся, якім чынам ён можа заплаціць мне ганарар. Мы з Алексеем Карпюком доўга думалі над адказам і вырашылі пакінуць гэтае пытанне нявырашаным. Інакш не абярэшся бяды. І, мабыць, зрабілі правільна, бо ўсе замежныя ганарары тады ішлі праз адмысловую дзяржаўную структуру,
абыходзіць якую было небяспечна. Яшчэ нядаўна паведамлялася пра суд над нашчадкамі Барыса Пастэрнака, быццам бы за парушэнне правілаў валютных аперацыяў. Неўзабаве пасля з'езду я атрымаў першы ліст ад Твардоўскага. Пасля ён прысылаў мне нямала лістоў і паштовак, але той самы першы стаўся для мяне самым важным ва ўсіх адносінах. Александр Трифонович найперш абгрунтаваў уласную пазіцыю у дачыненні да сучаснай літаратуры і засведчыў пэўную прыхільнасць да майго выступу на з'ездзе. Яму спадабалася, што я не апраўдваўся там, дзе не вініўся, а хутчэй наступаў і абвінавачваў. Пахвальнае слово рэдактара і мэтра расійскай паэзіі было для мяне важней за ўсе пагрозлівыя напады усіх літаратураведаў у штатскім. Я адчуваў сябе яшчэ болей упэўнена, калі аднойчы пад восень атрымаў тэлеграму з Ялты ад славутага аўтара акопаў Сталінграду і таксама ўжо бітага крытыка з-за падарожнай нататкі з захаду Віктара Некрасова. «П'ем за ваше здоровье, жадаем новых кніг, правды пра нашу вялікую вайну» значылася ў тэлеграме. Яшчэ падчас паездкі балгарскага пісьменніка Найдзена Вылчава ў Беларусь было дамоўлена, што балгарскі саюз пісьменнікаў запросіць мяне на госці. На тое меліся ўсе падставы, і першыя з іх мае трэція ракеты альпійскую баладу пераклалі на балгарскую мову і выдалі ў Плоўдзіве. Значыць, я меў права на нейкі там ганарар. Але ў мяне не было замежнага пашпарту. Калі я звярнуўся ў Менскі МВД, дык там доўга не адказвалі, штосьці цягнулі. Мінаў час, настала восень, і тады аднойчы пазванілі: можаце паехаць за пашпартам. Праз тыдзень я ўжо ехаў цягніком з Масквы ў Сафію. Мне дужа карцела наведаць краіну маёй хай сабе і малашчаслівай маладосці, зірнуць на знаёмыя і мілыя мне мясціны, у якіх я цэлы год служыў пасля вайны. Ну і, вядома, пагасцяваць. Усё ж я ехаў па запрашэнні афіцыйнай арганізацыі, а не як беспраўны прыватны паязджанін. На памежнай станцыі Унгены, якую я некалі адваёўваў у немцаў, ужо добра функцыянавала пільная памежная служба, і мяне адразу папрасілі з вагону ў будынак вакзалу. Чамадан, сказалі, можна не браць. Я нічога з сабой не вёз, апроч бутэлькі гарэлкі ды пару кніжок. Яшчэ, правда, жонка Аркадзя Куляшова Аксана Хведаровна дала коробку цукерак для дачкі Валі, што была замужам у Сафіі. У вакзале павялі на другі паверх, дзе ў прасторным кабінеце сядзеў бландыністы чалавек, што яўна мяне чакаў. Я адразу здагадаўся, хто гэта, хоць ён і не назваў сябе. Пачалася размова. Што, як, адкуль і куды, якія там у вас сябры, якія з імі сувязі, паштовыя ці асабістыя. Пасля гаворка набыла болей эмацыянальны тон. Чаму вы гэтак тэндэнцыйна пішаце? У нас шмат вайсковых пісьменнікаў, але ж іншыя пішуць добра, без скажэння праўды вайны і працы органаў. Без арганізаванай працы органаў не было б нашай перамогі ў вайне. Ворагі-здраднікі хутка б здалі Савецкі Саюз Гітлеру. А так, вы маеце магчымасць паехаць у Балгарыю, сустрэцца і выпіць з сябрамі. У гэткай размове мінула гадзіна ці болей, і я пачаў баяцца, што магу адстаць ад цягніку. Пра тое яму і сказаў. Ён толькі усміхнуўся: цягнік без вас не пойдзе. І правда, добра нагаварыўшыся і, мабыць, дарэшце выканаўшы свой абавязак, ён праводзіў мяне да вагону. Як цягнік перайшоў мяжу, я расчыніў свой чамадан і здзівіўся, усё там было ператрэсена. Адзін з суседзяў па купе пасля шапнуў у калідоры: чамадан яны таксама бралі туды. Што ж, дзякуй, хоць не пакралі чужыя цукеркі. Рэшта таго шляху па Румыніі і да самай Сафіі была азмрочана. Я ўжо не хацеў ехаць. Але неўзабаве ў Сафіі, якая спаткала мяне знаёмым пахам смажанай кебабчы, настрой памалу падняўся, асабліва пасля добрай чары грэнай ракіі ў сцюдзёны час. Найдан тут жа ўладкаваў мяне ў гатэль і папярэдзіў, што на тым афіцыйная гасціна Саюза пісьменнікаў сканчаецца. Далей мной апекваюцца прыватна, у тым ліку і ён. Так загадала Масква, якая наогул хацела адмяніць візіт,
Але балгары палічылі такі акт бестактоўным і дазволілі прыехаць. Што ж, прыватна яны прымалі таксама няблага. Найперш добра пачаставалі на кватэры ў Найдана з яго мілай мінкай, куды прыйшоў другі Вылчаў, Георгій, з якім я знаёміўся ў час ягонага прыезду ў Менск і Гародню. Празаік Івайла Пятроў пры сустрэчы на вуліцы пачаставаў віном і распавёў дужа палітычны анекдот. У паветранай катастрофе загінулі 3 нацыянальныя лідары – Адэнауэр, Эйзенхауэр і Хрушчоў. Пытанне, які народ найбольш шкадаваць будзе? Адказ – балгарскі. Чаму? Таму што сярод іх не было Тодара Жыўкава. Анекдот у алегарычнай форме ўсё вытлумачыў. Болей пра настроі і жыццё Балгарыі можна было не пытацца. Хаця жыццё тое было ва ўсіх адносінах куды лепшае, чым у нашай краіне. Я там меў гонар быць запрошаным на некаторыя госці і памятаю, як гаварыў пра Менск рэдактар адной балгарскай газеты. Казаў, што наведаўшы Беларусь, хацеў плакаць, бо не ўбачыў на вуліцах ніводнай беларускай шыльды, не пачуў у Менску ніводнага беларускае слова і тады зразумеў, што чакае Балгарыю. Ён быў недалёка да праўды. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 10. На пачатку снежня, якраз на славуты дзень сталінскай канстытуцыі, памёр мой бацька. Паехаў на паховіны. Да Полацка ехаў цягніком, адтуль на таксі. Не даязджаючы Кубліч у Штундаравых гарах, таксоўка забуксавала, давялося ісці пехатой. Добра было недалёка. Бацька перад смерцю доўга хварэў на нейкую ліхаманку, якую лячылі ў селіцкай бальніцы, ды марна. Ён дужа пакутваў ад хваробы і яшчэ за сына. Як я прыязджаў апошнім часам, пільна углядаўся ў мяне і цяжка ўздыхаў. Дастаецца табе, сынок, леш бы ты кінуў пісаць. Пад страхой Хлебчука у яго даўно ляжала колькі хваёвых дошак, якія, мяркуючы па ўсім, чакалі свайго часу. Не дачакаўся мой бацька, калі я кіну пісаць, з тым і пайшоў у хвойнік пасярод вёскі, дзе сабраліся ўсе тамтэйшыя пакаленні жыхароў. Жылі і адносіліся адзін да аднаго па-рознаму, але тут ляжаць цесненька ў міры і згодзе. Мусіць, толькі на могілках тое і магчыма. Усё апошнім часам перажытое, звязанае з літаратурай, аднак не змусіла мяне адрачыся ад вайсковай тэмы. Хоць і даводзілася часам пакутна, парой безнадзейна. Але падтрымка сяброў у Менску і Маскве сведчыла, што ў творчым сэнсе я на плённым шляху. Неяк у Маскве давялося добра і шчыра пагутарыць з Лазарам Лазаровым, які рабіўся ці не самым аўтарытэтным даследчыкам вайсковай літаратуры і заўсёды выступаў у маю падтрымку. Як заўжды на ўсіх калектыўных мерапрыемствах пахвальна і горача гаварыў пра мае аповесці Алесь Адамовіч. Чытачы прыслалі масу водгукаў, пераважна з адабрэннем «Мёртвым не баліць». Сярод іх аднойчы атрымаў добры ліст ад мала знаёмага тады, а пасля аднаго з самых выдатных пісьменнікаў Расіі Віктара Астаф'ева. Выдатны ліст у падтрымку майго погляду на вайну прыслаў нават камандуючы Закаўказскай ваеннай акругай генерал арміі Стученка. Шкада, мала што з тых эпісталярыяў захавалася, частку я сам спаліў на лецішчы, не было дзе хаваць, частку раскралі, што колечы здаў у літаратурны музей. На той час улетку вольны час бавіў на Нёмане. Тут маім сябрам заставаўся Валя Чекін, разумны музыка і паэт. Неблагія вершы яго часу друкаваліся ў абласной газеце. З ім можна было шчыра пагутарыць пра жыццё і літаратуру. Ён умеў слухаць, не любіў спрачацца, таксама, як і я. Ну і рыбак ён быў адмысловы. За кароткі час, можа за месяц, напісаў невялічкую аповесць, названую «Праклятая вышыня». Гэта ўсё муляў у свядомасці той выпадак вясны 44-го года на фронте. Думалася, там ёсць штось новае, што можна выкарыстаць прынамсі ў літаратуры. Хаця новае, вельмі адноснае разуменне, тое, што я меў на мэце, даўно стала банальнасцю ў нашым жыцці,
уздоўж і ўпоперак пранізаныя тым самымі органамі, але напісаўшы завагуйся, ці варта друкаваць. Хацелася з кім спарацца, ды ў горадні такіх людзей было мала. Карпюк, здаецца, на той час кудысь з'ехаў, Валянцін беларускай мовы не ведаў, ды і наогул, будучы паэтам, ён не надта цікавіўся маёй празаічнай творчасцю. Але часам я сустракаўся пераважна ў кампаніі Карпюка з выкладчыкам медыцынскага інстытута дацэнтам Клейнам. Барыс чытаў будучым медыкам гісторыю КПСС, быў эрудыраваны навуковец, ведаў літаратуру і філасофію. Да нашай рэчаіснасці адносіўся стрымана, але крытычна, і тое надало мне рашучасці прапанаваць яму аповесць. Не надта ахвотна ўзяўшы, ён прачытаў за адну ноч і пры сустрэчы дужа хваліў. Сказаў, гэткую рэч Твардоўскі з радасцю надрукуе. Яна таго вартая. Найперш я завёз аповесць у Менск, перадаў Пімену Панчынку. Пімен быў заклапочаны. Мае аповесці падобна пачалі пагражаць ягонаму рэдактарству ў маладосці. Сказаў, добра, калі б падтрымаў новы мір. Але ж для новага міра трэба перакласці, а перакладчыка ў мяне не было. Тады Пімен кажа, зрабіце падрадкоўнік, а перакладчыка яны самі знойдуць. У Маскве перакладчыкаў навалам. Так і зрабіў. Перапісаў тэкст больш-менш па-расейску. Знарок, не шліфуючы, не дбаючы пра стыль, адно клапаціўся пра сэнс. Нейкай аказіі адправіў рукапіс у Маскву. Праз дужа кароткі час пратэлефанаваў Кандратовіч, трэба прыехаць. На гэты раз адбылася сустрэча з усёй рэдакцыяй. У шырокім крэсле сядзеў грузнаваты, афіцыйна апрануты Александр Трифонович, прыйшлі стрыманы Алексей Кандратович, акулярысты Іван Вінаградаў, гаваркі Владимир Лакшин, моя рэдактарка Аня Берзер і яе калежанка Інна Барысава. Пасля падышоў сівавалосы усмешысты Ігор Сац, а сакратар Хітроў быў тут ад самага пачатку. Пачалося абмеркаванне, якое ішло нядоўга, стрымана і грунтоўна. Памятаю, Кандратович гаварыў пра некаторую жорсткасць самой канструкцыі аповесці. Лакшин пра характары. Твардоўскі адзначыў пэўны новы нюанс у распрацоўцы не новай тэмы, але сказаў, што надрукаваць аповесць для яго абавязак. Вось толькі пераклад. Хто зробіць пераклад? Лакшин сказаў, што пераклад мог бы зрабіць Дудзенцаў, нядаўна раскрытыкаваны за раман, ён сядзіць без працы. Твардоўскі зірнуў на яго з дакорам. Ага, кажа, значыцца так. Аўтар Быкаў, рэдактар Твардоўскі, перакладчык Дудзенцаў. І вы хочаце з такім трыё надрукаваць аповесць? Усе засмяяліся, зразумеўшы марнасць прапановы Лакшина. Тады пасля нядоўга роздуму Александр Трифонович кажа, вось няхай Васіль сам папрацуе над рускім тэкстам, як мае быць вычытая, Анна Самойловна паможа. А мы паглядзім, на тым і вырашылі. І нашмат год запачаткавалі з Быкава перакладчыка ўласнай прозы. Хаця хлеб той апынуўся надзвычай цяжкі, прынамсі для мяне, які не раз спрабаваў яго кінуць, але зноў браўся, бо інакш не выпадала. У заключэнне Твардоўскі аб'явіў, што аўтарская назва не пойдзе. Над назвай патрэбна думаць. Мусіць, тое мне найбольш не спадабалася, але я ўжо ведаў, што тут надта патрабавальна адносіцца менавіта да назвы. Таго ад іх вымагала палітыка. А там, дзе палітыка, там няма месца ні густу, ні нават логіцы. Уся мая далейшая практыка адносінаў з выданнямі і выдавецтвамі пацвердзілі тую нязручную выснову. У маладосці аповесць, як і належала, выйшла раней за новамірскую публікацыю. Але не паспеў я атрымаць чарговы нумар маладосці, як у Менску з'явіўся вялікі артыкул партыйнага журналіста нейкага Агеева, які камня на камене не пакінуў ад аповесці. Дасталося, вядома, і аўтару. Хаця іншай ацэнкі я і не чакаў, але было трохі крыўда, колькі ж можна. На гэты раз беларускае кіраўніцтва не спудлавала, папярэдзіла пэўную маскоўскую ацэнку. Калі раней яно апыналася на падхопе, дык цяпер падхопліваць маглі расейцы. Ініцыятыва была за Беларусю. У Маскве, канешне, не спалі, падхапілі ў час. Ці не па ўсіх газетах пракацілася хваля крытыкі і асуджэння. Не прытупляў палітычнай пільнасці глаўпур. На ўсялякіх палітычных нарадах ягоны начальнік генерал Епішаў
У якасці негатыву прыводзіў у прыклад паклёпніцкую аповесць Быкова. Ягоныя ацэнкі перайшлі нават у вайсковыя падручнікі і дапаможнікі па палітзанятках для салдатаў савецкай арміі. Тут якраз падаспеў і новы мір з аповесцю, дзе яна была названа атакай сходу. Тое, што сходу павінна было неяк прабачыць няўдачу самой атакі, так мне растлумачылі пасля ў новым міры. Але не прабачылася нічога. Уся савецкая прэса чыніць через справу над аўтарам, заганныя аповесці граміла і часопіс, асабліва не раз ужо зганебаванага Твардоўскага. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 11. Я працягваў працаваць у рэдакцыі Гродзенскай правды, але заўважаў, як адносіны да мяне робяцца ўсё болей кіслыя. До пасаду адказнага рэдактара прыехаў новы чалавек, ветэран вайны, былы лётчык Георгій Лысоў. Ён меў са мной гутарку, з якой я зразумеў, што абком доўга тут мяне не пацерпіць, і Георгій Сцепанович раіў мне пісаць трохі ашчадней. Ну і да д'ябла гэтыя органы, іх лепш не чапаць, я ж па сабе ведаю. Я слухаў яго і думаў, хто з нас таго не ведае. Але ўсе маўчым, можа, і мне трэба змоўкнуць. Я ўжо гатовы быў змоўкнуць. Можа, і зрабіў бы тое, каб не наступныя падзеі. Жонка ўвесь час працавала ў школе, дома падрасталі два хлопцы, хапала хатнія працы, і яна шукала памочніцу. Хтось з выкладчыц педінстытуту параіў добрую жанчыну, адзінокую, якая магла б зрэд часу прыходзіць прыбіраць у кватэры. Хутка яна і з'явілася ў нас, добрая, руплівая жанчынка. Яна сапраўды жыла адзінокай, мела сына і ўжо пабывала ў лягеры. Праўда, не надта было зразумела, за што. Ды я не цікавіўся. Звычайна, як яна прыходзіла прыбіраць, мы з хлопцамі вымяталіся на падворак ці яшчэ куды, каб не замінаць. Прыбірала добра, старанна, жонка была задаволеная. Але неяк я паткнуўся ў шафу за патрэбнай кнігай. Іюнь 41-го года Некрыча, якога толькі што разграмілі ў друку, а кнігі не аказалася. Памятаю добра, днямі ставіў на пэўнае месцу, а цяпер яе там няма, і ніхто не бачыў, нічога не ведае. Прапала кніга. Перад тым цягам доўгага часу атрымліваў з Мальмё ад адной эмігранткі лісты з апісаннем яе асабістых прыгодаў у Менску падчас акупацыі. Напісаныя дробненькім почеркам не дужа тонкай паперы, яны былі вельмі цікавыя, бо мелі масу падрабязнасцяў, прозвішчаў, датаў. Я збіраў іх у пачак, набралася ўжо, можа, лістоў 20, таксама ставіў за шкло ў шафу. Пасля кнігі зніклі і тыя лісты. Каму яны маглі спатрэбіцца, але вядома каму. Мяркуючы па ўсім, пасля таго, як з кватэры вымяталіся гаспадары, туды прыходзілі госці. Што гэта менавіта так, неўзабаве пераканаў і наступны выпадак. Неяк позняй восенню мяне угаварылі з замежнай камісіі Саюза пісьменнікаў з'ездзіць у Румынію. Прытым аднаму. Ехаць мне туды не надта хацелася, знаёмых там не было. Праўда, у Бухарэсце выйшла некалькі маіх кніжак, і жанчына з замежнай камісіі надта пераконвала, маўляў, румыны вас чытаюць, любяць і дужа просяць. Паездка тая прынесла мне мала радасці, разбалеўся зуб, давялося яго выдзіраць, заплаціўшы за тое, ці не ўсе мае камандзіровачныя. Прымалі, аднак, добра. Праўда, пацікавіўшыся на пачатку, што я пішу, вершы ці прозу. Тое шмат пра што мне сказала. Але там усё ж адбылося некалькі добрых знаёмстваў з літаратарамі. Адзін з іх, аўтар манаграфіі пра расейскую літаратуру, падарыў мне сваю візітоўку з прозвішчам Утан. Гэткае прозвішча на той час меў генеральны сакратар ААН. Дома да мяне ў кабінет прыйшоў для размовы Барыс Клейн. Мы пагутарылі, я распавёў пра паездку і паказаў тую візітоўку. Барыс шчыра здзівіўся. Ты сустракаўся з Утанам?
Кажу, так, сустракаўся. І ён нават напісаў пра мяне ў кніжцы. Госць усё зразумеў, мы пасмяяліся і развіталіся. Праз які дзень у горадні падняўся таемны шум наконт Утана. Знаёмы доктар цікавіцца, з кім я сустракаўся ў Румыніі. А што і генсек Аан быў там? Ды не, кажу, што яму там рабіць. Звоніць дырэктар бібліятэкі. Не можаце назваць, якія кнігі напісаў Утан. Тут спатрэбіліся, а знайсці не можам. Пытаюся, каму спатрэбіліся? Тое не тэлефонны разговор. Але ведама каму. Словы Клейна яны запісалі, а візітоўку, вядома, не бачылі і падумалі, што тое нелегальна прывезеная кніга Утана. Значыцца, дзесьці пад канапай у мяне жучок. Як з часам пераканаўся, жыццё ў правінцыі мае хіба уяўную перавагу перад сталічным жыццём, дзе сучасны чалавек сапраўды мае магчымасць схавацца ў мурашніку шматлюддзя. Насуперак пашыранаму меркаванню ў правінцыі тое немагчыма. Па-першае, тут ён пад няспынным наглядам начальства, суседзяў, органаў, якія заўсёды імкнуцца ўсё і пра ўсіх ведаць. Зноў жа візіты. У горадні, дзе мы шмат год жылі з Карпюком, не мінала тыдня, каб хто не прыехаў да нас з Менска, Масквы ці з Польшчы. Вядома ж, прыязджалі сябры, хорошыя людзі, журналісты, якім мы былі радыя. Звычайна, пасля такіх візітаў завязвалася сяброўства, некаторыя з якіх доўжылася гадамі. Але сярод іх траплялі і падазроныя ці яўна падасланыя па лініі бяспекі людзі. Ды як было уведаць пра тое? Іншыя пісалі пісьмы ці тэлефанавалі па справах з Менска або Масквы. Часта званіў Мікола Матукоўскі, ён працаваў у «Ізвесціях» і, вядома, шчыраваў для сваёй газеты. Што-нішто я пісаў, так як разумеў з праблемы ў літаратуры ці мовы. Ён, вядома ж, перапісваў, і тое друкавалі, мала, аднак, робячы радасці аўтару. Аднойчы да нас прыехаў любы усімі Уладзімір Караткевіч. Тады ён пісаў «Христос прызямліўся ў горадні» і хацеў паглядзець на гарадзенскія касталомныя вежы. Не чакаючы, калі яму гаспадары наладзяць пачостку, склікаў тутэйшых літаратараў у рэстаран «Беларусь», які яшчэ тады быў, пачаў адкаркоўваць бутэльку шампанскага і абліў любую усімі дануту. Пасля гжэчна выбачаўся і цалаваў яе ручкі. Незадоўга да сваёй смерці прыехаў з Варшавы слынны польскі паэт Віктар Варашыльскі, якога пасля затрымалі на гарадзенскай мытні, зрабілі ганебны і зневажальны ператрус па поўнай праграме. Варашыльскі тут нарадзіўся і з бацькамі жыў у вайну. Немцы не вынішчылі сям'ю славутага гродзенскага яўрэя-гінеколага толькі з тае прычыны, што ўсе гады акупацыі яе ратавала беларуская жанчына, былая работніца роддому. Віктар распавядаў, як тая цягала па начах 3 малых і 3 старых, перахоўвала ад немцаў у склепах, закінутых хлеўчуках, рызыкуючы ўласным жыццём і жыццём сваіх крэўных. І выратавала, ніхто не загінуў. Памерла тая жанчына ў 70-е гады, не адзначаная ні беларускай уладай, ні ізраільскім Йод-Ешемам. Дрэўцы ў яе гонар ля славутай менскай ямы нікім не пасаджана. На дзень ці два мы з Карпюком мелі прыемнасць спаткаць у горадні ужо тады слыннага пісьменніка з Беластоку, апальнага Сакрата Яновіча. У часе прагулак па гарадзенскіх вуліцах ён распавядаў пра свой пераслед ад польскіх уладаў, а мы распавядалі яму пра свой. Тым і паразумеліся, як паказаў час назаўсёды. Запомніўся прыезд з Ленінграду інжынера Вайцяхоўскага, былога партызанскага камбрыга. Памятаю, тады было добрае надвор'е, мы ўзялі колькі бутэлек і паехалі на прыроду ў Пышкі. Як выпілі камбрыг і яго колішні падначалены Карпюк, якога ён прызначыў камандзірам атраду, пачалі ўспамінаць шмат якія эпізоды свайго сумеснага партызанства. Вайцяхоўскі тады вельмі добра выказваўся пра Карпюка камандзіра, яны ўспаміналі шматлікіх агульных сяброў партызан. Называлі імёны тых, хто загінуў, хто і дзе жыве, якую кар'еру зрабіў па вайне. Вайцяхоўскі дакараў, але і хваліў Карпюка, што той не застаўся пасля вызвалення у 44-м мацаваць савецкая ўлада на гарадзеншчыне, а падаўся на фронт, дзе яго добра скалечыла.
Карпюк толькі усміхаўся. Яны добра ведалі і паважалі адзін аднаго, і я міжволі заздросціў ім. У мяне не было жаднай магчымасці для такіх сустрэчаў. Мае сябры або ляжалі ў братніх магілах ад Днепра да аўстрыйскіх Альпаў, або былі раскіданыя па свеце. Мінула небагата часу, і я перастаў зайздросціць. Давялося спачуваць Карпюку з нагоды ягонага партызанскага сябра. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 12. Задума з новай аповесцю «Круглянскі мост» выспявала паволі, на гэты раз болей пад уплывам прачытанага, а не успомненага, перажытага. У літаратуры і асабліва ў журналістыцы, а таксама ў так званай дакументальнай літаратуры пра вайну, тым часам падабралі ўсе і ўсялякія праявы сапраўднага і выдуманага гераізму, прыйшла чарга да дзяцей. Ствараўся вобраз малога, помслівага героя, які так ненавідзеў фашыстаў, што толькі імкнуўся аддаць супраць іх жыццё. Дарослыя дзядзькі, вядома ж, разумелі яго і ўсяляк садзейнічалі яму. Хаця і было шкада малечу, але калі ён так просіць, дык адмовіць яму не маглі. І яны яго навучаюць, як тое зрабіць з найбольшым вынікам – выбухнуць мост, цягнік ці хоць бы аўтамабіль са снарадамі. Вядома, ён гіне, але па-геройску тое ўсё вытлумачвае і апраўдвае. Пра маральны бок справы таго акту звычайна не згадвалася, мараль там адсутнічала. Мяне ж прыцягвала менавіта мараль, з таго і з'явіўся Круглянскі мост. Ён выйшаў у полымі, які на той час рэдагаваў Павел Кавалёў, Павелак, як яго трохі зневажліва клікалі маладзейшыя. Паводле сваёй прыроды, то быў неблагі чалавек, не апантаны бальшавік, памяркоўны і абачлівы. Вялікай складанасці з публікацыі не было. Дальнябачны рэдактар найперш заручыўся падтрымкай ЦК. Сакратар па прапагандзе, таксама былы партызан, Пілатовіч аповесць адобрыў. Як пасля казаў рэдактар, Пілатовіч найбольш быў прываблены заключнай фразай пра камісара, якога бы ангела-збавіцеля чакае ў яме падлетак партызан Сцёпка. Звычайна, у сваіх творах я прынцыпова пазбягаў вобразаў камуністаў-камісараў, але тут дапусціў магчымасць таго. Так сказаць, гіпатэтычнага камісара, якога няма, але які можа з'явіцца. Як паказаў час, што быў выйгрышны ход, які ў беларускім выданні ўвогуле апраўдаў сябе. Рэдактар літаратуры і мастацтва, сам былы палітрук камісар Леонід Прокша, надрукаваў у сваёй газеце уласнаручна напісаны артыкул, цалкам апалагетычны да аповесці, якую я пераклаў на рускую мову і адвёз у новы мір. Вядома, я мог бы не друкаваць аповесць па-расейску, тым болей, што пераклад не чыніў мне асалоды, якраз наадварот. На яго я папсуваў куды болей паперы і затраціў больш часу, чым на арыгінальны варыянт па-беларуску. Але навамірцы прасілі і не раз напаміналі, як што-небудзь напішацца, адразу прысылаць ім. Твардоўскі прапаноўваў аванс, нават безвыплатны ў выпадку, калі нічога не напішацца. Я жыў небагата, але авансаў стараўся не браць. А тут якраз штось напісалася, ды яшчэ адобрана на ўзроўні ЦК, як было ўстрымацца. Ужо падумаў, што, можа, гэтай аповесці улагоджу сваіх, а разам і новаміраўскіх ворагаў. І праўда, аповесць спадабалася і ў новым міры. Як я прыехаў, Твардоўскі быў у добрым гуморы, сказаў, што гэтая аповесць, можа, найлепшая з усяго, што я надрукаваў у расійскіх часопісах. Свежая тэма і высакародная ідэя. Мабыць, даўно б трэба прыгледзецца беларускім літаратарам да свае партызанкі, у якой далёка не ўсё белае, а немала і чорнага. Але хто іх спадзвігне на тое? Гэты ваш броўка, у якога даўно зліпліся векі. Ці Грышка свінапас Шемякін? Я сказаў, што Шемякін не Грышка, а Іван. Адна парода, сказаў Твардоўскі, я яе ведаю, у самога продкі адтуль з Беларусі. Ці ёсць у вас там у саюзе які мудры яўрей? Вам вельмі не хапае мудрага старога яўрэя.
Яшчэ ён сказаў, што трэба вучыцца і браць прыклад не толькі з расійскай літаратуры, якая даўно задушана ідэалогіяй, а і з заходняй літаратуры, дзе моцнага ўплыва дасягла літаратура экзістэнцыялізму. Камю, напрыклад, ягоны раман «Чума» – гэта ж Евангелле 20-го стагоддзя. Канешне, мы не французы, у нас свой боль, ды ўсё ж. Ён, Твардоўскі, вядома, паважае Пушкіна, але аддае перавагу Някрасаву. Хаця ўвогуле вершаў не любіць і нават хацеў кінуць іх пісаць. Такая была размова перад публікацыяй Круглянскага мосту ў Новым міры. Бедны Александр Трыфанович, ён не казаў, але падобна трошкі спадзяваўся, што мая адобраная беларускім ЦК аповесць можа паправіць і рэпутацыю ягонага часопісу, якая тады дайшла да мяжы магчымага. Можа, ён разлічваў на падтрымку беларускага партыйнага кіраўніцтва у ягоным двубоі з бандай Сафронова, Кочатава, Палікарпава. Як спакойна выявілася, тыя яго спадзяванкі былі марныя. Наступныя падзеі не пакінулі ад іх нічога і ўрэшце рэшт давялі да адстаўкі новаміраўскага рэдактара. Пасля выхаду з друку Круглянскага мосту першым з рэцэнзіі выскачыў штотыднёвы «Аганёк», які шмат год рэдагаваў асабісты непрыяцель Твардоўскага Анатоль Сафронаў. Выхадзец з Беларусі, ён меў у ёй некаторых сяброў, вядома, з ліку чекістаў, партызанскіх генералаў, партфункцыянераў. Мабыць, тыя ў час прасігналілі ў Маскву, і вось у «Аганьку» паяўляецца разварот за подпісам цэлай групы партызанскіх сакратароў і генералаў. Самы першы стаіць подпіс двойчы героя Савецкага Саюза, партызанскага генерала Фёдорова, за ім шэраг іншых. У артыкуле «Плач і гнеў», «Гнеў і плач» на аўтара і часопіс, ягона рэдактара таксама. Пасля «Аганька» пайшло-паехала ад Масквы да самай да ўскраю. Праз нейкі час ні Твардоўскага не засталося ў Новым міры, ні Пілатовіча ў ЦК. Нядоўга пабыў на чале Ліма і непрадбачлівы Прокша, ды і ў полымі абачлівы Кавалёў таксама. У мяне быў транзістарны радыёпрыёмнік з кароткімі хвалямі, японскі Panasonic, які я ці не кожную ноч настройваў, лавіў свабоду BBC «Голас Амерыкі». З усіх, аднак, аддаваў перавагу свабодзе. Добра пачуць яе рэдка ўдавалася, глушылі заўжды і шчыльна. Некаторыя раілі шукаць здатнае месца ў кватэры, каля вадаправодных трубаў, паспрабаваць настройваць за горадам. Я спрабаваў і так, і гэтак, часцей за ўсё нічога не атрымлівалася. Перадатчыкі былі за 1000 кіламетраў, а глушылкі вояны побач на ўскраіне горада. Няўдалымі былі ўсе мае спробы і ў тую ноч. А менавіта тады хацелася дазнацца пра падзеі, што выспявалі ў адносінах да Чэхаславаччыны, на якую нацэліўся так званы крыважэрны блок НАТО. Міралюбны варшаўскі блок рыхтаваўся яе ратаваць. Раніцай, як заўжды, скіраваў у рэдакцыю і на пешаходным мастку цераз чыгунку спаткаў дацэнта Клейна. Барыс здаўся нязвыкла маўклівы, на чым засяроджаны, і толькі буркнуў: «Ну, чуў, яны ўвялі танкі ў Празе». Тое, вядома, ашаламляла. Я тады зразумеў верхаў, што ноччу не даваў спаць. На вуліцах штось адбывалася, ішлі калёны машынаў, даносілі чыясь галасы, у пад'ездах грукалі дзверы і бегалі нейкія людзі. Аказваецца, ішла мабілізацыя, як на вайну. У дапамогу перадавым часцям, што ўвайшлі ў Чэхаславаччыну, на базе Гарадзеншчыны разгортвалася рэзервовая армія. Хапалі запаснікоў, мабілізоўвалі транспарт, на ўскраінах у вайсковых гарадках фармаваліся каманды. Як пасля выявілася, тэлефоны гарадской сеткі ў тую ноч былі адключаны. Мы з Клейнам выправіліся да Карпюка. Яшчэ на падыходзе дадому Ажэшкі, дзе звычайна працаваў Карпюк, пачулі, як на ўсю вуліцу гучэла перадача BBC. Распавядала, што савецкія войскі акупуюць Прагу. На вуліцы было нямала прахожых, некаторыя спыняліся, слухалі, а бальшыня хуценька кудысь бегла. Мы тузанулі дзверы Карпюковага офісу, тыя былі незамкнёныя, а ў пакоі на канапе ляжаў Карпюк.
Ён быў у поўнай вайсковай форме, побач на стале ляжала яго партупея і кірзовая палявая сумка. Карпюк хутка ўскочыў, працёр вочы. Мы выключылі транзістар. Во халера, праспаў, мовіў змобілізаваны ваяка. Аказалася, што ён усю ноч прабыў у полюшы на фармоўцы, раніцай прыехаў сюды і заснуў. Цяпер хутка адпраўка на вызвольны паход у Чэхаславаччыю. І ты пойдзеш, папытаўся Клейн. Абавязкова. Ужо я там напішу, быў яго выразны адказ. Карпюк хутка паехаў на зборны пункт, і што з ім сталася далей, стала вядома праз некалькі дзён. Вялізную мехкалёну з мабілізаванымі выцягнулі на шашы ў напрамку польскай мяжы. Прыехала начальство з акругі, пачалі правяраць. Хадзілі адны, другія, трэція. Карпюк цярпліва сядзеў у кузаве МАЗа. І раптам паявіўся начальнік палітаддзелу акругі генерал Дэбалюк. А гэты на што? Кіўнуў ён на Карпюка. Нейкі палкоўнік пачаў тлумачыць, але генерал не даслухаў. Зняць ён не паедзе. Давялося Аляксею злазіць з высокага кузава, но з падарожных машын дабірацца да горадні. Калёна пайшла да Чэхаславаччыны без Карпюка. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 13. Цікава, што мяне ў тую мабілізацыю 68 года не ўзялі. Можа, прычынай таму мой стрыечны брат, што паводле анкеты пражываў у заходняй Нямецчыне. А можа і яшчэ што. Зрэшты, не ў прыклад Карпюку, я туды і не рваўся і думаў, можа і лепш, што Карпюка вярнулі. Тыя, што туды паехалі, распавядалі пасля, якіх у якасці рэзерву прытрымалі на чэхаславацка-польскай мяжы, чакалі рэакцыі блоку НАТО, які так і не праявіў ніякай рэакцыі. Тое выклікала захапленне сярод пэўнай часткі гродзенцаў. Ага, спалохаліся нашай магутнай савецкай арміі. Пра чэхаў казалі, свабоды ім захацелася. Мы ж жывём без свабоды, але не бунтуем, а ім свабоды, яшчэ чаго. І так гаварылі не горшыя і не самыя дурныя з нашых знаёмых. А можа, яны так толькі гаварылі, а думалі інакш. Але што карысці з правільных думак, калі іх трэба выказваць неправільна, перакручана наадварот. Мабыць, каб выказаць сумленную думку і не выклікаць падазрення, трэба было мець адмысловы розум, якім мала хто з нас валодаў. Мы былі надта прастадушныя ў думках і прасталінейныя ў дзеяннях, за што і цярпелі. На партыйных і гаспадарчых мерапрыемствах у вобласці з зайздроснай увагай і смакам абмяркоўваліся ідэалагічныя з дыверсіі гродзенскіх літаратараў. Нават патрабавалі адказу ў сакратара абкома па ідэалогіі Ульяновіча, які не ведаў, як апраўдацца, але абяцаў спусціць штаны з Карпюка і Быкава. Адна надта кіраўнічая дама, мусіць, хацела апраўдаць Быкава гэткім аргументам. Чаго вы хочаце ад чалавека, які нават не скончыў ВПШ, бо не член партыі. Да таго ж п'е. На тое ёй пярэчылі, але ж Карпюк скончыў інстытут, нават вышэйшыя літкурсы і не п'е, дык куды ж глядзіць абком КПБ. Што да выпівання, дык тая дама мела некаторую рацыю. За мной быў такі грэх, асабліва падчас паездак на розныя пісьменніцкія мерапрыемствы. Аднойчы, памятаю, на пленуме ў Маскве праседзелі за Скоцкім увесь дзень у буфеце, дзе, вядома ж, пілі. Але не толькі пілі, але і вельмі актыўна дыскутавалі і сварыліся з двума украінскімі артадоксамі з поводу пераследу Віктара Някрасава. Тое ж не раз здаралася ў Менску, і Карпюк нават ездзіў да маіх сяброў сварыцца, што яны спойваюць Быкава. З мяне памалу ствараўся вобраз пуставатага абібока і п'янтоса. Я не бурыў той вобраз, я яго падтрымліваю ў якасці пэўнай абароны ад таго, што магло спасцігнуць адказнага разважлівага і цвярозага. І спасцігла ні аднаго, мяне ж абышло неяк. У цэнтральных газетах паявіўся артыкул ці прамова начальніка глаўпура савецкай арміі генерала арміі Епішева,
у якім ён сярод іншых расійскіх аўтараў Еўтушэнка, Вознесенскі, Аксёнаў бэсціў і беларуса Быкава. На чарговым партійным мерапрыемстве ў доме афіцеру, куды запрасілі Карпюка, той сказаў са злосцю: «Калі епішу генерал, дык хай камандуе войскам, а не лезе ў літаратуру». Тая ягоная рэпліка выклікала паніку сярод партійнага кіраўніцтва горадні. Як Алексей у чарговы раз пайшоў у абком, яго туды не пусцілі. Наспявала штось не зусім звычайнае. У гэткай атмасферы надышоў 100-гадовы юбілей Леніна, да якога рыхтаваліся бы да аканчальнай перамогі камунізму. У саюзе пісьменніку з гэтай нагоды наладзілі урачысты пленум, прыехалі і мы з Карпюком. Я пасядзеў крыху і пайшоў, беспартыйныя сябры запрашалі на выпівон. Карпюк запісаўся ў выступоўцы. Толькі што перад тым па краіне прайшоў ленінскі суботнік, рэпартажы з якога друкаваліся ва ўсіх газетах, і Карпюк зрабіў тое тэмай свайго выступу. У канцы ён сказаў: «Мы ведаем, як у суботніку удзельнічаў Уладзімір Ільіч, з кім ён насіў бярвенне, але з кім насіў бярвенне Леонід Ільіч, таго нам, правда, не паведаміла. Ці, можа, Брэжнеў не удзельнічаў у ленінскім суботніку, хай нам адкажуць». Цыковец Марцелев, які сядзеў у прэзідыуме, аж скалануўся ад тых слоў і ў канцы пленуму сказаў, нібы між іншым, што да выступлення Карпюка дык гэты чалавек пачынае хадзіць па галовах. Пасля таго пленуму мы адчулі, як у горадні над намі штосьці збіралася, згушчалася, набрыняла чаканнем. Аднойчы ў рэдакцыі пачуў пасля абеду закрыты партсход. Закрытыя партсходы здараліся нячаста, звычайна праводзілі адкрытыя, на якія я, канешне, не хадзіў. Карпюк змушаны быў хадзіць, бо быў на партуліку ў рэдакцыі. Прыйшоў і цяпер зазірнуў да мяне ў аддзел саўработы, дзе я сядзеў. Твор яго быў змрочны, і ён адразу сказаў: «Будуць выключаць». «Каго?» «Мяне». «Во гэта навіна», падумаў я. «Завошта? Чаму? Што здарылася?» Але што здарылася, пра тое неўзабаве стала вядома. Прыйшоў прадстаўнік з гаркома, абвясціў цэлы стос палітычных грахоў члена КПСС Алексея Карпюка і вынес на абмеркаванне прапанову гаркома выключыць. Карпюка ў рэдакцыі ведалі гадоў, можа, 15. Старэйшыя работнікі некалі працавалі з ім, і мала хто з разуменнем паставіць да тае прапановы гаркома. Праўда, ведалі ягоны няўрымслівы характар, але паважалі яго як героя вайны, вядомага на гарадзеншчыне партызанскага камандзіра. Як пачалі галасаваць, толькі 3 ці 4 камуністы, пераважна адстаўнікі вайскоўцы, прагаласавалі за выключэнне, астатнія за вымову. Прадстаўнік гаркома сваё заданне не выканаў і пайшоў незадаволены. Трэба было чакаць працягу. І сапраўды працяг не замарудзіў з'явіцца. Праз тыдзень Карпюка выклікалі на бюро гаркома і выключылі аднагалосна. Але Карпюк быў не з тых, хто мог бязвольна скарыцца ўладзе ці ворагу, ці звычайнай жыццёвай бязглуздзіцы. Усё жыццё гэты чалавек мкнуўся асядлаць свой лёс, хаця тое і каштавала яму аграмадных высілкаў і далёка не заўжды ўдавалася. Але ўдавалася нават у вайну, як ён уцякаў з канцлягеру, пасля выбіўся ад расстрэлу ў партызанскай брыгадзе, ды і на фронце ўвогуле яму шэнціла, бо пазбыцца пагібелі з яго цяжкой раны не кожнаму ўдалося б. Карпюк выжыў. З ягонай прагай да жыцця ён жыў бы і болей, калі б тое жыццё не ўкарацілі зламыснікі. Для Карпюка тады пачалася доўгая паласа душэўных пакутаў, хаджэнняў па інстанцыях, па ўсіх гэтых парткамісіях з іх драпежным партызанскім актывам. Ужо тыя, пра каго Карпюк гаварыў і пісаў, што яны за вайну ні разу не стрэлялі ў жывога немца, паказалі сваю прынцыповасць, аднагалосна адвяргалі Карпюкова апеляцыі. Сінхронна спрацавалі і ягоныя калеі ў саюзе пісьменнікаў. Знялі Карпюка з працы сакратара абласнога аддзялення. Канешне, беда не ходзіць адна. У той час беды круглялі хараводамі. Захварэла Карпюкова жонка, настаўніца Інна Анатольевна. Алексей змушаны быў адвесці яе ў Бараўляны. На руках у беспрацоўнага пісьменніка засталося 3 дзяцей.
Кніжкі, што меліся неўзабаве выйсці, аператыўна павыкідвалі з выдавецкіх плянаў. Грошай не стала, як не стала і ніякіх спадзяванак на іх. Карпюк пазычаў у мяне, але я таксама не быў багаты і пісаў у Літфонд заявы аб аднаразовай дапамозе для сябра. Яму дапамогі ўжо не давалі. Часам у шэрую гадзіну мы дзе-небудзь спатыкаліся ўтрох. Карпюк, Клеін і я меркавалі, як быць. Клеін раіў не пагаджацца, змагацца, пісаць, праўда на тваім баку. Але каму патрэбна была Карпюкова праўда? Карпюк распавёў, што абвінавачанні яму прад'явілі такія, што без суда можна было яго расстраляць. Здаецца, іх было 7, і сярод іх гэткія. Платнае супрацоўніцтва з фашыстамі ў канцлягары Штутгоф, дезерцірства з партызанскай брыгады, укараненне ў савецкую разведку агента гестапа, сувязь з агентам паліцыі, самазванае прызначэнне камандзірам атрада і яшчэ нешта драбнейшае. Вядома, Карпюк адразу кінуўся іх абвяргаць. Першым чынам паехаў у Менск у архіў партызанскага руху, дзе, аднак, не знайшоў ніводнага дакументу свайго атраду. Не было нават і той справаздачы, якую ён уласнаручна пісаў улетку 44 году пасля вызвалення Беларусі. Тады ён напісаў усім сваім знаёмым партызанам, каб тыя засведчылі яго камандзірства, і не атрымаў ніводнага адказу. Затое праз нейкі час яму паказалі ў гаркоме каля 20 іхніх сведчанняў і ўсе супраць яго былога іх камандзіра. Там жа ў справе быў падшыты і аркуш былога камбрыга Вайцахоўскага, які пісаў, што камандзірам грамадзяніна Карпюка ніколі не прызначаў і наогул такога атрада не ведае. Тое ўжо магло збянтэжыць каго заўгодна. Карпюк кінуўся ў Ленінград, дзе на пенсіі жыў камбат. Той ласкава прыняў яго і кажа: «Лёша, чаго ты хочаш? Я напісаў тое, што мне сказалі. Магу табе напісаць іншае па праўдзе». І напісаў іншае па праўдзе, з якім Карпюк прымчаў дадому і пабег у гарком. Магільніцкі, сакратар Гакова, прачытаў паперу і заявіў: «У нас ёсць іншы дакумент Вайцахоўскага, завераны печаткай, а гэта пустая пісулька», і кінуў пісульку Карпюку. Трэба зазначыць, што падчас перабудовы, аднак, аказалася, што ўсе абвінавачанні супраць Карпюка былі сфальсіфікаваны КГБ паводле задання партыйнага кіраўніцтва Беларусі. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 14. Аповесць сотнікаў у першай версіі «Ліквідацыя» нарадзілася не так з галавы, як з пачуццяў, што былі натхнёныя хутчэй не вайной, а нашай сучаснасцю. Вядома, можна сказаць, што сюжэт біблійскай прыпавесці пра Авеля і яго брата Каіна жыве ў чалавецтве даўно і праяўляецца рэгулярна, у вайну тым болей. Але калі ў іншы час брат забіваў брата дзеля карысці, спадчыны ці багацця, дык у вайну дзеля элементарныя біялагічныя мэты выжыць. Тое быццам апраўдвала або, прынамсі, давала штось зразумець у шэрагу тагачасных матываў і наступстваў. У мірны час ужо не забівалі дзеля элементарнай патрэбы выжыць. Літаратарам не стралялі ў патыліцу. Затое шырока практыкавалася забойства іх твораў. Творы не друкавалі, за імі палявалі, рукапісы перахоплівалі на пошце, тайна аддавалі ў карныя органы, якія выносілі свае прысуды і творам, і аўтарам. І рабілі тое не акупанты, не людзі іншай нацыі ці рэлігіі, а свае калегі, таварышы, нават сябры. Партыя не магла, а можа і не хацела, рабіць усю няўдзячную увогуле працу ўласнымі рукамі сваіх штатных функцыянераў, усіх гэтых сакратароў, главлітаўцаў, цэнзараў, чэкістаў у форме і ў штатскім, актывістаў ідэалагічных камісій, таму шырока карысталася паслугамі тых самых пісьменнікаў. Як тады гаварылі, літаратурных паліцаяў, і тое было дакладна. Усе рэдактары літаратурных ды і астатніх газетаў і часопісаў, загадчыкі аддзелаў і рэдакцый, ці не ўсе члены рэдкалегіяў і асобна давераныя рэцэнзенты былі з ліку пісьменнікаў,
членаў Саюза пісьменнікаў самі пісалі і друкаваліся ў тых самых органах, што і астатнія. Менавіта там яны і выкручвалі рукі ўсім іншым, хто не трапляў у іх кіраўнічае, як бы пастаўленае над літаратурай кола. Некаторыя гэта рабілі з цвёрдым бальшавіцкім перакананнем, што так і трэба, што тое ў інтарэсах партыі і народу. Іван Пташнікаў, праз рукі якога прайшла ў тыя гады ці не ўся беларуская проза, меў выключнае значэнне ў літаратуры, бо ніхто з яе кіраўніцтва, ні Шемякін, ні Танк, ні шмат якія партольгі не мелі такой магчымасці прымаць, адмаўляць, рэзаць і перайначваць, як загадчык аддзелу прозы часопісу «Полымя». Дзіўна, што тое амаль не адбівалася на якасці яго ўласных твораў, якія выходзілі з-пад ягонага пера зусім неблагія. Але, як часта здараецца, да ўласнага былі іншыя зменшаныя патрабаванні. Іншыя з рэдактараў, здаралася, разумелі сваё сабачае становішча, але ж у кожнага былі сем'і, дзецям патрэбны быў хлеб, і яшчэ была распаўсюджана юдава меркаванне, а каго замест? Маўляў, замест нас паставяць яшчэ горшых, таму лепш мы. Рэдка хто з іх знаходзіў у сабе сілу і рашучасць сказаць «не, я не буду». Тое амаральна. Рэзаць пісьменніцкі твор тое самае, што рэзаць яго дзіця. Прабачце, падаю заяву і зыходжу. Вядомы толькі адзін прыклад гэткага кшталту – расійскі пісьменнік з Менску Фёдор Яфімаў. Ён жа выказаў нязгоду з задушэннем чэхаславацкай вясны, за што і быў выключаны з партыі. У пэўным сэнсе Сотнікаў стаўся літаратурнай рэакцыяй на тагачасную рэчаіснасць, хоць дзея там адбывалася ў іншым асяродку ды ў іншы час. Як заўжды, пасля напісання падкочвалася праблема з друкаваннем, куды адвесці. Мне ўжо стала няёмка змушаць на тое маладосць, якая, мабыць, не адмовіла б мне і на гэты раз, але і не надта ўзрадавала б. Тым болей, што адносіны галоўнага рэдактара Мілага Пімена, Панчынкі, з начальствам сталі даволі нацягненыя і ў немалой ступені праз Быкава, падумаўшы і павагаўшыся, аднёс рукапіс у «Полымя». Позваніў Твардоўскі з Масквы, і голасам, які я даўно, а можа і ніколі не чуў, паведаміў, што ён зыходзіць з часопісу «Новы мір». Я разгубіўся і не ведаў, што яму на тое сказаць, а ён адразу ж папытаўся, ці буду я ў такім разе друкаваць новую аповесць у «Новым міры». Яшчэ болей збянтэжаны я штось мармытаў, а затым папытаўся, як ён параіць. Александр Трифонович, як мне здалося, раздражнёна адказаў, што таго раіць не будзе, рашайце самі. Гэта была моя апошняя размова з Твардоўскім, болей гаварыць з ім не давялося. Барацьба супраць Твардоўскага і «Новага міру» вялася даўно, галоўнага рэдактара выжывалі з часопісу усялякімі спосабамі. Хоць маглі, канешне, зняць з трэскам, але, мабыць, у ЦК хацелі зрабіць тое далікатна, рукамі кіраўніцтва Саюза пісьменнікаў, на чале з Федзіным Варанковым. Тыя, аднак, марудзілі. Начальства наладзіла рэгулярны прэсінг на самога Александра Трифоновича, часткова праз некаторых членаў рэдкалегіі часопісу. Галоўнага рэдактара самаддана падтрымлівала рэдакцыя, ці не ўсе намеснікі і аддзелы. Тады з ЦК распаўсюдзілі чутку, паводле якой у выпадку добраахвотнага зыходу галоўнага уся рэдакцыя застаецца ў ранейшым складзе, Александр Трифонович атрымлівае добрую радавую пенсію, крамлёўскі паёк і да 60годдзя свайго, якое набліжалася звання героя. Мусіць, гэта нарэшце і паўплывала на канчальнае рашэнне Твардоўскага, які і напісаў заяву. Забегаючы наперад, зазначу, што ніводны пункт з абяцанага не быў выкананы, рэдакцыю па адным разагналі, а адстаўны рэдактар, страціўшы любімую працу, хутка невалечна захварэў. Якраз у апошнія дні старога «Новага міру» я прыехаў у Маскву і дазнаўся, што моя аповесць ідзе ў чарговым нумары. Паводле свайго рэдактарскага звычаю не дражніць гусей, загалоўкам Твардоўскі назваў яе Сотнікавым, што ўвогуле мне не спадабалася. Чаму Сотнікаў? Ужо тады з увагі на двух герою трэба Рыбак і Сотнікаў, але мне патлумачылі, што так лепш, паводле прозвішча станоўчага героя.
Галоўнае, маўляў, меў на яго адмысловыя спадзяванкі, мусіць гэткі, як і аўтар. Сазваніўшыся з Адамовічам, які ў той час таксама быў у Маскве, сабраліся ў рэстаране «Арагві». Прыйшлі Лакшын, Сац, Вінаградаў, Міша Хітроў. Добра пасядзелі, сумна, аднак гамонячы. Радавацца не было чаму, новы мір канаў. Ззаду заставалася яркая і самабытная старонка расійскай літаратуры, якая наўрад ці калі адновіцца. Тое, што зрабіў гэны гнаны часопіс, калісь будзе належна ацэнена, таксама як і роля ў ім Александра Твардоўскага. Але калі? Нехта выказаў сумненне ў тым, бо літаратура не авангарднае мастацтва, якое звычайна ацэньваецца заўтра. Літаратура важная для сёння. Калі сёння яна не спатрэбілася, дык наўрад ці калі спатрэбіцца ў будучым. У будучыні будзе свая літаратура, свае аўтары і свае героі, таксама як і ў палітыцы. Я сказаў пра маю апошнюю размову з Твардоўскім і яго яўнае нежаданне, каб мая аповесць была надрукавана пры новым рэдактары. На гэта амаль усе запярэчылі, аповесць паявілася ў час і на сваім месцы. Вядома, лепш калі б на месяц раней пры Твардоўскім, але ж хто ведаў. Вялікая група беларускіх пісьменнікаў была ў Маскве на чарговым пленуме Саюза пісьменнікаў, як прыйшла вестка, што памёр Твардоўскі. Мы ўсе засталіся на пахаванне. Хавалі яго ў ЦДЛ на Вароўскага. Перад тым была нейкая незразумелая валтузня і трывога. У жалобную залю пушчалі па прапусках. Людзей было дужа многа. Стоячы ля труны у варце, я глядзеў і не пазнаваў колішняга паэта і рэдактара. Хвароба дарэшце з'ела некалі магутнага чалавека, і перада мной ляжаў мізэрны, з рэдкім пушком на галаве нябожчык. У час паніхіды казаліся пранікнёныя словы пра яго заслугі перад літаратурай і наогул расійскай культурай, словы, якія непапраўна спазніліся. Запомніўся выступ Канстанціна Сіманова, які, гаворачы перад поўнай залей, не саромеючыся, душыўся слязьмі. Шмат хто плакаў і ў залі. Там жа многія ўпершыню бачылі Александра Солжаніцына, што сядзеў поруч з удавой Марыяй Іларыёнаўнай, але слова на развітанне яму не далі. Пасля стала вядома, што ледзьве пусцілі ў залю, на той час Солжаніцын ужо быў выключаны з Саюза пісьменнікаў. Як скончылася паніхіда, многія паехалі на могілкі. Быў змрочны непагодны дзень, зазімку падаў рэдкі сняжок. На пад'езда да могілак пахавальны картэж сустрэў ланцуг войску Міністэрства ўнутраных спраў уздоўж чыгункі аж да брамы могілак. На могілках тое ж самае. Усе змушаныя былі прабірацца праз цесныя шэрагі войску бяспекі да месца магілы. Нас звалі Шчедрыной, кансультанткай Саюза пісьменнікаў, выпнулі з шэрагу, злосна аблаяў афіцера бяспекі, нават крыкнуў «Страляць буду», на што гэтая непалахлівая беларуска ціха, але рашуча мовіла «Давай, страляй». І той, здалося, аж схамянуўся ад яе рашучасці. Перад тым, як труну засыпаць зямлёй, яе перахрысціў Солжаніцын. Тое было нязвыкла ў атэістычным пісьменніцкім асяродку, пра што доўга пасля гаварылі і пісалі сведкі. Арганізатары пахавання змушаны былі апраўдвацца, маўляў, вінаватыя, не дагледзелі. Пасля пахован усе сябры і ворагі нядаўняга рэдактара адыёзнага часопіса разышліся па кабаках абмываць нябожчыка. Беларусы таксама абмылі ягоныя костачкі, асабліва Аркадзь Кулешоў, які ўвесь час плакаў. Твардоўскі быў ягоны даўні і найлепшы сябра. Я дык адчуў сябе сіратой. Неўзабаве па вяртанні дамоў пасля той сумнай нагоды, як ужо выйшаў новы мір з маёй аповесцю, полымя запрасіла прыехаць. Сабраліся нарэшце друкаваць, наладжвалася абмеркаванне. Сышлася ці не самая прадстаўнічая рэдкалегія, усе апроч Барадуліна, які быў дзесь у ад'ездзе. Я меркаваў, што будуць дробязныя заўвагі па мове і стылю, аказалася ўшчалі абмеркаванне па поўнай праграме. На маё слабае пярэчанне, што ў Маскве ўжо абмяркоўвалі, і маскоўскі галоўліт прапусціў.
Палымянскі галоўны рэдактар Павел Кавалёў адказаў, што Масква нам не ўказ. Масква друкавала і Еўтушэнку, чаго Беларусі ніколі не здарылася, бо беларуская літаратура ідэйна здаровая, без шкодных ухілаў. На абмеркаванні асабліва стараўся Анатоль Вялюгін, які, мяркуючы па ўсім, быў загадзя да таго падрыхтаваны. Ён праводзіў паралелі паміж прозай Быкава і тымі заганнымі ідэямі, што нам навязваюць з Мюнхену, то бок з радыёсвабоды. Іншыя палымянцы таксама выказваліся, хаця, можа, і болей памяркоўна, але ўсё сышліся на тым, што аповесць друкаваць рана трэба дапрацоўваць. Дапамогу аўтару ў дапрацоўцы было вырашана даручыць Барысу Сачынку. Сказалі, каб з тым не цягнуць. Адразу пасля паседжання рэдкалегіі, яшчэ пакуль не прастылі свежыя ўказанні, мы з Сачынкам пайшлі да яго на кватэру. Там Барыс мне сказаў, што не п'е, таму і мне не раіць, бо рэдагаваць трэба з цвярозай галавой, справа сур'ёзная. Я ўжо меў вопыт Сачынкавай рэдактуры, колі з яго намаганнямі была амаль цалкам перапісана мая невялічкая аповесць «Здрада». Цяпер мне Барыс па-сяброўску адкрыў сакрэт рэдактарскіх закідаў да аповесці, адсутнасць у ёй вобразаў камуністаў. Я сказаў, што наогул пазбягаю тых вобразаў, бо не валодаю патрэбным талентам. Мабыць, для іх увасаблення патрэбны талент кшталту Салтыкова-Шчадрына, а ў мяне, калі і ёсць, дык іншы. Сачынка сказаў на тое, што ён гэта выправіць у адзін момант і, пагартаўшы рукапіс, знайшоў здатнае месца. Вот тут і напішам «Сотнікаў камуніст». А што, апрача таго і сын камуніста, тое вынікае з кантэксту. Тады я пасумняваўся крыху, але хутка пераканаўся у рэдактарскай мудрасці Барыса Івановича, што ўрэшце прывяло яго на высокую пасаду галоўнага рэдактара беларускай савецкай энцыклапедыі. Хоць мы нічога больш не змянілі ў тым выглядзе, аповесць пайшла ў набор. Прэтэнзію да яе больш не знайшлося ні ў галоўнага Паўла Кавалёва, ні ў галоўліце, ні ў ЦК. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 15. Мы здаўна прывыклі чуць, што заўсёды ёсць месца подзвігу. Насамрэч, подзвіг патрэбны ўсім і заўжды, асабліва там, дзе няма міру, ідзе барацьба за волю ці справядлівасць, але прырода подзвігу можа быць розная, у тым ліку і на вайне. Літаратура сацыялізму замусоліла подзвіг у імя радзімай, партыі і Сталіна, абыходзячы ўсю складаную разнастайнасць тае з'явы. Подзвігі бесцаромна і рэгулярна сачыняліся ў мэтах прапаганды, як у час вайны, так і міру. Хто не чуў пра подзвіг камсамолкі, што павесілі немцы за няўдалы падпал канюшні з канямі. Прытым націск рабіўся на тое, што яна мовіла перад пакараннем. Спярша гэта былі словы «Сталін прыйдзе», затым партыя прыйдзе, адпаведна прапагандоваму аспекту часу. У тым і была яе сутнасць подзвігу. Грымела шмат год слава байцоў панфілаўцаў, якія быццам бы загінулі, не пусціўшы немцаў у Маскву. І неважна было, што гэтыя героі пасля вайны, жывыя і здаровыя, павярталіся з палону. Важна было, што іхні міф сваю прапагандовую функцыю выканаў. Запомніўся аповед знаёмага вайскоўцы ў генеральскім чыне пра славуты подзвіг Александра Матросава. Генерал у той час ваяваў камандзірам батальёна ў брыгадзе, дзе служыў баец Матросаў, і вся тая гісторыя раскручвалася на ягоных вачах. Яе сачынілі палітрукі дзеля апраўдання няўдалай атакі, каб знайсці ў ёй хоць які пазітыў. І знайшлі забітага на полі байца, які, можа, бліжэй за іншых падпоўз да бліндажу. Вось і ўсё. Астатняе было прыдумана. Прыдумка апынулася важней за звычайную салдацкую смерць у бясслаўным баі. У савецкай палітыцы і прапагандзе адбывалася звычайная для іх з'ява падмены, калі ахвяры і героі памяняліся месцамі. Ахвяру зрабілі героямі, а герою ператварылі ў ахвяры. Першых ганаравалі зоркамі, а другіх звозілі на Каламу, Варкуту, Куропаты.
То была палітыка і логіка бальшавізму, зразуметыя, аднак, праз шмат гадоў пасля. Сапраўды няшчасная краіна, якая мае патрэбу ў героях, як пісаў Бертольд Брехт. Мяне цікавілі подзвігі іншага кшталту, подзвігі духу. З часоў Ісуса Хрыста і першых хрысціянаў дух стаў немалаважным фактарам у барацьбе за выжыванне нацыі ці этнасаў, не меней важнай за фізічную сілу, якая ў старажытнасці вырашала ўсё. Ды і ў самой літаратуры ўсё большую прыцягальнасць набывалі, так бы мовіць, подзвігі інтэлігенцкія, а не толькі салдацкія. Апошнія былі як бы трывіяльнай справай, тым больш на вайне. Калі ж подзвіг здзяйсняе той, хто прызначаны зусім для іншыя, мірнай справы, тое ўжо ёсць штось выключнае і набывае асаблівае значэнне. Хаця практычна вынік таго часта бывае нулявы. Як нулявы быў у прагматычных адносінах подзвіг Януша Корчака ці настаўнікаў з югаслаўскага гораду Крагуевацу, што разам са сваімі выхаванцамі пайшлі на пагібель. Вядома ж, на вайне смерць ёсць з'ява заўрадная. У Беларусі таксама былі такія настаўнікі, хоць пра іх мала ведалі, прапаганда пра іх маўчала. Бальшавікі не прызнавалі высілкаў нацыянальнага настаўніцтва ў справе школьніцтва на акупаванай тэрыторыі. Настаўнікі, якія на той час вучылі дзяцей, не давалі здзічець цэламу пакаленню, лічыліся калабарантамі і пасля вайны нярэдка з вучнямі апыналіся у Пячор-Лагу. Беларускі настаўнік Барыс Кіт за сваё самаадданае школьніцтва сядзеў у Лукішках пры польскай уладах, у віленскім цэнтрале СД пры немцах. Каб не апынуцца ў савецкім лагеры пасля вайны, змушаны быў эміграваць на захад. І ўсё таму, што у гады юнацтва прыняў поклік вучыць дзяцей дабру і справядлівасці і не цураўся беларушчыны. Вельмі гэта важная і небяспечная справа беларускае настаўніцтва. Калі, канешне, быць ёй верным, не ператварацца ў правадны рамень бальшавіцкай палітыкі, як гэта мы назіралі ўсе гады савецкай улады. Абеліск напісаўся лёгка, як прыйдзецца казаць, на адным дыханні. Надрукаваўся ў Менску таксама без вялікіх стратаў. Можна было перакладаць на расійскую мову, з чым, аднак, я марудзіў. Самому дужа не хацелася, думаў знайсці лепшага за сябе перакладчыка. Неяк пад той час давялося пазнаёміцца з расійскім паэтам, пяхотным разведчыкам Рыгорам Куранёвым, які надрукаваў цікавую паэму «Рака Палата» пра баі на Полаччыне. Ён быў прыязны кампанейскі хлопец, меў добрую жонку Галю, сынка Сашку, і я, калі бываў у Маскве, здаралася, бавіў час у яго гасціннай сямейцы. Галя, будучы выдавецкім работнікам, узялася перакласці гэтую невялічкую аповесць. Новы мір хутка яе надрукаваў, праўда, ужо пры новым рэдактары. Гэтую аповесць я прысвяціў памяці маладога настаўніка з Мядзельшчыны Міколы Пашковіча. То быў выдатны настаўнік, энтузіяст беларушчыны, бясконца захоплены літаратурай. Неяк мы ехалі на нарач у госці да старога Міхася Ленькова, прозу якога Мікола дужа любіў. Месца ў машыне для яго не было, дык Мікола папрасіўся ў багажнік, дзе, скорчыўшыся, ехаў добрых 500 кіламетраў і казаў, як жа я яго не пабачу, ён жа такі старенькі. Тады ён пабачыў Міхася Ціханавіча, а праз паўгода і памёр, раней за свайго куміра. Памятаю, вычытваў Новаміраўскую вёрстку ў скверыку бліз Путнікаўскага перавулка і адначасна чытаў машынапісны тэкст у кругу першым Александра Салжаніцына, які мне да вечара далі ў Новым міры. Салжаніцын тады быў адкрыццём да літаратуры, але пасля аднаго дня Івана Дзянісавіча яго ўжо не друкавалі. Твардоўскі прабіваў гэты раман у ЦК, аднак без поспеху. У маёй валізцы ляжала і яшчэ адна кніжка таго ж аўтара «Ленін у Цюрыху», якую мне даў Куранёў. Гэтую я вёз дадому ў Менск і горадню, дзе яе прачыталі дзесяткі маіх сяброў ды іхніх знаёмых. На абеліск, як ён быў надрукаваны, вельмі добрую рэцэнзію змясціў у «Камсамольскай праўдзе» Григор Бакланаў, ацэнка якога для мяне заўжды была важная, таксама як і нашага агульнага сябра Лазара Лазарова.
Як заўсёды улетку узяўся пісаць зімовую аповесць «Дажыць да світання». Тэма яе, здавалася, гучала даволі экзістэнцыянальна, то быў матыў тупіку і расчаравання на той раз у пэўным канкрэтным сэнсе. А можна было зразумець і ў болей шырокім. Гэта ўжо як каму падавалася. Такі адыход ад ідэёвай канкрэтыкі даваў пэўны прастор уяўлення, але і абавязваў. Як і раней абавязваў да праўды і пэўных жыццёвых рэаліяў, што няпроста было ўвасобіць на матэрыяле вайны. Затое кожны чытач ці група чытачоў разумелі пэўныя моманты адпаведна ўласным схільнасцям і жаданням. Аўтар мала што сцвярджаў, болей выяўляў і распавядаў. Так здавалася аўтару, хаця на справе ўсё магло быць інакш, так ці інакш, горш або лепш. Паколькі ў новым міры я той год ужо надрукаваўся, паслаў аповесць у Ленінград у часопіс «Няву». Як звычайна, пачаў чакаць выкліку да абмеркавання, рэдагавання. Выклік, аднак, зацягваўся, і раптам атрымліваю з «Нявы» нумар з ужо надрукаванай аповесцю і ліст, падпісаны галоўным рэдактарам Нікольскім, які віншуе і запрашае да супрацоўніцтва. То было штось незвычайнае, да такіх выдавецкіх правілаў я не прывык. Забегаючы наперад, зазначу, што «Нява» не толькі надрукавала аповесць, але і вылучыла яе на дзяржаўную прэмію. Недзе пад канец 70-х гадоў камітэт па прэміях прысудзіў мне дзяржаўную прэмію СССР за аповесці «Абеліск» і «Дажыць да світання». Пасля перажытога ў літаратуры тая прэмія неяк не надта ўзрушыла, хаця, вядома, я парадаваўся абнадзеяны, можа, цяпер адчэпяцца. Вядома, я не разлічваў, што ўжо цяпер мне будзе дазволена пісаць усё і так, як я захачу, ды ўсё ж. Праўда, Адамовіч з ягоным сарказмам сказаў, што цяпер сам не захочаш дражніць гусака, будзеш памяркоўней, бо прайшоў вывучку. Можа і так. Як заўжды, у такіх выпадках прэмія парадавала сяброў, але і прыбавіла зайздроснікаў таксама з ліку сяброў. А зайздрасць, хвароба чырвоных вачэй па-кітайску, дужа кепская рэч, якая валодае нейкай д'ябальскай сілай. Утым я не раз пераканаўся за свой літаратурны век, ды і памятаю, як у дзяцінстве мама дужа баялася суроку кепскага воку, зусім як у Кітаі. Васіль Быкаў. «Доўгая дарога дадому». Чытае аўтар. Частка 16. У Менску ў тыя гады я бываў часта, то прыязджаючы на якія мерапрыемствы Саюзу пісьменнікаў, то ў рэдакцыі па выдавецкіх справах, а то вяртаючыся з Масквы. Калі да гарадзенскага цягніку заставаўся нейкі час, забегаў на вуліцу Энгельса у цесны дамок, дзе сядзеў Толя Вярцінскі. Ля яго заўжды можна было збавіць часу ў кампаніі Макаля, Гамолкі ці яшчэ каго з менскіх літаратараў. Там было шумна і часта весела. Але каб пагаварыць пра справы, умоў там не было. Пра справы і штосьці сур'ёзнае звычайна размаўляў з Нілам Гілевічам, калі ён не быў на лекцыях ва ўніверсітэце. Ніл, апроч таго, быў не супроць прыняць чарку, гаворка з ім была цікавая і сур'ёзная пра жыццё, літаратуру і найбольш пра мову. Нацыянальная мова беларусаў, як і 100 год таму, зняважліва тапталася на ўсіх узроўнях, выцеснялася расейскай, хаця афіцыйна тое не прызнавалася. Афіцыйна, наадварот, улады трубілі пра яе росквіт, што давала памылковую падставу думаць пра нейкі недагляд, які можна выправіць. Ніл, як чалавек эмацыйны, балюча перажываў той моўны стан. Ва ўніверсітэце з дапамогай студэнтаў ён без супынку збіраў і накопліваў фальклор, які выдаваў кніжкамі адну за адной. Ды фальклор мала каго цікавіў. Школьніцтва на беларускай мове пакрысе марнела. Ужо трэба было паездзіць па раёнах, каб знайсці цалкам беларускую школу, як прыкладам у Гудзевічах на Гарадзеншчыне. У Менску не засталося ніводнай, а без авалодання беларускай мовы маладымі пакаленнямі рабілася марнай уся беларуская культура. Мы гаварылі, што пры гэткіх тэмпах русіфікацыі, праз якіх 20-30 год, беларускую кніжку не будзе каму і прачытаць. А мы шчыруем менавіта над кніжкай, як шчыравалі нашы шматпакутныя класікі.
ці не марнай стане наша ўсё шчыравання. Кажуць, Якуб Колас памёр над лістом у ЦК наконт уціску беларускай мовы. Што з таго часу змянілася? Камуністычная партыя упарта трымаецца сваёй рускамоўнасці, усё партыйнае кіраўніцтва зверху да нізу працуе толькі на расійскай мове. Па-беларуску выступае адзін міністр фінансаў Шаціла, якому, аднак, хутка на пенсію. І тут самае крыўднае, што нашу нацыянальную праблему не хочуць разумець нашы расійскія калегі, нават самай дэмакратычнай скіраванасці. Апроч хіба Валянціна Скоцкага ды Лазару Лазарова, з якімі давялося гаварыць пра тое, ніхто іншы не выказвае нават цікавасці да лёсу нашай мовы. Ну і што кажуць, перейдзеце на расійскую? Што расійская горшая? Не кажу, нават лепшая, але. Што але? Ужо не было ахвоты тлумачыць. У Маскве збіраўся з'езд Саюза пісьменнікаў. З Менску мы паехалі вялікаю групай. Перад адкрыццём, як звычайна, таўкліся ў цесных калідорах Навароўскага, атрымлівалі накіраванні ў гасцініцы. То была складаная і важная справа гасцінічнае пасяленне. Сялілі з вялікім разборам адпаведна той вазе, якую мелі пісьменнікі і арганізацыі ў вачах начальства. Адных кіраўнікоў дэпутатаў народных сялілі ў гасцініцы Масква, іншых без тытулаў і заслугаў у Расіі. Тут назіралася блытаніна, як скажам, з рэдактарам, якія не ўсе былі дэпутатамі і народнымі. Атрымаўшы гатэль рангам ніжэйшы, ішлі са скаргі да Маркава ці Варанкова, або пасылалі туды Шемякіна, каб пахаданічаў. Шемякін хаданічаў таксама з разборам, не дапушчаючы ўраўнілаўкі. Я атрымаў квіток у Маскву, а дамовіч у Расію. Было трохі нязручна, але мы скардзіцца не пабеглі. Нас Навароўскага знайшоў Анатолій Ладзілін і паказаў ліст Александра Солжаніцына да з'езду ў абарону свабоды творчасці супраць цэнзуры. Мы яго падпісалі, але болей з прысутных там беларусаў не падпісаў ніхто. Там жа Адамовіч прапанаваў пазваніць Солжаніцыну, з якім мы яшчэ не былі знаёмыя. Я сумняваўся, што Солжаніцын пойдзе на кантакт, але нечакана ён сам узяў трубку і перш чым пачаць размову, попытаўся, ці падпісалі мы ягоны ліст. Адамовіч адказаў, што так, падпісалі і яшчэ сагітавалі падпісаць іншых. Тады Александр Ісаевич сказаў, што няблага спаткацца. Дамовіліся зрабіць тое у маім нумары гасцініцы Масква. Назаўтра раніцой Адамовіч быў ужо ў мяне, я падрыхтаваў фотоапарат, купілі штось выпіць. Солжаніцын прыйшоў з невялікім спазненнем. Мы пазнаёміліся асабіста, а ў літаратурным сэнсе Александр Ісаевич сказаў, што чытаў нас абодвух і падзяляе наш пафас. На з'езд ён не пойдзе, бо не мае запрошанаў, але чакае, што мы там выступім у духу ягонага ліста. Адамовіч паабяцаў тое зрабіць, але яму, дарэчы, не далі слова. Я ж падрыхтаваў выступленне ў некалькі іншым духу. Наконт літаратуры Солжаніцын сказаў, што працуе зараз над творам пра імперыялістычную вайну 1914 года і, магчыма, улетку паедзе ва ўсходнюю Прусію. Па дарозе мог бы заехаць у Беларусь, дзе ваяваў у 1944 годзе. Вядома, мы запрашалі, тое, на жаль, не ажыццявілася. Падчас размоваў мы з Адамовічам усё азіраліся на сцены, што таілі пэўную небяспеку. Солжаніцын жа паводзіў сябе ўпэўнена і смела, ад алкаголю, аднак, адмовіўся. Напрыканцы сфатаграфавалі госця па чарзе з Адамовічам і Быкавым. На з'ездзе ў зале славутага крамлёўскага палацу я сядзеў мала, болей бавіў час у кулуарах, а то ў буфеце. Але ў вялізнай залі буфету можна было хіба пад'есці, выпіць жа там не было нічога. І тое абурала шмат каго з прыезджых пісьменнікаў. Асабліва абураўся Віктор Астаф'ев, з якім я ўжо быў знаёмы, і мы займелі намер абмыць сустрэчу. Ды не было чым. І Віктор, гучна збянтэжачы выкшталцоную габійскую абстугу, абвяшчаў, што без гарэлкі не перамаглі б і ў вайну, нават з грымотнымі заклікамі палітрукоў.
І беларускія партызаны тое ведаюць. Праўда, Васіль, жартоўна звяртаўся ён да мяне. Я пагадзіўся і напомніў Віктару, як на банкеце папярэдняга з'езду ён уратаваў Канстанціна Сіманова. Той тады вальяжна праходжваўся паміж шэрагамі сталоў з нейкім замежнікам, а за ім бы хвост біўся падазроны гэбійскі тып, усё стараўся учуць іх размову. Як тыя спыніліся, спыніўся і ён, падскочыўшы да нашага стала якраз насупроць Астаф'ева. Павел Нілін, які быў з намі, зразумеўшы, у чым справу, аднак запытаўся, з якой арганізацыі тып. Але той бы не чуў пытання, уся яго ўвага была скіравана на Сіманова. Тады Астаф'еў гучна, каб перамагчы п'яную гаману, мовіў: «Ты з арганізацыі сямічаснага, азірніцеся, Константин Михайлович». Это Сіманову. Той і правда азірнуўся, і тып, утуліўшы галаву ў плечы, моўчкі шаснуў у бок. Увечары ў гатэлі мы абмяркоўвалі той выпадак, і Астаф'еў даволі нервова напомніў, дзе мы жывем. Ён сказаў, што ў 30-е гады ў СССР было 10 мільёнаў сексотаў. Пра гэта сведчыў сын Маленкова, а ўжо ён штось ведаў. Да і сам Хрушчоў, выкрываючы Берыю, сказаў, што ў СССР кожны 5-й сексот. «Чого ж ви хочете ад пісьменніку?» – пытаўся Віктор Петрович. На з'ездзе, як заўжды, гучалі прамовы, звыкла сумаваў прэзідыум, у кулуарах было цікавей. Недзе пад канец дня паявіўся Віктор Некрасаў, якога на той час цкавалі ў яго родным Кіеве і ў Маскве таксама. Завітаў ён на з'езд з выглядам парыжскага клашара у няновай расхрыстанай тэнісцы, старых джинсах і разношаных сандалетах на бойшую нагу, з якіх вытыркаліся жоўтыя старэчыя пазногці. Сярод параднай з усіх сілаў выкшталцонай публікі тое выглядала выклікам. Затое яго хутка абкружылі маладыя, і з іх цеснага кола на лесвіцы доўга чуліся гоман і смех. Гэбісты ў штатскім змушаны былі прачыніць дзверы ў залю. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 17. Атрымаў ліст з кіностудыі «Мосфільм», у якім маладая рэжысёрка Ларыса Шапіцька прапаноўвала зняць фільм па Сотнікаву. Зрабіць тое параіў ёй наш агульны сябра Алеся Адамовіч, і я пагадзіўся. Праўда, ёй належала яшчэ атрымаць дабро ад кіраўніцтва студыі, кінаглаўка, аддзелу культуры ЦК, але прабіўная Ларыса мела надзею і ўсё брала на сябе. Аднак далёка не ўсё ладзіцца на самым пачатку. Найперш турбаваў сцэнар, хто напіша. Кіраўніцтва студыі пярэчыла супраць аўтарства Быкава. Я пагадзіўся, хай будзе хто іншы паводле вашага выбару. Выбралі маладога таленавітага кінасцэнарыста і паэта Геннадзія Шпалікава, які напісаў хутка і добра. Праўда, знайшліся прэтэнзіі, нешта хацелі змяніць у параўнанні з аповесцю. Мітусня вакол сцэнару працягвалася. Патрабавалася мая аўтарская падтрымка, і я прыязджаў у Менск, дзе Ларыса вела перамовы ўжо з Беларусьфільмам. З тых перамоваў нічога не выйшла. Беларускія кінаўлады не адважваліся зноў звязвацца з прозай Быкава. Былі ўжо навучаныя. Ларыса зноў перакінулася на Маскву, пачала хадайнічаць перад цэнтральнымі ўладамі, прасіла мяне прыехаць. Я прыехаў у Маскву, і мы прызначылі з Ларысай спатканне ў доме кіно падчас абеду. Народу было няшмат, размове не перашкаджалі. Ларыса сказала, што справа дрэнь, здымаць не даюць. Хто не дае? Ніхто не дазваляе, усе забараняюць. Трэба прабівацца да самога Суслава. Я хацеў сказаць, ну і прабівайцеся. Яна ж кажа, трэба ўдвох. Зараз я патэлефаную памочніку і паедзем да Суслава. Я не ведаў, што ёй на тое сказаць. Рэч у тым, што яшчэ гадоў 6 таму чуў, што ў ЦК прынята была пастанова наконт маёй творчасці, падпісаная менавіта Суславым. А цяпер мне да яго ехаць. Мабыць, Бог пачуў мае малітвы. Прыйшла Ларыса, на яе твары ляжаў выраз прыкрасці і расчаравання. Суслаў хворы. Слава табе, Господі, падумаў я. Хутка мы
выйшлі з дому кіно, і я з палёгкай паехаў да хаты. Праз нейкі час атрымала Ларысы развітальны ліст, у якім яна выбачалася і пісала, што змушана адмовіцца ад задумы, з якой жыла ці не 2 гады. Ну што ж, адмовіцца, дык адмовіцца, мне нават спадабалася тое, менш клопату, бо вынік быў бы адзін, думаў я. У той жа час мне было шкада Ларысу Шапіцку за яе зайздросна працяглую прыхільнасць да маёй аповесці. Але я у чымсь памыляўся. Шапіцка, адмовіўшыся, штосьці рабіла. І раптам яшчэ ці не праз паўгода тэлеграма. Фільм запускаем, ствараем групу. Музыку піша Альфред Шнітке, штось закруцілася ў жаданым кірунку. Але я ўсё слаба верыў у пэўнасць гэтага нашага самага няпэўнага з мастацтва, чакаў адбою. Адбою не было. Зрэдчас атрымліваў паведамленні. Здымаюць за Масквой у старым расійскім гарадку. Іншай натуры не знайшлі. На захад ад Масквы ці ў Беларусі уся старажытнасць запаскуджаная сілоснымі вежамі да сілікатнымі коробкамі. Здымалі цяжка. У цэнтральнай Расіі быў люты мароз, хтось з групы прастудзіўся і памёр. На 2 галоўных ролі Ларыса запрасіла маладых, малавядомых акцёраў Барыса Плотнікова і Віктара Гасцюкіна. Апошні затым зрабіў пэўную кар'еру ў Беларусі, падтрымаў рэжым Лукашэнкі і быў ім аблагоджаны. Як фільм быў скончаны, пачаліся звычайныя для савецкага кінематографа клопаты з яго здачай. Пільныя наглядчыкі з розных органаў згледзелі ў ім празмернасць хрысціянска-рэлігійных матываў. Таму у пэўнай меры садзейнічала музыка Шніткі, улады якога не прызнавалі. Вядома, гэта была выдатная музыка, але ж крытэрыі яе разумення тады былі асаблівыя. Тое, што праз 20 год зрабілася несумненнай вартасцю, тады успрымалася хібам. Ларыса казала, што, па праўдзе, імкнулася да ўзвышанай рэлігійнасці і нават мела намер назваць фільм «Узнясенне». У якасці кампрамісу назвала «Узыходжанне» блізкім па сэнсу, але ўсё ж не тое. Праз некалькі гадоў на берлінскім кінафестывалі фільму «Узыходжанне» быў прысуджаны галоўны прыз «Залаты медведь». А яшчэ праз кароткі час выдатны савецкі рэжысёр Ларыса Шапіцка загінула ў аўтамабільнай катастрофе. Здымала тады фільм па аповесці Валянціна Распуціна «Развітанне з мацёрай». Стомленая раніцай вярталася ў Маскву, кіроўца заснуў за рулём, машына сутыкнулася з сустрэчнай, і ўсе загінулі. Застаўся удаўцом выдатны рэжысёр Элем Клімаў, які пасля зняў праўдзівы фільм «Ідзі і глядзі» пра беларускіх партызанаў паводле сцэнару Алеся Адамовіча. «Узыходжанне» найлепшае за ўвесь дзясятак экранізацый у маіх аповесцях. Яшчэ калі я жыў у горадні, неяк прыехаў туды Андрэй Макаёнак, які быў дэпутатам Верхоўнага Савету па Градзенскай акрузе, меў з намі спатканне. Мы з Карпюком і Данутай вадзілі яго ў рэстаран, захадзілі да яго ў гатэль. Тады ён у мяне запытаў: «Слухай, чаму ты не напішаш п'есу? У цябе ж такі драматычны матэрыял, што не аповесць, то амаль гатовая п'еса. Напішы. Калі што я памагу, пачытаю». Пасля мяне пра тое ж прасілі з тэатру, рэжысёр Раеўскі, і я неяк міжволей пачаў прымервацца да п'есы. Вядома ж, драмы на тэму мінулай вайны, але я ўсё ж не драматург і нават не аматар тэатру, тое, мабыць, паўплывала на працу і на яе вынік. Як праз нейкі час мяне угаварылі прачытаць мой твор перад калектывам Купалаўскага тэатру, стала зразумела, што шэдэўру не атрымалася, але тут усё праз таго ж Макаёнка прыйшла прапанова з маскоўскага МХАТу. Там захацелі пазнаёміцца з п'есай. Пасля знаёмства загадчык літаратурнай часткі паведаміў, што п'есу варта трошкі дацягнуць і можна будзе паставіць у іхнім тэатры. Я ўзяўся дацягваць. Тое дацягванне доўжылася ці не ўсё лета. Я перапсаваў кілаграмы паперы, якую тады трэба было даставаць, але мхатаўцы захвочвалі яшчэ трошкі. Знайшлі і рэжысёра маладога і таленавітага Салюка з ягонай таксама маладой і таленавітай жонкай актрысай Каркошкай. Тыя прыязджалі ў горадню, каб попрацаваць з аўтарам і дацягнуць п'есу, которая атрымала назву «Апошні шанец». Нарэшце, усё быццам было зроблена, мяне запрасілі ў тэатр, дзе адбылося абмеркаванне.
Абмеркаванне, афармленне, дэкарацыі мне ўвогуле не спадабаліся. Мала радасці выклікалі, мяркуючы па ўсім, яны і ў галоўнага рэжысёра Олега Ефремова. Калі я ўбачыў, што у афармленні абыгрываецца вобраз падпольшчыкаў у выглядзе людзей, што вылезаюць з-пад полу, то бок падлогі, зразумеў, што простой фармалізм рэалістычнага спектаклю не атрымаецца. Так яно і выйшла. На абмеркаванні, у якім удзельнічалі з прэсы заслужоныя і масцітыя маэстры, выказваліся па дробязях, а сакратарка партбюро знакамітая Ангеліна Сцепанова, вядома ж, шчыравала пра палітычнае гучанне п'есы, каб, не дай Бог, не адбылося куды перакосаў ад ідэю партыйнасці і народнасці. Прэм'еры мне кепска запомнілася, хіба што банкетам, дзе запрошаны мною Віктор Астаф'ев стрымана сказаў: «Столькі людского гора, а назва блатняцкая. Не стасуецца». Мабыць, мог бы сказаць і болей, але з увагі да аўтара змоўчаў. З Александром Вампіловым мы разам ішлі ўвечары ў гасцініцу і размаўлялі. Гэты сібірскі драматург тады толькі ўваходзіў на маскоўскую сцэну, напісаў сваё вуцінае паляванне, якое зрабіла яго славутым, на жаль, пасля ягонай трагічнай пагібелі ў Байкале. А тады ён быў поўны тэатральных клопатаў і праектаў. Ён ж, між іншым, сказаў, што рэжысёрам падабаюцца цёмныя п'есы, якія б дазвалялі сабе трактаваць як заўгодна і як заўгодна ставіць. Калі ў п'есе ўсё ясна і рэальна, тое для іх не цікава, бо суадносіцца з крытэрыямі рэальнага жыцця, а яны не хочуць крытэрыяў. Гэта былі залатыя словы. Мы гутарылі таксама пра сучасных акцёраў, і памятаю, я скардзіўся яму, што сучасныя, нават самыя таленавітыя акцёры не ў стане адчуць псіхалогію ваеннага часу і не могуць пазбегнуць фальшы. Ён з гаркотай зазначыў, што яны не адчуваюць і часу, у якім жывуць, асабліва сталічныя акцёры, таму ім лепш гуляць у клясіку. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 18. Пасля прэм'еры апошняга шансу ў МХАТе мяне стрымана віншавалі рэжысёра-пастаноўшчыка і галоўнага, але я думаю, што болей у тэатр не пайду. Не падавалася мне гэтае мастацтва наогул з яго празмернаю мерай умоўнасці ці, наадварот, натуральнасці, ненатуральнымі гучнымі галасамі актрыс, пастановачнымі вывертамі. Я думаю, што калі вартая п'еса, дык лепш я яе прачытаю на адзіноце і уяўлю. А тэатр у ягоных вобразах, ідзеях хіба для тых, хто пазбаўлены уяўлення. Я прапамінаў некалі чытанае ў Буніна пра тэатр з яго ненатуральнасцю і фальшам, ад якіх яго каробіла, як ён пісаў. Але мне казалі, трэба яшчэ ўлічваць непасрэднае ўздзеянне асобаў акцёраў і актрыс, іхняе чалавечае абаянне. Ну, калі абаянне актрыс, тады іншая справа, думалася мне, але тады лепей балет. Нездарма начальства з усіх вядомых мастацтваў найбольш падабае балет. Пасля зачаркай мы нядоўга, але, на маю думку, шчыра пагутарылі з Олегам Ефремовым, які скардзіўся на сваю тэатральную долю. Тэатр, як зрэшты і ўсё савецкае мастацтва, задушаны палітычным гнётам, рэжысёр знаходзіцца пад няспыннай палітычнай залежнасцю і калі мае якія магчымасці, дык толькі ў галіне формы. Фармальныя па сутнасці магчымасці. Усё іншае не ў яго кампетэнцыі. Часам появляецца вялікае жаданне на ўсё махнуць рукой і... Але што за тым і? Там, на жаль, пустка. Я слухаў яго і думаў, дык гэта ж у Маскве, у сталіцы, а як нам у правінцыі, якой ёсць Беларусь, з яе уяўным нацыяналізмам, якога ўсе баяцца. А калі ў нас яшчэ не тупік, дык ці не дзякуй за тое нашай нацыянальнай эліце, найперш жменьцы беларускіх пісьменнікаў. У цалкам зрусіфікаванай, скамунізаванай краіне яны яшчэ маюць адвагу трымаць сваю нацыянальную мову і нейкую парэшткі старадаўняй культуры.
Мінуў пэўны час, і хтосьці з маіх сяброў, здаецца, Адамовіч, зацягнуў мяне на знакамітую тады таганку і славуты спектакль «Гамлет» з Высоцкім у галоўнай ролі. Тут шмат што было не такое, як у МХАТе, пачынаючы з багемнага выгляду кабінету галоўнага Юрыя Любімова, дзе на сценах значыліся дзесяткі, калі не сотні аўтораў знакамітых наведвальнікаў, што вялі тут спаборніцтвы ў вастраслоўі. Галоўны захопліваў адразу катэгарычнай трапнасцю думак і меркаванняў. Здаецца, для яго не было ні ўлады, ні аўтарытэтаў, а толькі адно вялікае мастацтва тэатру, якому ён імкнуўся служыць беззаганна. Тое ж можна было назіраць і на сцэне, дзе апантаны Высоцкі, гойсаючы са шпагай у руках, змагаецца з цяжкім войлачным занавесам. Асацыяцыі самыя блізкія і пазнавальныя, нягледзячы на замшэлую даўнасць тэмы, а можа, справа менавіта ў той замшэласці. Сучаснасць усё ж будзе ўспрымацца інакш, без неабходных для таго ілюзіяў. Позна ўвечары невялічкай групай пайшлі ў рэстаран, трэба было адзначыць знаёмства з таганкай. Ініцыятарам таго, вядома ж, быў Адамовіч. Памятаю, тады ж пазнаёміўся з Юрам Каракінам, які нядаўна прыехаў з Прагі, дзе працаваў у часопісе. Размова, натуральна, зайшла пра тэатр і сучасных акцёраў. Акцёры ўвогуле дрэнь, нават і ў славутых тэатрах, бо ўсё выходзіць з навучэнства паводле адной сістэмы. А ў навучэнства трапляюць або па блату, або па агульным конкурсе. Хто без памылак напіша сачынення на тэму «Я знаю, горад будет», «Я знаю, саду цвесть». На захадзе інакш, казаў Каракін, знакаміты рэжысёр Вісконці, якому спатрэбілася ў Алжыры маладая актрыса, пайшоў у суседнюю гімназію і выглядзеў дзяўчыну. Тою дзяўчынай аказалася Клаўдзія Кардыналя. Мабыць, у пэўных краінах дзяўчаты ад нараджэння актрысы вольныя і таленавітыя, чаго ў нас ніякімі лекцыямі не даможашся. Але для таго яшчэ трэба быць знакамітым Вісконці, сказаў Высоцкі. Як разыходзіліся, ён папытаўся, ці нельга ў Менску дзе падхалтурыць, на якой карціне, бо трэба грошы. Як бы там ні было, мяне угаварылі паспрабаваць напісаць п'есу, на гэты раз сінтэтычную, з 2 аповесцяў Сотнікава і Крулянскага мосту. Я абяцаў, хаця з увагі на складанасць задачы мяне далі памочніка, які, здаецца, усё і зрабіў. Прыехаўшы на прагон, я мала што зразумеў, але мусіў праз дзень ісці з Любімовым у Мінкульт, дзе павінна адбыцца абмеркаванне і выдача ці не выдача дазволу на спектакль. Тут мяне чакала шмат новага і цікавага. Абмеркаванне адбывалася ў шыкоўным старасвецкім кабінеце Міністэрства культуры, з гарбатай на сталах, пры зважлівай цішыні прысутных, аргументаванымі выступамі на адказных чыноўнікаў і пісьмовай рэгістрацыяй іхніх прэтэнзіяў. Начальнік глаўка сядзеў з мрочнай чыгуннай тумбай, на якую Юрый Пятрович Любімаў, здаецца, не звяртаў ніякай увагі, як, зрэшты, і на выступе ўсіх астатніх. Калі ўсё было скончана, далі слова Любімаву, які ва ўласцівай яму бескампраміснай манеры сказаў, што ён не хлопчык на пабягушках Мінкульту, ці нават хімікам Дзёмічава, ён рэжысёр, ставіць п'есу паважанага аўтара і зробіць толькі тое, што палічыць патрэбным. А калі ён на штосьці скажа «не», так ужо будьце упэўненыя, ніхто яго не змусіць тое зрабіць. Гэта яго апошняе слова. Мне гэта дужа спадабалася. Гэткага рашучага дзеяча культуры я бачыў упершыню. Тады яшчэ было невядома, куды яго прывядзе тая рашучасць, чым абернецца ў яго тэатральным лёсе. Хаця што-нішто можна было прадбачыць. Хутка ён з'едзе з Масквы, яго пазбавяць савецкага грамадзянства, будзе бадзяцца па свеце, аднак застаючыся верным святому пакліканню мастацтва, і пераможцы вернецца назад пасля развала СССР. Але для таго Любімаву трэба было пражыць шмат год. У мастацтве наогул трэба жыць доўга, бо за кароткае жыццё рэдка каму наканавана здабыць перамогу. Позняй восенню адбылася прэм'ера спектаклю пад назвом «Перекрёстак» – «Перекрыжаванне».
Сцэнаграфія славутага мастака Бароўскага была выкананая ў выглядзе некалькіх складзеных крыжом бярвенняў, на якіх поўзалі персанажы п'есы. Я маўчаў. Тэатралам той сцэнарны антураж падабаўся. Спектакль па апошняму шанцу ў купалаўскім тэатры адбыўся няхутка. Мне ў ім запомнілася яркае, нават магутнае выкананне ролі Майера старым дзядзюшкам, але, як гэта нярэдка бывае, яркая зорка сваім святлом прытушылась бляск іншых, хаця віна ў тым можа ляжыць і на аўтар, які не справіўся, не даў патрэбнага шансу зблішчэць усім астатнім. А галоўнае, як я зразумеў, паводле прыроды сваёй мастацтва справа індывідуальная. Калектыўным яго зрабіла жыццё да гістарычнай абставіны і ўжо тым самым паставілі пад сумнеў яго, так бы мовіць, першазданную метафізічную сутнасць. Без тая сутнасці мастацтва не мастацтва, а ўсяго толькі вытворчасць пацехі. Але культурная парадыгма мяняецца. Век індывідуалізму, дарэшце расквітнеўшы, уступае месца вынайдзенаму Юнгам феномену бессвядомага калектыўнага. Колі што быў феномен, цяпер агульнаўпадабаны працэс, што ахапіў краіны і кантыненты. Мабыць, культура, як і жыццё ў сваіх выявах, зменлівая, шматаблічная і бясконцая. Хаця і ў мінулым не ўсё было проста заблытана і складана, як і цяпер. Вядома, што Твардоўскі не любіў вершы, Бунін і Хемінгуэй, тэатр. Горкі ненавідзеў праўду, якой усё жыццё мкнуўся служыць Талстой, і нарадзіў соцрэалізм. Мабыць, болей праўды ў афарызме Бярдзяева, што культура – гэта няўдача чалавецтва. І ўжо, безумоўна, у словах Гёте паміж двумя поглядамі не ісціна, а праблема. Таму ці варта дыскутаваць пра культуру, прыняць за ісціну знакаміты чорны квадрат Малевіча і зачыніць праблему. Былі і яшчэ спектаклі, паводле названых да іншых п'есаў. Ставіў іх Ленінградскі тэатр на Ліцейным, Маскоўскі тэатр Станіслаўскага, расійскія тэатры Мягорка ў Менску, шмат якія тэатры ў Расіі, на Ўкраіне, ў краінах Цэнтральнай Азіі. Але тое без удзелу і нават без увагі аўтара, які з самага пачатку страціў цікавасць да тэатру. Можа так і не набыўшы яе. Але што ж, кожнай вароне свой сук на дрэве, на чужы сядаць і не трэба. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 19. Газета французскіх камуністаў «Юманіте» ладзіла свой штогадовы фэст і запрашала гасцей. Пэўная дэлегацыя павінна была прыехаць і ад КПСС, але сталася так, што адносіны між дзвюма кампартыямі раптам пагоршыліся. Дэлегацыю з Масквы скарацілі да 5 чалавек, а пасля да 2. А перад яе ад'ездам камуністаў у Парыж вырашылі наогул не пасылаць. Такім чынам, ад усёй дэлегацыі застаўся адзін беспартыйны Быкаў. Якраз напярэдадні у мяне выйшаў там Сотнікаў, што, мабыць, і сталася прычынай пэўнага выбару на паездку. Прысутнасць беспартыйнага аўтара на фэсце ў тых умовах не магла чапляць ні адзін, ні другі бок. Перад адлётам у Міністэрстве замежных спраў належала атрымаць дакументы, прайсці нейкі інструктаж. Дакументы далі, а інструктажу я так і не дачакаўся, паляцеў без пэўных абавязкаў і пэўнай мэты. У аэрапорце Орлі мяне спаткалі 2 работнікі гандлёвага прадстаўніцтва, да аднаго з якіх Уладзіміра і завезлі на кватэру. Далей Уладзімір мной і апекваўся, вадзіў па горадзе, паказваў трыумфальную арку, Эйфелеву вежу, палац Шыён на Трыкадэра. Назаўтра выправіліся ў прыгарадны парк, дзе ладзіўся фэст. Тут сапраўды раскашавала стыхія свята, якога я ніколі не бачыў. У вялізным парку між дрэваў стаялі сотні вялікіх і малых намётаў, шопаў, у якіх лілося, віравала і смажылася розная смаката. Тысячы людзей, пераважна маладога ўзросту, з усёй Францыі балявалі тут з учарашняга дня праз усю ноч, месцячыся ў сваіх усюды і абыяк расстаўленых намётах. Афіцыйная частка з выступам генсека Марше чакалася заўтра,
А сёння адпачынак і зноў балявання. Недзе таксама ў шапіку павінна былі прадаваць маю кніжку, толькі што выдрукаваную выдавецтвам Альбін Мішэль. Мы доўга блукалі ў гандлёвых джунглях, пакуль нарэшце знайшлі той шоп. Сярод мноства іншых кніжок і пакункаў ляжалі і пакункі з Сотнікавым, але іх чамусь не чапалі, чакалі кагось з функцыянераў кампартыі. Як той прыехаў, адразу далі яму маю кніжку. Функцыянер паглыбіўся ў прадмову, прачытаўшы якую, штось буркнуў і з'ехаў. Усе пакулькі пачалі загружаць назад у аўто, каб кудысь везці. Я не разумеў, што адбываецца. Мой гаспадар сказаў, пойдзем, пасля раскажу. Як мы адышліся ад кніжных гандляроў, ён распавёў, што здарыўся недагляд. Прадмову да кніжкі напісаў Жан Катала, журналіст і дыпламат, які перастаў быць прыхільнікам кампартыі і пачаў крытыкаваць Маршэ. Таму французская кампартыя не хоча, каб кніжку з ягонай прамовай прадавалі на фэсце «Юманіте». Я тую навіну прыняў спакойна. Не хочуць, хай не прадаюць, мне менш клопату. Усё роўна мне не заплоцяць, мабыць, мой ганарар ужо пайшоў на патрэбу замежнага аддзелу КПСС. Мы кудысь ішлі між вясёлага, гаманкога, яўна п'янаватага людскога бурашніку, што віраваў у дыме ад шашлыкоў, смажаных індычак, каўбас і процьмы іншыя гарачыя смакаты. Уладзімір напаткаў кагось вялікага і вусатага, які абрынуўся на нас з пачосткай, асабліва як дазнаўся, што я з Масквы. Ад яго перайшлі да іншых, а затым далей і яшчэ. Там давялося пачаставаць шампанскага з далін шампані, каньяку з гораду каньяк. Побач ва ўсім гэтым вялізным парку жвава частаваліся і французы, камуністы і некамуністы, белыя і чорныя, хлопцы і кабеты. У канцы дня мы ледзьве дабрылі да ўскраіны Булонскага лесу, дзе асталявалася жыхарства савецкай гандлёвай місіі. На другі дзень, як мы туды прыехалі, народу бачна паменела. Усе алеі, праходы былі закіданы бутэлькамі, піўнымі банкамі, паперай ад упаковак, газетным клотчам, нейкім рыззём ці бялізнай. Сярод таго хламу мой гаспадар нагледзеў і падняў кімсьці кінуты білет члена ФКП. Пабалявалі і ўжо стаў непатрэбнай, а спатрэбіцца зноў уступіць, сказаў Уладзімір. Трэці дзень меркавалася грунтоўна гледзець Парыж, схадзіць у музеі. Да раптам зранку паявіўся малады калега Уладзіміра, які ездзіў на машыне, сказаў, што мяне клічуць у ЦК ФКП, чакае сакратар па ідэалогіі. Уваход у бетонна-казематны будынак ЦК быў заховай. Жандараў і караульшчыкаў ва ўніформе, якія кудысь званілі, націскалі кнопкі, дзверы вароты расчыняліся, нібы глытаючы нас двух прахожых. Пасля доўга ішлі калідорам, сцены якога мелі выгляд няскончанай будоўлі, быццам з іх толькі знялі апалубку. Мабыць, гэта быў такі мадэрнова-марксійскі стыль архітэктурнага прымітывізму. Затое габінет сакратара ЦК меў даволі утульны выгляд. Немалады ўжо чарнаваты чалавек з худым і нервовым тварам, здаецца, ні пра што не папытаўшыся у мяне, адразу пачаў маналёг, які скончыў толькі ў канцы прыёму. Перакладчык меў магчымасць пераказаць хіба яго палову, з якой я мала што зразумеў. Я заўважыў толькі выраз, які паўтараўся колькі разоў: «Перадайце Михаилу Андреевичу». Якому Михаилу Андреевичу? Нашому мастаку Савіцкаму? І толькі напрыканцы сцяміў, што сакратар ЦК ФКП меў на ўвазе свайго калегу ў Маскве таварыша Суслава. Але прычым тут я? Што я з Суславым п'ю ранкам гарбату? Пра тое, аднак, я здагадаўся пасля, калі тэмпераментны француз устаў і зусім па-сяброўску працяг мне руку. «Орвуар, гудбай, ауфідерзейн», «да пабачэння», адказаў я выразам, які ён наўрад ці калі тут чуў. З ЦК паехалі ўжо з новым гідам-перакладчыкам. Ім аказаўся французскі камуніст, колішні малдаўскі габрэй. Ён распавёў, як шмат год быў прэзідэнтам розных фірмаў, што належалі ФКП. Зарабляў для партыі грошы. Шмат грошай. А цяпер ён бядняк, пенсія малая, большай у кампартыі не заслужыў. Працоўнаму люду ў Францыі наогул жыць цяжка, цэны высокія, а заробкі малыя. У крамах поўна тавараў, але крамы пустыя, у пакупнікоў няма грошай.
Я сказаў тады, што і ў нас таксама грошай зашмат, а тавараў пуста. Тут мы з вамі зраўняліся. Гіду-камуністу тое маё параўнанне не надта спадабалася. Ці не ўвесь свой апошні дзень у Парыжы праблукаў па боскіх анфіладах Лувра, дзе ўрэшце закружылася галава і падкошваліся ногі. Мабыць, як нельга зашмат піць гарэлкі ці есці смакаты, так нельга за адзін дзень спажыць тое, што напрацавана культурай не аднаго стагоддзя, тым болей знанай і працавітай бабуляй еўрапейскай культурай. На Лувр не хопіць ні дня, ні тыдня, ні месяца. У ім трэба жыць гады, можа нават жыццё. Але наше жыццё належыць іншаму, на вялікі спазнелы жаль. У лацінскім квартале яшчэ можна было ўбачыць сляды нядаўніх маладзёвых падзей, сутычак з паліцыяй, клотча пракламацыяў на сценах. Матыў адчужэння гучаў у студэнцкіх выступах, натхнёных радыкальнымі заклікамі сваіх агітатараў, сярод якіх былі славутыя дзеячы еўрапейскай культуры. Рэжысёр Антаніёні клікаў маладых цалкам спустошыцца, вытрасціць сябе ўсё, што засталося, каб яно не труціла новае, што зацеплілася ў іхніх душах. Сулатна з ім вешчаў французскі камуніст Роже Гародзі наконт таго, каб наймацней выказаць аспект адчужанасці, нават не вызначаючы яго прычыны. Тое здавалася празмерна рэвалюцыйным. Хаця ў таго ж Гародзі былі і слушныя выказванні, напрыклад, супраць эпічнага раману, які здаўна культываваўся ў літаратуры соцрэалізму, і я прыпамятаў тады, што ў гэтым сэнсе з ім быў згодны Твардоўскі, ды іншыя новамірцы, якія даўно аддавалі перавагу кароткай аповесці. Пасля мне неаднойчы шчасціла наведаць Парыж, і першасная свежасць адчування памалу страчвалася. Але ў той першы раз я быў ап'янёны ад ягоных палацаў, шыкоўных бульвараў са старымі вузлаватымі дрэвамі, вузенькіх вуліцаў, цесных кафэ з маленькімі столікамі на тратуарах. Жвавая лёгкасць французаў і прыветная усмешыстасць парыжанак вабілі і ачароўвалі. Ну, а знакаміты Монмартр быў як дакор нам, што не ўбераглі свайго хараства, для якога не трэба было ні шмат грошай, ні вялікіх высілкаў. Толькі трошкі павагі да сябе і ўласнай культуры. Калі б не войны, не рэвалюцыйнае ачмурэнне, чымсьці падобным да Монмартру у нас маглі б стаць шмат такія гарадкі з іх старажытнасцямі, Полацак, Віцебск, Наваградак. Касцёлаў ды церкваў там хапала, таксама як і вузенькіх вулічак і зграбных фасадаў. Ну, а мастакоў у нас заўжды было не менш, чым у Парыжы. Праўда, мы іх не шанавалі, мы ім выкручвалі рукі, змушаючы рабіць тое, што яны не хацелі рабіць. Шагал з'ехаў ад нас сюды, у гэтую мастакоўскую Мекку, і сусветнай славы дасягнуў тут, а не ў нас. У нас яго ўпарта не прызнавалі, нават у 80-е гады савецкая ўлада з дапамогай афіцыёзных мастакоў паклёпнічала на яго, бо ён не наш, не камуніст, буржуазны мастак, да таго ж абрэй. Так не наш. Шагал належыць сусвету, да якога, на жаль, ніяк не пагаджаемся належыць мы, бо мы ці небоскае пракляцце найперш за нашу дурноту. Невясёлыя думкі развагі апаноўвалі мяне ў небе над Еўропай па шляху назад, і я запісаў у сваім нататніку вешчыя словы вялікага француза. Я прадаўжаю думаць, што ў гэтым свеце няма вышэйшага сэнсу, але я ведаю, што нешта ў ім усё ж мае сэнс. Альбер Камю. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 20. Таварыства дружбы з замежнымі краінамі збірала турыстычную групу на Кубу. Першым туды быў запісаны Мікола Матукоўскі, які, вядома ж, з такой нагоды успомніў пра сваіх сяброў і патэлефанаваў мне. Сказаў, што едзе Геннадзь Бураўкін, Ніл Гілевіч, яшчэ нехта з пісьменнікаў. Я пагадзіўся. Хаця далёкі шлях за акіян трохі і палохаў, але чаго не зробіш за кампанію. Праўда, у апошні момант Геннадзь з Нілам адмовіліся, а мне адмовіцца было ніякавата, не хацелася падвоіць Матукоўскага.
Група падабралася немалая, чалавек 20 менчукоў, амаль пароўну мужчынаў і жанчынаў, што да мяне дык амаль усе незнаёмыя. Пералёт сапраўды быў даўгі і цяжкі. Самалёты аэрафлоту, як заўжды, загружаліся поўнасцю, каб не пуставала ніводнага месца. Сканструяваны ж яны былі такім чынам, што кожны пярэдні амаль сядзеў на каленях задняга. Пры далёкіх пералётах тое рабілася невыносным. Гавана спаткала нязвыклай гарачынёй і строгім мытным даглядам. Асабліва шукалі, каб не было чаго з ежы, напрыклад, каўбас. Але каўбас няшмат было ў нас і на радзіме, так што пільнасць рэвалюцыйных мытнікаў не прынесла ім жаданага улову. З аэрапорту нас з Матукоўскім узяў да сябе ягоны менскі знаёмец, што служыў міліцэйскім дарадцам у Гаване. Ён займаў нейкую пакінутую буржуазным уладальнікам вілу, шыкоўную, вялікую і занядбаную. За шклянкай віна гаспадар распавёў пра сваё жыццё, радаснага ў якім, аднак, было няшмат. У пачостак яму мы прывезлі пару боханаў чорнага хлеба, пра які ў самалёце Матукоўскі казаў, будзе страшэнна рады. Здаецца, сапраўды быў рады. Групу пасялілі ў гатэлі ці не самым шыкоўным у Гаване каля славутай набярэжнай. Але, як і ўсюды, тут на кожным кроку адчувалася безгаспадарчасць, закінутасць і занядбанасць часовых гаспадароў, што дарваліся да незаконнага гаспадарання. Яшчэ ў Маскве нам абмянялі на тутэйшыя песо даволі вялікую па тым часе суму 400 рублёў. Выдалі тархеты, такія карткі, з якімі толькі можна было што-небудзь купіць. Але купіць не было чаго. Бытавыя тавары прадаваліся толькі па ўнутраных картках, абмежаваных 600 песамі. Прыватны гандаль адсутнічаў. Пачаліся арганізаваныя паездкі па Гаване, наведанне гістарычных месцаў, звязаных з гераічнымі ўчынкамі каменданта Фідэля і ягоных слаўных паплечнікаў Че Гевара і Рауля Кастра. У музеі паказалі заспіртаваныя пальцы Че, які, як вядома, гераічна загінуў у Калумбіі, дзе рабіў рэвалюцыю. Але каманданты адпомсціць за пагібель свайго вялікага паплечніка запэўнілі нас. З'ездзілі ў затоку Свіней, дзе адважны камандант стрэліў у інтэрвентаў з савецкай самаходкі, якая там і засталася на вечным прыколе. Затым паглядзелі нейкае балота, што кішэла кракадзіламі, але нядужа напалохала нашых жанчынаў, якія сказалі, што на радзіме бачылі нямала іншых кракадзілаў, двуногіх. На камфартабельных іспанскіх аўтобусах з мяккімі крэсламі і кандышанамі выправіліся на другі канец вострава ў братні з Беларусю Камагуэй. Прырода і нават дарога, збудаваныя за часы дыктатуры ненавіснага Батысты, былі цудоўныя. Наўкола раскашавалі пальмы, пад якімі пасвіліся статкі буйвалаў з белымі птушкамі на храбцінах. Воддаль месціліся пальмовыя халупы абарыгенаў, мулатаў і чорных, якія трымаліся далей ад турыстаў. Такі быў загад мясцовых уладаў. Невялічкія гарадкі, што трапляліся на нашым шляху, мелі выразны гішпанскі выгляд, архітэктурай, цеснымі вулічкамі, мноствам касцёлаў. Як аўтобус спыняўся, нас адразу абляпляла дзятва, рус, дай. Давалі ўсё, што ў каго трапляла, ад значкоў да самапісак. Усё бралі з вялікай ахвотай. Матукоўскі з тае нагоды яшчэ з дому запасся алаўкамі, якія і раздаваў у дзесяткі прагну працягнутых рук. Але нашага запасу яўна не хапала для ўсіх, хто хацеў што ўзяць. Ля крамаў цярпліва застыглі звыклыя для нас чэргі жанчынаў, чакалі часу продажы папшою. У другім месцы душыліся за ярка-аранжавымі тазікамі з плястыку. Усё тое выдавалася па картках, таксама як і 2 метры чорнай і 2 метры белай тканіны на год. Для вызначэння стану жыцця беднасць тут была недакладнае слова, болей дакладным, мабыць, была галеча. З тым і жылі ў чаканні канчатковай перамогі сацыялізму. Пасля ўжо дазналіся, што ўся прадукцыя сельскай гаспадаркі належала дзяржаве і размяркоўвалася цэнтралізавана, строга паводле нормаў. У прыватнай уласнасці не заставалася нічога. Вырашчаныя ў гаспадарках жывёла, куры і яйкі належала спярша здаць дзяржаве, а пасля трымаць ад яе тое, што належала паводле законаў. Утаіць, што і з'есці было немагчыма.
Затым сачылі так званыя камітэты абароны рэвалюцыі, сфармаваныя ўлады з бяднейшых і заслужаных рэвалюцыянераў. Для таго, каб атаварыць карткі, трэба было 600 песаў. Астатняе можна было выкінуць на сметнік. На прадпрыемствах, як і ў Савецкім Саюзе, культывавалася сацыялістычнае спаборніцтва, якое і на Кубе ўсё шырылася і шырылася. І за перавыкананнем планаў плацілі. Тую плату можна было назіраць на вуліцах, калі разам з сухім лісцём ад пальмаў вецер гнаў запрацаваныя звыш пляну песы. У Гаване ў нас была нядоўгая гутарка з адным кубінскім пісьменнікам, які пісаў і выдаваў раманы на рэвалюцыйныя тэмы. Працаваў пісьменнік на нейкай гаспадарчай пасадзе, пісаў выключна ў вольны час, ганарару за свае творы не атрымліваў. Мы папыталіся, які ў дадзеным выпадку сэнс іх пісаць. Стуліўшы галаву, той сумна адказаў: «То мой рэвалюцыйны абавязак». Узорна-паказальная школа, куды нас аднойчы павезлі, усіх надзвычай уразіла. Мы прыехалі ў дзённы час, калі, як думалі, дзеці будуць вучыцца. У вялікіх мадэрновых будынках сярод шырокіх плантацыяў цытрусавых было, аднак, ціха і бязлюдна. Двух'ярусныя, беззаганна засланыя ложкі, пад лінеечку састаўленыя цацкі і падручнікі дужа напомнілі мне незабыўны салдацкі парадак колішняй казармы. Нават днявальны стаяў ля тумбачкі каля дзвярэй. Тое ўражанне яшчэ болей пацвердзілася, калі ў двор з плантацыю прамаршыраваў першы атрад на чале з настаўнікам. Ніякага шуму, дзіцячай мітусні, нават выкрыкаў і гучных размоваў. Гучалі толькі каманды. Пасля абеду ў сталовай адзін у вішні 12гадовы хлапчук прадэманстраваў нам зайздроснае ўмельства разабраць і сабраць аўтамат Калашнікава. Другі тое зрабіў нават з завязанымі вачыма. Сапраўды дужа ліха. Але навошта? Вось пра навошта неўзабаве адбыўся дыспут у нашай групе, дзе было некалькі настаўнікаў. Адны казалі, што тое правільна, няма чаго распускаць моладзь, бо адсюль п'янства і ўсё іншае. Тут пануе метад макаранкі, які ў нас, на жаль, занядбаны. Іншыя пярэчылі, што лепш быў бы метад Сухамлінскага, болей свабоды і павагі да асобы дзіцяці. Свабода і так звыш меры, вунь яна да чаго давяла, не пагаджаліся з імі. Паглядзіце на нашых пісьменнікаў, хоць бы на таго ж Салжаніцына. Тады, мабыць, самы разумны з нас сказаў, што тое не прадмет для дыскусіі на Кубе, тут свае парадкі і не нам у іх умешвацца. За размовай пільна сачылі нашы гіды, што некалі вучыліся ў інстытуце імя Лумумбы і разумелі па-расейску. Мікола Матукоўскі тады рабіў у «Ізвесціях», і на Кубе у яго быў калега, спецкор тая газеты. Аднойчы ён прапанаваў нам з'ездзіць да старэйшага брата Фідэля Рамона, які недалёка ад Гаваны працаваў шэфам аграрнага комплексу. Перад паездкай трохі паспрачаліся, браць ці не браць бутэльку маскоўскай, якая ў нас засталась апошняй. Купіць тут гарэлкі ці якога алкаголю было немагчыма, хоць мы і мелі грошы, ды скончыліся тархеты. Мікола сказаў, што ж, у брата Фідэля не знойдзецца для гасцей чаркі, але ягоны калега мякка зазначыў: «Вазьміце», і мы ўзялі. Тая бутэлька і сталася адзінай, якую мы выпілі разам з барадатым Рамонам і тузінай ягоных памагатых. На аканчальнай развітальнай імпрэзе ў Гаване з кароткай прамовы ад дэлегацыі выступіў Мікола Матукоўскі. Тую прамову па-гішпанску ён старанна рыхтаваў яшчэ ў Менску, і адзін кубінец з ліку тамашніх гідаў, што сядзеў побач, ціха сказаў мне: «Во не ведаў, што ваша беларуская мова гэтак падобна да гішпанскай». Мікола дужа пакрыўдзіўся, калі я пасля сказаў яму пра тое, сам ён быў пра яе іншыя думкі. Тая кубінская пілігрымка была ўвогуле цалкам дыскамфортная. Я дужа прастудзіўся ў тропіках, да таго ж мы атруціліся айчыннымі кансервамі, але у чымсь і карысная. Мы ўбачылі, што ёсць на справе славуты востраў свабоды, таксама як і зразумелі пэўныя грымасы сацыялізму ва ўмовах аўтарытарнай улады. Бедаку заўжды прыемна ўведаць, што камусь яшчэ горш, чым яму. Але наўрад ці тады разумелі тое кубінцы, якія адно спадзяваліся. Закалыханыя шматгадзіннымі мітынгамі ў гонар рэвалюцыі, яны ўсё чакалі.
Мінуць гады, і не дачакаўшыся, яны рынуцца цераз пратоку да ненавіснага капіталістычнага Маямі, дзе знойдуць нейкую магчымасць жыць, хіба не на сваёй, на чужой зямлі. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 21. Увосень на 90-м годзе жыцця у вёсцы Ваўчо пад Вушачай памерла мама. Апошнія гады яе жыцця, як і шмат якіх старых, былі азмарочаны бытавой неўладкаванасцю, псіхалагічнай несумяшчальнасцю. Дзе і з кім жыць, яна вырашала шмат гадоў свае старасці, ды так і не вырашыла. Вядома, найлепш было б жыць у сваёй хатцы, памерці на сваім ложку. Але ў сваёй хатцы яна адна жыць не магла. Праўда, непадалёк жыў яе сын, мой малодшы брат Мікола, можна по яго. Але там была нявестка, з якой маме было не надта душэўна. Яе ж дачка, моя сестра Валя, пад той час выйшла ў спазнелае замужжа за разведзенага калгаснага механізатара ў Ваўчо. Той мужик быў трохі шумнаватага нораву, да таго ж любіў выпіць. Мама не магла да яго прывыкнуць. У горад да старэйшага сына яна не магла і паткнуцца, не хапала адвагі на старасці год. Мама за жыццё далей Вушачы нідзе не была, нават у бальніцу нікуды не ездзіла. Як зламала шыйку бедра, месяцы 3 лежала без доктара, пакуль не загаілася само. Наогул, калі хварэла, дык усё на хадзе, не кладучыся, пераборуючы хваробу без лекаў. Памятаю, у дзяцінстве быў выпадак, калі яна захварэла на рожу твару. Бацька прывозіў фельчара, ды ёд не памог. Тады спакутваная маці аднойчы кажа бацьку: «Звязі ты мяне да знахаркі». Бацька не пагаджаецца: «Што табе знахарка, калі не памог доктар?» Але маці дужа баліць, і неяк у снежны дзень бацька запарох у сані каня, і яны паехалі. Мы засталіся дома чакаць. І вось адвячоркам вяртаюцца, я адразу пытаюся: «Ну як, мама, ці палепшала?» А яна спакойна так кажа: «Палепшала, сынок». І сапраўды знахарка памагла, мама паправілася. Але прыйшоў час, калі не памагае нічога. Мама пражыла шмат гадоў і аднойчы неўпрыкмет адышла ўначы. Хавалі яе ў цёплы сонечны дзень бабінага лета. Намеснік старшыні райвыканкома даў аўтамабіль і нават арганізаваў невялічкі аркестрык. На такія паховіны сышлося немало народу. Труну павезлі цераз Вушачу на бычкоўскія могілкі, дзе мама і лягла поруч з бацькам. Шкада, што болей там месца не засталося, далей была яма. Брату Міколу, як памёр, летась пахавалі на другім канцы могілак. Вельмі шмат цяжкога і нават беспрасветнага звязана ў мяне з маёй малой радзімай, куды, аднак, ездзіў ці не кожны год. Але пакуль жывыя былі бацькі. Як перасталі жыць, кожны раз, вяртаючыся адтуль, казаў сабе: «Ну, гэта апошні раз, болей не паеду». Дамінаў час, наставала лета, ці вясна, ці восень, і ехаў зноў. І зноў казаў сабе: «Ну, гэта ўжо канчаткова апошні». Дужа мала радасці набіраўся я там, а засмучэнне звыш меры. Але ў тым, мабыць, і ёсць горкая слодасць жыцця, а можа, і яе натуральны сэнс. Неяк завітаў да Міколы Матукоўскага, які адразу павёў мяне ў свой кабінет на новай кватэры ў бранявым завулку. Там ужо быў Геннадзь Бураўкін, з якім яны вычытвалі гранкі набору, што атрымалі з ізвесцій. Гэта быў артыкул Матука пра Быкава, ці не першы ў цэнтральным друку, які меў на мэце даказаць грамадству, што Быкаў наш савецкі пісьменнік, не які там паліцай ці Уласавіч, і што ягоныя персанажы патрэбныя і карысныя, бо на вайне былі не толькі героі, але баязліўцы і здраднікі. Што ж, я быў удзячны маім сябрам, якія памагалі мне і раней, і яшчэ будуць памагаць пасля у маім літаратурным лёсе. Мабыць, і праўда, артыкул у цэнтральнай газеце недзе што зрушыў наступныя падзеі, паказалі ягоны несумненны плён. У Нясвіжскім палацы, дзе апошнім часам быў дом адпачынку, памёр Аркадзь Куляшоў. Нібы прадчуваючы свой блізкі канец, ён шмат пісаў, выдаў некалькі вельмі неблагіх паэмаў
Як нярэдка здараецца ў пісьменнікаў, напрыканцы стараўся дабраць раней упушчанае. І, мабыць, перабраў меру, сэрца не вытрымала. Пайшоў наўздагон за сваім сябрам Александром Твардоўскім. Паколькі ягоная выбарчая акруга засталася не прадстаўленай у Верхоўным Савеце, наверсе вызначылі, што яе павінны прадставіць Быкаў. Трэба было збірацца на спатканне з выбарцамі. Дэпутатства ўвогуле не было для мяне навіной. Гады 2 я ўжо быў дэпутатам абласнога савету па турэцкай акрузе. Памятаю, тады спатыкаў мяне тамашні старшыня калгаса, які першым чынам пасадзіў кандыдата ў ніву і павёз у поле. Поле было цудоўнае, пасевы стаялі сцяной. Прыпыніўшы машыну, старшыня пытаўся: «Ты калі піў у жыце?» Я сказаў, што не. «Тады вып'ем». Ён дастаў з багажніку бутля шампанскага і спрактыкавана стралянуў коркам у жытні палетак. Мы выпілі па пары шклянак і паехалі далей. Далей быў пасеяны авёс, і старшыня спыніў машыну. «А ты піў калі ў аўсе?» «Не, не піў». «Дык вып'ем». І ён бахнуў коркам далёка ў авёс. Пасля па чарзе ў кукурузу, ячмень і буракі. Апошні стрэл з апошняй бутэлькі даручалася зрабіць мне у бурныя хвалі бацькі Нёмана, адкуль пара было ехаць на перавыбарчы сход у Турэц. Але тое было ўлетку, зімой у поле не выйдзеш. З Талачына прыслалі райкомаўскую «Волгу», у якой я і паехаў у паселішча, дзе ніколі раней не быў. Раённае начальство прыняло вельмі цёпла, пабедавал па нябожчыку Куляшову і павяло ў сцюдзёны клуб, дзе сабраліся выбарцы. Першым чынам распавялі маю біяграфію, абвясцілі, што пісьменнік Васіль Быкаў будзе не горшы дэпутат, чым памерлый Аркадзь Куляшоў. Далей належала даць наказы будучаму дэпутату. Доўга ніхто не хацеў браць слова, мабыць, рупілі іншыя справы. Нарэшце адзін спрацаваны механізатар выйшаў наперад і сказаў прыкладам так: «Якія ў нас за таварыша пісьменніка наказы? Каб гэта быў міністр будоўлі, дык мы б папрасілі яго наконт недабудаваных майстэрняў. Калі б міністр шасейных дарог, дык напомнілі б, што мост цераз рэчку хутка праваліцца. Міністр адукацыі, школа ўся праганяла, цераз сцены снег сыплецца, а то пісьменнік. Хай жыве, піша, меней хварэе». Каротенькі той выступ даў мне зразумець маю дэпутацкую ролю і мой пісьменніцкі кошт. Уночы прыводзяць з Талачына выправіліся аж 3 машыны. У прыдарожным беразнячку спыніліся, увічныя шафёры хутенька распавялілі цяпельца з сухіх дроўцаў, прыпасеных у багажніках. Гэпнулі на снег пару скрынак з бутэлькамі, і пайшла беседа, і зазвенелі чаркі, загучалі пранікнёныя тосты ў гонар партыі і ленінская ЦК на чале з Леонідам Ілічом. Між імі баялі анекдоты пра бабаў, а пасля і прапіялі рушнікі. Позна ўначы вярнуўся я ў Менск. Наконт вынікаў выбараў не было ніякага сумневу. Гэта было маё самае лепшае, хоць і нядоўгае дэпутацтва з найменшымі клопатамі. Дэпутацкія сесіі 2 разы на год адбываліся чынна і спакойна. Даклады гучалі строга фармальна, паводле рэгламенту, спрэчкі ніякіх эмоцыяў ні ў каго не выклікалі. Дэпутаты звычайна дрымалі ў залі, некаторыя чыталі газеты. Пісьменнікі Панчынка, Лужанін, Гілевіч падобна складалі вершы. Вёў паседжанне старшыня Верхоўнага Савету Іван Шамякін, які не мог падрымаць за сталом прэзідыуму, хаця бачна было, як тое яму дужа хацелася. Каманды ў зале ён падаваў з паперкі, якую яму прыносіла з-за кулісаў сакратарка Чаіна. Аднойчы, кіруючы галасаваннем, не адрываючыся ад паперкі, прачытаў запар: «Хто за, хто супраць, устрымаўшыся, няма аднагалосна». У зале засмяяліся, бо ніхто яшчэ не паспеў падняць рукі. Але затым дакладна гэтак жа паднялі. Звычайна я выседжваў толькі першую частку да перапынку. Надалей не хапала сілы, і як звенеў званок, выходзіў з будынку. Мяне па дарозе даганялі 2 іншых неслухі, мастак Савіцкі і скульптар Анікейчык. Тыя спяшаліся ў свае майстэрні і казалі, што ім гэтая балбатня на хрэн сабачы. То была праўда. Пройдзе трохі гадоў, і Анікейчык без пары памрэ, а Савіцкі рэзка зменіць свае адносіны да нязменнага па сутнасці рэжыму, зробіцца ягоным апалегетам.
таксама як і ягоны калега і дэпутат, тэатральны дзеяч Яроменка, які на піку перабудовы заявіў, што насуперак беларускім нацыяналістам быў, застаецца і памрэ камуністам. І праўда, застаўся ім да канца. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 22. Як заўсёды, новы намер спеў нібы між іншым у будзённасці і справах, якія мелі мала адносінаў да літаратуры. У падсвядомасці, аднак, ішла свая праца, пакуль невыразная, неакрэсленая, якая, аднак, абяцала калі-небудзь акрэсліцца, часам нечакана. Пад восень мы з Ірынай паехалі ў Піцунду на адпачынак. Туды звычайна ездзілі шмат якія пісьменнікі. У мяне абвастрылася астма, таму марскі клімат Ялты, куды я пару разоў ездзіў раней, стаўся няздатны. У Піцундзе ж, казалі, ёсць рэліктавы хвойны гай, дужа спрыяльны для лёгачнікаў. На пачатку той дом творчасці мяне расчараваў. Вялізны жылы корпус, гармідару вялізнай на сотні месцаў у сталоўцы, ну і людзі, сярод якіх добра, калі знойдзецца 2-3 знаёмых. Але на гэты раз трохі знайшлося і сярод іх нешматлікіх мілы Володя Краткевіч з жонкай Валяй. Цікава было даведацца, між іншым, што Валя пэўным чынам мая землячка. Яе бацька паходзіў з Вочкавіч, што былі цераз луг ад нашай вёскі, і дзявочае прозвішча яе Вацьковіч. Хаця яна нарадзілася не там і, канешне, мала што там ведала. У дамах творчасці, якіх было багата па саюзу, тою парой самы раз было знаёміцца, таварышаваць, выпіваць, працаваць наўрад ці, асабліва, калі збіралася кампанія. Тут асаблівай кампаніі не было, апроч хіба Спрынчана з сынам ды Алеся Савіцкая. Але яны болей працавалі, мы іх не надта турбавалі. Надвор'е ўвогуле было добрае, мора спакойнае. Аднойчы Володя сказаў, што трэба расстарацца гарэлкі, бо ён заўтра раніцай ідзе з рыбакамі ў мора. Гэта добра ісці ў мора, але дзе ўзяць гарэлкі, якой не было ў продажы? Заставалася брысці ў пасёлак да цётак абхазак. Адправіліся ўчатырох, мы з Володзям і жонкі. Володя туды ішоў не ўпершыню і ведаў шлях. Здалеку яшчэ на месцы самадзейнага базарчыку згледзеў вярблюдзіцы Нелю. Ну, калі тут Нелі, дык недзе і яе гаспадыня, цётка Марія. Ужо ў яе разжывёмся, парадваўся Володя. Так і атрымалася, без вялікіх праблемаў. Праўда, злосная вярблюдзіца пара разоў плюнула на жанчыну, якіх чамусь не любіла. Яе гаспадарыня Марія дастала з-пад палы 2 бутэлькі з мутнаватай вадкасцю. Узрадваныя мы скіравалі дадому, дзе некаторыя калегі на верандзе спрабавалі нас раскалоць, але Караткевіч трымаўся цвёрда і лёг спаць цвярозы. На світанні ён знік, сказаў Валі, што над вячоркам вернецца. Але не вярнуўся да начы, не было яго і назаўтра ўранку. Мы пачалі трывожыцца. Некаторыя супакойвалі. Маўляў, з 2 бутэлек нічога не здарыцца. Але да 2 можна было дадаць яшчэ колькі. Зрэшце, так яно і сталася. Володя вярнуўся на 3-й дзень, мокры, зменшаны, але вясёлы, і нават з некаторымі трафеямі, якімі ён адарыў жанчынаў, маленькімі марскімі канькамі. А рыба? Спыталіся мы. Рыба плавае па дну, не спымаеш ні адну, быў рыфмаваны адказ. Я дасюль не ўпэўнены, што Володя хадзіў у мора, а не яшчэ куды, але колькі дзён ён бы жыў тым паходам, красамоўна распавядаў пра буру, у якую трапіў каля мысу Карадагу, калі іхні баркас ледзьве не выкінула на скалы. Але рулявы, канешне, што быў Караткевіч, спрытна пераклаў руль і тым уратаваў утлую пасудзіну. Жанчыны войкалі ад спалоху, а раптам бы патануў. Такога не магло здарыцца, адказваў Володя, бо я аўтар няскончанага твору, над якім апекваюцца богі. Я слухаў яго красамоўны аповед і прапамінаў другі выпадак у Менску, калі аднойчы спаткаў Караткевіча з перавязанай і падвешанай на перавязе рукой. «Разумееш, стары, — сказаў ён тады, — якая са мной здарылася гісторыя.
Учора іду па гэтай вуліцы і бачу, два боўдзелы б'юць дзяўчыну, прыгожую дзяўчыну. Ну як мне было з маім шляхотным выхаваннем такое стрываць? Я кінуўся ў бойку і раскідаў ёй бышчанюкоў. Праўда, і мне перапала, зламалі руку, але чорт з ёй зрасцецца. Затое ўратаваў дзяўчыну, прыгожую дзяўчыну. Тады я падзівіўся і верыў і не. А пасля ўжо выпадкам дазнаўся, што учора п'янаваты Караткевіч упаў з лесвіцы ў пад'ездзе і зламаў руку. Той да іншы выпадак, калі б ён здарыўся з кім іншым, мог бы абурыць. Караткевіч жа не абураў. Мабыць, уся справа ў тым, як тое падаць і каму выпадак належыць. Караткевічу ўсё належала дужа ранічна. Можна было толькі смяяцца. Пасля тая рыбалкі Володя колькі дзён не паказваўся ў сталовай. Валя казала, што піша. І сапраўды пісаў, спяшаўся скончыць свой прыгодніцкі раман «Чорны замак Альшанскі», прысвечаны жонцы. А як паявіўся, зноў узнікла пытанне, дзе ўзяць чачы. Той самадзейны базарчык у пасёлку міліцыя прыкрыла. На утаптанай пляцоўцы пры апусцелых лаўках тупала адна злая вярблюдзіца Нэля. Трэба было выпраўляцца куды яшчэ. Мы зрабілі такую вандроўку ў суседнюю, хаця і не блізкую вёску. Па дарозе Володя быў цвярозы і змрочны, гаварыў пра апрыклая літаратуру. Распавядаў, як нядаўна яшчэ ў выдавецтве «Мастацкая літаратура» рыхтавалі да друку ягоны раман «Каласы пад сярпом тваім». Як сябры-субутэльнікі не хацелі ці не маглі памагчы. І ён адзін на адзін змагаўся з колішнім знакамітым выдавецкім босам Матузавым. І ўсё ж ён перамог, раман выйшаў. А дзе цяпер Матузаў? Прапаў, згінуў, памёр, і ніхто яго не прыпомніць. А раман застанецца ў літаратуры, як застаўся ў гісторыі ягоны герой вялікі Каліноўскі. Бо раман ад Бога, а рэдактар параджэння д'ябла. Караткевіч шмат у чым суцяшаў мяне ў маіх давніх і цяперашніх клопатах і казаў, што наша літаратура будзе жыць у народзе, пакуль будзе жыць народ. Але народ можа і не жыць, калі таго не захоча, бы спахапіўшыся, дадаваў ён. Я не пярэчыў. У маёй падкорцы ўжо колькі часу фармаваўся сюжэт новага твору. Праз колькі дзён, седзячы ў зацішнай лоджыі нашага корпусу, напісаў першую фразу «Карова скубала траву». Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 23. Мабыць, праўда, што ўжо на генетычным узроўні жанчына мацнейшая за мужчыну і далей у працэсе нялёгкага існавання найменш паддаецца ўздзеянню асяроддзя, захоўвае сваю самасць. Асабліва тое праяўляецца ў канфліктныя моманты, калі трэба абараніць сябе, сям'ю, дзяцей, а то і мужа. Мужчына не мае такой пэўнасці, бо дужа шмат магутных акалічнасцяў уплываюць на яго. Улады, партыі, войска, дзе з ім толькі і робяць, што ламаюць, становяць на калені. Мусіць, усё тое і сфармавала сучасны і не надта зайздросны архетып беларускага мужика ў жыцці і літаратуры, беднай, рахманай, баязлівай істоты. Таго, пра каго кажа прыслоўе, красці баіцца, працаваць лянуецца, прасіць саромеецца. Тое мы спрэс назіралі пасля вайны, калі адважныя цягам 4 год партызаны у мірны час страцілі ўсю сваю адвагу і даюць памыкаць сабой кожнаму, хто таго захоча, у тым ліку і з жаночага боку, які, аднак, жа мала ў вайну згубіў, а можа яшчэ і набыў розуму і рашучасці. Некаторыя пытаюцца, чаму ў вайну беларускія партызаны апынуліся гэткімі храбрымі, адкуль яны набраліся тая храбрасці ў абязбожанай калгаснай напаўгалоднай краіне. А ўсё адтуль жа, з 30-х гадоў, у выніку савецкай дрэсіроўкі голадам, вынішчэннем і страхам. Калі сялянству ўжо мала што засталося губляць, хіба жыццё як апошнюю уласнасць. Але і жыцця шмат каму было не шкада, такое яно стала нясцерпнае. У той сітуацыі і палягае псіхалагічна крыніца шмат якіх учынкаў, у тым ліку і тых, якія цяпер называюць подзвігамі.
Мы гаварылі пра тое, што нельга нікога заганяць у кут, ні сябра, ні ворага. Беларускае сялянства ў 30-е гады, пазбаўленае зямлі і волі, па сутнасці апынулася ў куце. Ад галоднай смерці яго ўратавалі гароды, 40 сотак дзедаўскай зямлі, якія кармілі. Пасля немцы загналі яго яшчэ глыбей. Што было рабіць сялянам? Што робіць сабака ці воўк, калі яго прышчемяць у загарадзі? Кідаецца на людзей. Беларусы кінуліся на немцаў. З адчаю во і вытокі партызанкі. Калі б немцы былі разумнейшыя, далі беларусам зямлю і вярнулі ўласнасць, дык і беларусы, мабыць, паводзілі б сябе інакш. Прынамсі, як літоўцы, латышы ці эстонцы, як украінцы нарэшце. Пахалі б зямлю, гадавалі дзяцей і плюнулі на бандыцкую партызанку. Тое, што побач нішчылі яўрэяў, іх не надта турбавала, абы саміх не чапалі. Але ж зачапілі і саміх, пачалі паліць, нішчыць. У тым немцам дужа памагла партызанка, дала падставу, і запылалі хаты. Тут Гітлер са Сталінам былі ў адным хаўрусе, хаўрусе вынішчэння. Тое, што не дабраў Сталін у 30-е гады, даканаў Гітлер на пачатку 40-х. Беларусь ляжала ў руінах, а затым пачалася эпапея аднаўлення. Нельга нікога заганяць у кут, сабе даражэй абыдзецца. А гераіня маёй новай аповесці Сцепаніда апынулася менавіта загнанай у кут. Сцепаніда, вясковая цётка, не хацела губляць жыццё і чаплялася за нейкія праявы волі. Ды спазнела чаплялася, у тым яе чалавечая трагедыя. Але калі было не спазнела, у Сцепаніды наогул не было свайго часу, яна, як і ўсё навакол, выпалі з хады часу, апынуліся на межы небыцця. Некалькі год ці тыдняў таго балянсавання і ўсё загінула, каб не адрадзіцца. Уладзімір Караткевіч быў нязгодны з маім фатальным паглядам, ён хацеў спадзявацца. Як мог, ён таксама чапляўся за жыццё, за надзею. Ды не ўчапіўся, бо таксама апынуўся чалавекам без часу, што зарана ці запозне нарадзіўся, не ў пару зрабіўся пісьменнікам, несучасным. Несучасны чалавек жыць доўга не можа, павінны памерці. Але тое будзе яшчэ не зараз. Яшчэ Володя хадзіў на мора, у пасёлак Пачачу. Я ж колькі тыдняў сядзеў у лоджыі і пісаў на лёгкім і хісткім дзюралевым століку. Володя казаў, што ён ненавідзіць такія столікі, хоць у пакоі, хоць у кавярні, што гэта вынаходства д'ябла. На ім нічога людскае стварыць немагчыма. Яму для ягоных твораў патрэбны быў стары, моцны дубовы стол, а таксама стос добрай паперы і свежая адпрасаваная сарочка. Тады паяўлялася натхненне, якое адно і гарантавала поспех. Аднойчы ён зноў прапаў на няпэўны час, а як паявіўся, мы яго не пазналі. Быў нібы не тутэйшы, з цьмяным позіркам, змучаным тварам. На змярканні пачаў скардзіцца, што ўнізе ў кустоўі сядзіць цмок, пільнуе за ім. Кажа, ідзі пакажу. Я ішоў, у іх звалі кутні нумар, і Володя паказваў уніз. Во-воп, выглядвае. Не, схаваўся. Ну, чакай, я цябе падпільную. Не пільнуй, Володя, казаў я з жалем, кладзіся спаць. Не, спаць я не буду, я буду пільнаваць яго. Валя плакала, тое было дужа кепска. Напрыканцы нашага тэрміну паехалі з экскурсіяй у Сухум, дзе Володя першым чынам пацягнуў усіх у малпоўнік. Тут ён быў жывы і вясёлы, поўны самага дзіцячага захаплення, калі азіраў усіх тых малых і вялікіх істотаў, што сядзелі, лазілі, скакалі з сука на сук. Здаецца, зусім не рэагуючы на цікаўных наведвальнікаў. Володя знайшоў дужа сімпатычную малпачку, якая, сустрэўшы ягоны позірк, смела скокнула да яго і працягнула далоньку з тонкімі чорнымі пальчыкамі. «Глядзіце, які цуд», – казаў Володя, – «яна ж лепшая за людзей, колькі дабрыні і адданасці». Ён клаў ёй у далоньку мандарин, і яна з радасным віскам узлетала высока на дрэва. А ў кавярні на праспекце пад пальмамі было толькі кіслае сцюдзёнае віно, ад якога Володя грэбліва борчыўся і піў.
Караткевіч і Валя з'ехалі з Піцунды раней за нас, скончыўся тэрмін пуцёўкі. Мы праводзілі іх да аўтобуса, выпіць на развітанне не было чаго. Надта ж былі ўзрадваныя, калі праз кароткі час атрымалі з Менску тэлеграфны перавод на добрую суму і невялічкую цяжкаватую пасылачку. Памятаю, ішлі з пошты і дужа цікавілі, што гэта прыслаў Володя, падобна цагліну ці што. Аж не цагліну, бутэльку малдаўскага каньяку, які ў Беларусі яшчэ можна было дастаць. Ну, боская душа, мілый Володя. Пасля ўжо ў Менску Валю паклалі ў бараўляны, і я вазіў да яе Володю на адведкі. Сам заставаўшы ў машыне, а ён ішоў у корпус. Вяртаўся адтуль вельмі і вельмі засмучаны, у поты і выціраў вочы. Ён кахаў жонку. А як памерла, здаецца, не плакаў. Памятаю, пасля паховін раіўся, як яму жыць. Хацеў знайсці кабету, каб без дзяцей, якіх яму звалі не даў Бог, і каб без вялікай радні. Мяне неяк уразілі тыя яго клопаты, бо яму самому жыць заставалася дужа няшмат. Незадоўга да смерці ён неяк дужа уважліва ставіўся да тых, каго паважаў, з кім сябраваў. Тады часта тэлефанаваў мне, і калі мяне не было дома, падоўга размаўляў з жонкай Ірынай. Здароўе яго пагаршалася, да ён не дужа прыслугоўваўся да здароўя. Вядома, хвораму не надта пісалася, і ён ішоў да сяброў. Бы ў прадчуванні хуткага канца рваўся на прыроду, з якой наканавана было канчаткова зліцца, і апошняя паездка на любімую Прыпяць і згубіла яго. Ягоную смерць аплаквала ўся Беларусь, якая доўга будзе шанаваць яго слаўнае імя. Такія, як Караткевіч, часта не нараджаюцца. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 24. Дапісваў знак бяды ў Менску на Танкавай усю восень і пачатак зімы. Не сказаць, каб яна давалася мне цяжка, матэрыял быў знаёмы, нейкую часткай перажыты самім, асабліва той, што мела адносіны да 30-х гадоў. Уражлівая дзіцячая памяць захавала шмат якія адзнакі побыту і драмаў таго незвычайнага часу. Што ж да вайны, дык тут таксама мог што-нішто сабе ўявіць, хоць сам на акупаванай тэрыторыі не жыў. Трэба сказаць, дзякаваць Богу, што таго не давялося, пазбег не толькі небяспекі, але і пэўнага знаку ў біяграфіі. Людзям з тым знакам доўга давалі аб ім не забыцца. Пісаў паслядоўна, апроч хіба устаўнога сюжэтнага кавалку, які стаўся нібы ядром у арэху, той уставіў пасля. Тое ядро было важнае для тэмы, бо якраз і несла ў сябе галоўны ідэйны знак, знак нацыянальнай бяды. Так бы мовіць, мала было калектывізацыі, дык яшчэ і акупацыя. І ўсё тое наканавана было перажыць рэліктавым хутаранцам Сцепанідзе з Петраком. Інстынктыўна Сцепаніда адчувала кірунак, з якога ўвесь час імкнецца на іх бяда, то быў мост. Дужа яна хацела яго панішчыць, каб канчаткова адасобіцца, ад'яднацца. Тое для беларускіх хутаранцаў было важней за ўсё. Да менавіта таго ніколі і нідзе не ўдавалася, незважаючы на ўвесь драматызм спробаў. Сцепанідзіна бомба была наканавана для іншага. Акуратна перадрукаваны экземпляр аповесці панёс у полымя, чарговым рэдактарам якога стаў тады Кастусь Кіреенка, чалавек з абмежаванымі здольнасцямі, але з пэўнымі амбіцыямі. У мяне з ім не было ніякіх стасункаў, і мець іх не надта хацелася, як зрэшты і з усёй рэдакцыі гэтага часопісу. Панёс рукапіс зранку, калі там нікога апроч хіба карэктару яшчэ не было, аддаў для перадачы галоўнаму. Праз трохі часу патэлефанаваў Кіреенка, паведаміў, што рукапіс атрымаў будзе чытаць Пташнікаў. Пташнікаў пры выпадковай сустрэчы пахваліў рукапіс, чысты, без памарак, не тое, што іншае. На тым усё і скончылася. Я быў удзячны абодвум, бо тое было выдатным варыянтам стасункаў паміж двумя антыподамі, аўтарам і выдаўцом. Лепшага і чакаць было нельга.
Неўзабаве знак быў надрукаваны. Горш сталася ў Маскве ў часопіс «Дружба народаў», куды я праз пэўны час аддаў уласнаручна зроблены пераклад. На рэдагаванне тэрмінова паклікалі аўтара. Рэдактар Сергей Барузін выказаў агульныя прэтэнзіі, але дэталяваць не стаў. Дужа спяшаўся на нейкую нараду, вядома ж, у ЦК. Сказаў, што астатняе давядзе намеснік Леонід Тэракапян. Тэракапян даводзіў не надта катэгарычна, затое падрабязна і доказна. Канешне, былі перагібы, парушэнні, але калектывізацыя была патрэбная, бо раздробленая прыватна-уласніцкая сельская гаспадарка няздольная была і гэтак далей. Што-нішто давялося закрэсліць, апусціць ці змяніць на банальнасці. Але я ўжо ведаў, што калі на першым этапе рэдагавання ў чым-небудзь саступіш, тут усяго 3, тут 4 месцы, дык у наступным тых месцаў будзе ўжо 5, 8, затым і 10, 15. Калі ў галаўліце. Увогуле так яно у мяне і атрымалася. Каб канчаткова ўсё падчысціць, з рэдакцыі ў Менск быў камандзіраваны вопытны літаратурны праўшчык, з якім мы чысцілі аповесць у 4 рукі. Мелася на ўвазе праўка стылю, хаця да стылю справы было меней за ўсё. Чапляла палітыка. Прытым палітыка мінулага дня, нават мінулых дзесяцігоддзяў, якая ўпарта не хацела зыходзіць з жыцця. А што, калі твор назваць раманам, прыйшла мне ў галаву недарэчная думка, на якую мой праўшчык адказаў проста: тады з ім прыйдзецца вазіцца ўдвая болей, бо іншы жанр. Такое было афіцыйна навуковае вызначэнне жанру, і я падумаў, хай яна ўжо застаецца ў жанры аповесці. А ў выдавецтве «Маладая гвардыя», дзе меліся выдаць асобнаю кніжкай, атрымалася і яшчэ горш. Ужо добра вычышчаную за папярэднія публікацыі аповесць раптам завярнуў галаўліт. Мяркуючы па ўсім, сакрэт таго палягаў у тым, што галаўлітам стаў курыраваць мой стары вораг Уладзімір Сеўрук, які з кожным годам усё набываў вагу ў апараце ЦК. Відаць, з ягонай падачы аповесць трапіла на стол да второго лица в государстве, якім тады стаў сакратар ЦК і член палітбюро Ягор Легачоў. Як вядома, новая метла заўжды меце чыста, у дадзеным выпадку разам з сельскай гаспадаркай падметала яшчэ і літаратуру. У выдавецтве ўсчаўся скандал. Загадчыцу аддзелу Зою Яхантаву накіравалі ў Менск уламваць аўтара. Добрая эта жанчына прыехала да мяне і распавяла пра сваю праблему. Увогуле трэба было няшмат. Снять здесь, здесь и здесь, а также, если можно, отсюда до сюда и так далее. Я шчыра хацеў дапамагчы увогуле слаўнай жанчыне, якой да таго ж хутка на пенсію, бо ведама, што кожны рэдактар той жа сапёр. Аднойчы памыліўся і ўсё прапала. Я крэсліў, выкідваў, але лёгіка твору пратэставала, даводзілася аднаўляць, мы спрачаліся. Урэшце рэшт вытрацілі надта канфліктную сцэну раскулачвання, яшчэ нешта. Цэнзары, канешне, выдатна адчувалі, дзе быў знак бяды, і дужа ўмкнуліся, каб таго не сцяміў чытач. Каб усё схаваць у строга засакрэчаных фондах, выкрэсліўшы з літаратуры. Але не ў іх моцы было перакрэсліць жыццё, бо, як казалі антычныя грэкі, нават богі не могуць перайначыць былое. Былое вышэй за жыццё, яно ўжо не падуладна нікому. Бальшавікі, аднак, дужа мкнуліся падначаліць сабе мінулае. Тое самае ў яшчэ болей драматычнай форме праявілася, як Міхась Пташук зняў паводле аповесці аднайменны фільм. Спярша быццам усё ішло добра, амаль прымальна, наколькі тады мог быць прымальны савецкі фільм. Пташук неяк умудрыўся здаць яго без вялікіх стратаў, карціну адправілі ў Кіев на кінафабрыку рабіць копіі для пракату. Здымачная група была распушчаная, фінансаванне спыненае. І тады Пташука тэрмінова выклікае загадчык аддзела культуры ЦК КПБ Іван Іванович Антанович, а разам і аўтар аповесці. Антанович даволі нервова пачынае даводзіць, што фільм трэба тэрмінова перарабляць. Пташук упарціцца, няма як і няма каму. Антанович амаль у роспачы. Вы разумееце, то указание второго лица в государстве. А я не магу і не буду, кажа Пташук. Тады вам не працаваць на кінастудыі. Ну што ж, маю правы, пайду баранку круціць.
Доўга Антановіч уламваў Пташука, апеляваў да аўтара, але трэба аддаць належнае, гэты рэжысёр стаяў бы скала. Тем часом у Москве наспели новые подеи. Второе лицо в государстве перестало им быть. Антонович съехал из Беларуси на подвышение, стало не до картины Пташука и Быкова. На горизонте замаячила великая для КПСС погроза у особах Горбачова и Ельцина. Певно, что з'явлення на краєвіді одного, а затым і другого, так само, як і разумного Александра Яковлева, пачало змякчаць культурны клімат у краіне. Змяніліся і адносіны да нядаўніх дысідэнтаў. Я не быў дысідэнтам у дакладным значэнні гэтага слова, але таксама адчуў, што нешта мяняецца. Найперш, Саюз пісьменнікаў Беларусі вылучыў знак бяды на Ленінскую прэмію. Таму найбольш пасадзейнічала прыватная ініцыятыва Ніла Гілевіча, які недавно стаў першым сакратаром Саюзу пасля шматгадовага сакратарства Івана Шемякіна. Раней такога кшталту вылучэння было немагчыма, бо Іван Петрович, набыўшы тудзень ардэноў за літаратуру, не мог яшчэ дамагчыся сабе Ленінскай прэміі. Такім чынам Быкова вылучылі як бы у абыход законнай чаргі. Москва не аспрэчвала, мабыць, меркавала, хай дзеля прыліку ў немалым спісе намінантаў пабудзе і адзін беларус. Да раптам на тайным галасаванні ў камітэце па прэміях бальшыню галасоў якраз набраў ён. Як пасля распавялі, той вынік схіліў на мой бок выдатны і паважаны расійскі кампазітар Свірідаў, які сказаў прыкладна гэтак: «Я люблю расійскую культуру і расійскую літаратуру, але яшчэ больш ісціну. А ў дадзеным выпадку ісціна ў тым, што аповесць «Знак бяды» ёсць лепшая сярод іншых». Тое ўсё і вырашыла. Лаўрэатам стаў Быкаў. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 25. Патэлефанавалі з Саюза пісьменнікаў. Сакратарка паведаміла, што прыйшлі нейкія немцы, пытаюцца каго з кіраўніцтва. Але кіраўнікоў нікога няма, дык яны просяць, каб спаткацца з Быкавым. Ну што мне было рабіць? Кінуў свае справы, паклаў у кейс бутэльку каньяку і паехаў на вуліцу Фрунзе. Немцаў аказалася немалая група, чалавек 12. Усе чакалі ўнізе, я завёў іх у канферэнц-залю. Адзін, што больш-менш выразна гаварыў па-расейску, патлумачыў, што гэта група нямецкіх святароў евангелічнай царквы, што яны прэзентуюць акцыю іскуплення, якая апекваецца ахвярамі нацызму ва ўсім свеце, у тым ліку і ў Беларусі. Што яны ў Нямецчыне чыталі кнігі Быкава і паважаюць яго як пісьменніка-пацыфіста, прыхільніка дружбы паміж нямецкім і беларускім народамі. Я сказаў, што ўвогуле яны не памыляюцца, я сапраўды вораг варожасці, значыць прыхільнік міру і дружбы з усімі народамі, у тым ліку і з нямецкім. З гэтай нагоды запрашаю выпіць за беларускім сталом па чарчыне грузінскага каньяку. Так адбылося маё знаёмства з нямецкай пацыфісцкай арганізацыяй, якое шчасліва доўжыцца і па сённяшні дзень. Тады ў групе былі розныя людзі, святары і студэнты, 2-3 ветэраны мінулай вайны, адзін меў пратэз замест правай рукі. Ён распавёў, як у 43-м годзе ляжаў у шпіталі ў Менску, дзе яму ампутавалі руку. Другі меў царкоўны прыход у Кройцбергу, раёне заходняя Берліна. Немцы мяне зацікавілі, я адчуў, што гэта зусім не тыя вядомыя з вайны фашысты. Так яно і атрымалася. Праз колькі часу ў Дом дружбы і культурных сувязяў, які ўзначальваў Ваніцкі, прыехала маладая інтэлігентная дама Хельга Сібаі, якая дамаўлялася пра канкрэтнае супрацоўніцтва акцыі з Беларуссю.
было палагоджана наконт догляду помнікаў ахвяраў фашызму, хатынь, удзелу нямецкіх валанцёраў у лекаванні нашых псіхічных хворых, навінкі, доглядзе малых у занядбаных дзіцячых садках. На прадвесні прыехала вялікая група маладых хлопцаў і дзяўчат, якія адправіліся прыбіраць хатынь. На гэты раз іх прывёз Хойбнер. Пасля працы ў гатэлі была наладжана гутарка. Мяне папрасілі распавесці пра Беларусь, пра вайну і трохі пра літаратуру. Тое было яшчэ да перабудовы, калі савецкія людзі і асабліва чынавенства глядзелі на немцаў як на недаўніх фашыстаў. Некаторыя з навукоўцаў Акадэміі навук у той час, калі прыязджалі чужынцы, запіраліся ў туалеце, каб не спатыкацца. Хіба адзін дом дружбы і ягоны старшыня Арсен Ваніцкі смела ішлі на кантакт і нават дамагаліся яго пашырэння. Аднойчы зімой немцы прыслалі мне запрошаны ў заходні Берлін на імпрэзу, звязаную з угодкамі захопу ўлады Гітлерам. Тое, што гэта будзе антыфашыстоўскае мерапрыемства, у мяне не было сумневу. Я ўжо ведаў пра адносіны акцыі да нядаўняга мінулага Нямецчыны. Але ўсё ж я не мог ведаць усяго, а найперш меру папулярнасці антыфашыстоўскіх ідэяў сярод жыхароў заходняга Берліну. Імпрэза ладзілася ў вялізнай аграмаднай зале тэхнічнага універсітэту, пачатак быў прызначаны на 18 гадзінаў. Мы з гаспадарамі прыехалі за паўгадзіны, і заля была ўжо поўная, людзі сядзелі і стаялі ўздоўж сцен і ў праходах. Кіраўніком, медыятарам усяго стаў мой сябар Крыштоф Хойбнер, і я ўпершыню падзівіўся з яго арганізатарскіх і шоуменскіх здольнасцяў. Цягам 6 гадзінаў ён няспынна кіраваў хадой складанага інтэрнацыянальнага фэсту, які ўключаў у сябе шматлікія выступы ветэранаў антыфашыстаў, гасцей з усіх краінаў Еўропы, што чаргавалася з песнямі і музыкай розных вакальна-інструментальных групаў, у тым ліку і цудоўныя групы і хору з Ізраілю. Мне таксама давялося там выступіць, распавесці, як адгукнуўся фашыстоўскі пераварот у Беларусі, пра нашыя ахвяры і, вядома, герояў партызанаў. Заля апладыравала стоячы. Пасля аж да разбурэння берлінскай сцяны я шмат разоў наведваў заходні Берлін. Кожная паездка мела свае праблемы, найперш транспартныя. Заходні Берлін ці не ўвесь час быў у жорсткай блакадзе. Аэрапорт Шонефельд, як вядома, знаходзіцца з усходняга боку. Цягнік у заходні Берлін не даходзіў. Як было да яго дапяцца? Даводзілася звяртацца ў савецкую амбасаду, прасіць помагчы. Хоць амбасадаўцы зусім не былі зацікаўленыя ў маіх паездках. Тады з чемаданамі ішоў пехатой. Правілы пераходу сцяны мяжы ўвесь час мяняліся ў бок ускладнення, часам завярталі назад. Аднойчы, праўда, ужо ў перабудовачны час мяне з Анатоліем Кудраўцом амаль нелегальна перавезла жонка Хойбнера, храбрая францужанка Мішэль. Вярнуцца ж пасля 3-5 дзён гасцявання ў заходнім Берліне было яшчэ цяжэй. Ніякі транспарт ва ўсходні не хадзіў. Звычайна ў заходнім Берліне мы з Кудраўцом пасяляліся ў Багоце, недарагім і нешыкоўным гатэліку, які мясціўся амаль на Курфюрстендам, што вяла да Кудаму з яго выдатным помнікам мінулай вайне Гегдактнікскірхе. Гатэлік той з цягам часу мне вельмі спадабаўся і месцам, і абслугай. Пасяліўшыся пару разоў запар, ты ўжо рабіўся там як бы сябрам ці добра знаёмым. Цябе пазнавалі ў рэцэпцыі і пры сустрэчы радасна усміхаліся. Мне тады, дарэчы, успомнілася колішняе сведчанне Хемінгуэя, які пісаў, што варта пры ад'ездзе даць іспанцу партія трохі даляраў, як у наступны раз, хоць праз год ці праз 3, калі ты вернешся, цябе пазнаюць і прымуць як лепшага сябра. Тады мы не давалі ніводнага даляра, самі іх не мелі, але сапраўды нас пазнавалі і не іспанцы, а немцы, што таксама нешта ды значыла. У дзень прыезду ці на другі дзень пачыналіся нейкія сустрэчы ў бюро акцыі каля вакзала, дзе-небудзь з моладдзю, у якім клубе, са студэнтамі ў свабодным нямецкім універсітэце, або з актывістамі акцыі ў Кройцбергу ці іншым з рабочых раёнаў Берліну. Часам, асабліва на пачатку майго супрацоўніцтва,
Удзельнічаў у працы цэнтральных органаў евангелічнай царквы на Ванзея, цудоўным зялёным прыгарадзе заходняга Берліну. Аднойчы выступаў на пратэстанцкай імшы ў царкве разам з вельмі шаноўным епіскапам Шарфам, ужо нябожчыкам, які любаваўся беларускімі танцамі ў зялёным тэатры. Усе немцы, з якімі я меў кантакты, вельмі спаважна адносіліся да беларускага народу і спачувалі яму ў бядзе, спасцігнутай цераз нямецкі фашызм. Пра бяду ад бальшавізму, аб якой я распавядаў, выказвацца устрымліваліся, але я адчуваў, што і тут яны на нашым баку. Звычайна з Хойбнерам мы карысталіся складанай трасянкай з трох моваў: расейскай, нямецкай і польскай. Апошнюю Хойбнер ведаў няблага. У іншых выпадках перакладчыцай служыла Ірма, студэнтка паходзеннем з Рыгі. Гэта была разумная маладая асоба, якая няблага арыентавалася ў нямецкай, ды і савецкай гісторыях і ў палітыцы, і шмат пра што распавяла мне. Шкада, пасля яна выйшла замуж, нарадзіла дзіця і перастала супрацоўнічаць з акцыяй. Намі з таго часу стала апеквацца наша зямлячка з Менску, Лена Прэнц, якая вучылася ў Берліне. Там я дазнаўся ў часе гэтых паездак пра некаторыя дзівосныя рэчы, недаступныя на радзіме. Неяк мне паказалі кнігу супрацоўніка Гітлера доктара Раўшнінга, які запісваў для гісторыі важныя выказванні фюрэра. І сярод іх такі пасаж. Цытата. «Паміж намі і бальшавікамі болей падабенства, чым розніцы. Я аддаў распараджэнне, казаў Гітлер, каб былых камуністаў бесперашкодна прымалі ў нашу партыю». Або іншыя сведчанні ўжо доктара Лямперса. Цытата. «Нацыянал-сацыялізм – гэта тое, чым мог бы стаць марксізм, калі б вызваліўся ад свае бязглуздай сувязі з дэмакратычным уладкаваннем. Рэвалюцыйнае вучэнне – во сакрэт новай стратэгіі. Я вучыўся ў бальшавікоў. Я не баюся гаварыць пра тое», – казаў фюрэр. Несумненна, і Сталін вучыўся фашыстаў. Пэўны час яны дзейнічалі суладна і згодна, аж пакуль не схапіліся ў барацьбе. Як піша іншы сведка, Сталін, дазнаўшыся пра самагубства Гітлера, раздумна мою, стоячы ля крамлёўскага вакна, дагаўляўся падлюга, а колькі слаўных спраў мы маглі б зрабіць разам. Канец цытаты. Ды не зрабілі. Не ўсё ў свеце было падзелена паміж чырвонымі і карычневымі, заставаўся свабодны свет, які і сцёр з мапы карычневую палавіну. Чырвоная пакуль што заставалася. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 26. Пасяліўшыся ў Менску на Танкавай, не адразу пазнаёміўся з суседзямі. Мінуўся нейкі час, пакуль дазнаўся, хто жыве побач на адной пляцоўцы. Вышэй на паверхах былі мастакоўскія майстэрні, але хто там гаспадарыў, я не ведаў. Мае старыя знаёмцы-мастакі жылі ў іншых месцах, пераважна ў новым доме па вуліцы Сурганова. Таму трохі падзівіўся, як аднойчы пачуў у тэлефоне запрашэнне зайсці ў пэўны нумар на 12-м паверсе. Там была майстэрня мастака-графіка Яўгена Куліка, якога я часам сустракаў на падворку. Вечна самотны, хваравіта згорблены, ён нетаропка ішоў з крамы ці ў краму, ветліва вітаўся і ўсё. Размовы між намі не ўзнікала. А тут ён гасцінна запрасіў сесці за стол, сказаў, што ёсць справа. Апроч яго ў майстэрні быў Мікола Купава, яшчэ хтось незнаёмы. Яны мне паведамілі, што мастакі падрыхтавалі ліст у Маскву з нагоды бядотнага стану беларускай мовы і цяпер збіраюць подпісы. Я бегла прачытаў той ліст, мабыць, ён быў звычайны. Такіх лістоў цягам стагоддзя было напісана нямала, да ўсё без аніякага знаку. Бо справа зусім не ў тым, што мова беларусаў сама па сабе гіне. Тое, што яна гіне, партыйнае кіраўніцтва ведала не горш за беларускіх інтэлігентаў, можа нават лепш, бо валодала поўным наборам фактаў і лічбаў. Але як да таго адносілася? Калі інтэлігенты плакалі, дык партыйцы радаваліся, бо гэта было якраз тое, чаго ад іх вымагала іх вера, да чаго камуністы імкнуліся.
а менавіта да аканчальнай перамогі камунізму у паасобна ўзятай краіне з адзінай мовай, адзінай верай і адзіным кіраўніцтвам на чале ленінскага ЦК. Важна было хіба захаваць у сакрэце моўны лінгвіцыд, не парушыць стану псіхалагічнай камфортнасці высокага кіраўніцтва ў гэтым пытанні. А тут нейкая жменька мастакоў і пісьменнікаў сунуцца са сваім лістом. Ці ведалі гэта тыя, што пісалі лісты жальбы ў высокія партыйныя органы? Мабыць, жа ведалі, бо не першы раз рабілі тое. Але ўсё роўна рабілі, бо нічога іншага рабіць не заставалася, а рабіць было трэба. Хоць бы дзеля чысціні ўласнага сумлення, на які-небудзь поспех таго мог спадзявацца хіба скончаны дурань. Я падпісаў ліст, які праз дзень-другі, папоўнены подпісамі, мастакі адправілі ў Маскву Гарбачову. Асабіста я прычыніўся да моўнай справы не ўпершыню. Год таму надрукаваў у «Ізвесціях» артыкул менавіта ў абарону мовай. Нядаўна з тым жа выступіў па маскоўскаму тэлебачанню ў простым эфіры. Тады маім калегам у студыі НТВ быў выдатны украінскі пісьменнік Уладзімір Яварыўскі, і мы ўдвох звярталіся да расійскай інтэлігенцыі дапамагчы нам абараніць нацыянальныя святыні. Водгуку, на жаль, ніякага не мелі. Зянон Пазняк надрукаваў у эстонскім часопісе выдатны артыкул, прысвечаны лінгвіцыду нашай мовы. Нямала выступалі ў абарону мовы Ніл Гілевіч, Рыгор Барадулін, Анатоль Вярцінскі ды іншыя пісьменнікі. Цяпер мы упершыню звярталіся непасрэдна да генеральнага сакратара ЦК КПСС. Ні на што не спадзяючыся, чакалі, аднак, адказу. Некаторыя пачалі жартаваць. Ну, цяпер мову законіць, прымусіць кіраўніцтва загаварыць па-беларуску. Іншыя толькі крыва усміхаліся. Выказвалася такая думка, што Машэраў, калі б не загінуў, вярнуў бы мову ў Канстытуцыю БССР. Але іншыя казалі, што не вярнуў бы, бо сам яе не ведаў. І сам яе адтуль вывеў. Ды і наогул невядома, ці ведаў ён хоць бы слова па-беларуску. Якраз на той час у Менск прыехала на гасцяванне група касманаўтаў і разам стары Панамаренка. Для сустрэчы з імі на вайсковы завулак былі запрошаны некаторыя дзеячы культуры. Патэлефанавалі і мне. Я трохі здзівіўся, навошта? Я ніколі не захапляўся космосам, мала каго з касманаўтаў ведаў, але змушаны быў пайсці. Там ужо былі Клімук, Кавалёнак, Церашкова з дачкой, яшчэ нехта. Гасцей, як і належыць, пасадзілі за ганаровыя месцы са сталом і пачалі тосты і размовы. Праз нейкі час чынны парадак парушыўся, сфармаваліся групы па інтарэсах. На адным канцы стала ў акружэнні захопленых дамаў прыгожаны касманаўты вымаўлялі добра пасоленыя анекдоты, а на другім штось ціхім голасам распавядаў Пантелеймон Кандратавіч Панамаренка. Я прыслухаўся. Падобна, то была старая байка пра тое, як Панамаренка ардары на арышт беларускіх пісьменнікаў замяніў у Сталіна на арданы для іх. Тое далося яму вельмі складана, як ён апавядаў. Сам змушаны быў ратавацца праз Луцак і Бабруйск, таемна збірацца да Масквы і там дамагчыся прыёму ў Сталіна. Сталін уратаваў ад Берыя гонар беларускай літаратуры, Купалу, Коласу, Броўку з Глебкам. Той расповед старога боса меў поспех, прапанавалі тост за здароўе дарагога Пантелеймона Кандратавіча. Пасля пра яго гераічны ўчынак напісалі газеты, не раз распавядаў Барыс Саченка, які неўзабаве надрукуе артыкул, як незавязаныя шнуркі, а зусім не кадебісты згубілі жыццё Янкі Купалы. Панамаренка пры жыцці рабіўся высакародным героем беларускай гісторыі. Аднак неўзабаве сталася працверазенне. Гераічная аўра Панамаренкі прычмела. Вучоны Крот адкапаў у бяздонным партархіве засакрэчаныя раней лісты Панамаренкі да Сталіна, дзе беларускі гаўляйтар слёзна прасіў дазволу як найхутчэй арыштаваць ворагаў народу, нацыяналістаў Янку Купала, Якуба Коласа і яшчэ некаторых шкоднікаў, вредяшчых успешнаму страіцтву сацыялізму ў БССР. Чаму Сталін не ўважыў ягоную просьбу, засталося невядома, але наўрад ці ў тым ёсць якая заслуга Панамаренкі.
Як вядома, паперка ў сучаснай папяровай цывілізацыі вялікая сіла. Рукапісы не гараць, але не ўсе гараць і даносы, што ўвогуле памагае ісціны, да якой імкнецца літаратура. Прынамсі, павінна імкнуцца. Між тым, адказу падпісантам з ЦК КПСС доўга не было, хаця ніхто яго дужа не чакаў. І раптам навіна, прыехала камісія разбірацца з праблемай мовы ў Беларусі. Пачалі выклікаць, як і належала, сакрэтна па адным у асобны кабінет будынку ЦК. Мяне паклікалі ці адным з першых. У кабінеце сядзела два надзьмутых чыноўнікі з Масквы, тут жа прыкнуўся Іван Антанович. Гутарка скіроўвала такім чынам, што падпісанты не разабраліся. Прыватныя факцікі выдалі за тыповыя і ў выніку напісалі няпраўду, што кладзе пляму на партыйную палітыку Беларусі. Мова беларусаў нармалёва функцыянуе, паспяхова развіваецца, агульныя тыражы беларускамоўных газет у параўнанні з мінулай пяцігодкай узраслі на столькі-то процентаў. 80% усіх школаў у Беларусі беларускамоўныя. Ды няма ніводнай беларускай школы, не ўстрымаўся я. Чыноўнік адразу змоўк. Ён не прывык, каб яму пярэчылі ці нават яго перапынялі. Памаўчаўшы, сказаў, што заўтра яны паедуць па абласцях і на месцы пазнаёмяцца з моўнай абстаноўкай. Праз колькі дзён паклікалі зноў. Другі раз Антоновіча ўжо не было. У кабінеце сядзелі толькі масквічы. Яны бадзёра паведамілі, што ездзілі на Гарадзеншчыну, асабіста зайшлі ў выпадковую на іхнім шляху школу, і тая школа аказалася цалкам беларускай. «Якая гэта школа?» – запытаўся я. «Напэўна, у Гудзевічах». Чыноўнік збянтэжана уставіўся мяне. «А вы адкуль ведаеце? Хто вам сказаў? Каму ж невядома, дзе ў нас беларуская школа на паказ? У Гудзевічах. Там і настаўнік такі, беларускі энтузіяст Белакос». Тыя два зазірнулі ў паперку. «Так, Белакос, ага». Здаецца, я ім штось сапсаваў, ці, можа, мне так здалося. Наўрад ці іхні спектакль можна было чымсь сапсаваць. Як і трэба было чакаць, карысці з нашага ліста было няшмат. Нічога ў моўнай праблеме не змянілася. Змаганне за яе даўно набыло хранічны характар, то разгаралася, то затухала без якіх-небудзь вынікаў. Але на той раз нікога не пасадзілі, не звольнілі з працы, і то вынік. Усё ж, здаецца, набліжаліся іншыя часы, якія неслі надзею. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 27. Улетку пасля купалля з'явілася нагода паехаць у Італію. З'ездзіць у Італію я заўжды быў рады. Памятаю яе з даўняй паездкі ў Рым. Яна запомнілася мне як жаданае сонечнае свята. На гэты раз запрашала мэрія гораду Тэрні, сталіцы правінцыі Умбрыі. Ехала нас трое, апрача мяне яшчэ Дайнека з таварыства дружбы і вядомы Іван Іванович Антанович з ЦК. У напаленым летняй гарачынёй аэрапорце імя Мікеланджела нас чакаў жвавы і гаваркі італьянец з імем Джорджо, які на новенькай Альфа-Ромео памчаў усіх у Тэрні. Летняя Італія нават праз шкло аўтамабіля выглядала цудоўнай, казачнай краінай. Мы мчаліся па новай аўтастрадзе з хуткасцю 120 км у гадзіну. Побач мільгала кустоўе прысадаў з белымі і жоўтымі кветкамі. Здаля велічна праплывалі хвойныя парасоны пінеў. На схілах абпаленых спёкай гораў грувасціліся каменныя будыніны старажытных гарадкоў з касцёламі пасярэдзіне, замкі, абстаўленыя кіпарысамі вілы. Тэрні, як горад з сучаснай індустрыяй, быў меней прывабны. Затое вадапад на ягонай ускраіне, знакаміты каскадо, незвычайна жывляў увесь навакольны ландшафт. З гораду Джорджио павёз нас у свой курортны гарадок Педылюка, дзе жыў з сям'ёй. Крывая дарога доўга вілася паміж белых скалаў і прывяла да невялікага утульнага пасёлачку, што прытнуўся да крутаватага схілу на беразе горнага возера. Над пасёлкам грувасціліся руіны старажытнага замку, а па той бок высілася белая скульптура Мадонны на зялёным пагорку сопцы.
Усё тое маляўнічае адбівалася ў ціхай азёрнай вадзе. Мы паселіліся ў прыдарожным матэлю, і Джорджио Бергаміні, такое было прозвішча гэтага чалавека, пачаў нас вазіць на ўласным старенькім дызелі, які ў яго ўвесь час псаваўся. То падцячэ вада з радыятару, то выбухне шына. Мы з'ездзілі ў Тэрні, за Тэрні на сядзібу ягонага прыяцеля мастака. Сядзіба тая, званая студыяй, была збудавана з старога млыну, пасярод памяшканняў, па каменнай падлозе цёк чысты і сцюдзёны ручэй. Стары бацька мастака частаваў нас віном і распавядаў, як працуе сын. Паводле прафесіі ён металург, а мастацтва ягонае хобі. З'ездзілі таксама ў горную вёсачку Паліна, з якой адкрываўся цудоўны пагляд на шырокую завалочаную шызай дымкай даліну. Тая вёска ў сусветную вайну была партызанскай базай, і яе насельнікі мелі пляны завязаць сяброўства з беларускімі партызанамі. У Тэрні давялося прысутнічаць на адкрыцці беларускай мастацкай выставы. То было ўвогуле сорамнае відовішча. Тузін старадаўніх 40-х, 50-х гадоў карцінаў на тэмы ўздыму льна трасты ці заключэння дамовы аб соцпаборніцтве, партрэтаў перадавікоў і творчасці, развешаных у невялічкай зальцы, рабілі гнятлівае ўражанне на рэдкіх наведвальнікаў. Сапраўды, паказваць тое ў краіне высокага класічнага мастацтва было для арганізатараў выставы вялікай саманадзейнасцю. Мабыць, і яны разумелі тое. Пасля яе закрыцця ўсе экспанаты былі безгаспадарча пакінуты, ніхто імі не апекваўся. Назад на радзіму іх прывёз усё той жа Джорджио паводле ўласнай ініцыятывы і за свой кошт. Святочнай нядзелі паехалі ў Флорэнцыю, то была, мабыць, самая незабыўная мая паездка. Я бачыў сапраўдную статую Давіда на плошчы перад саборам, у якім калісьці спатыкаліся героі несмяротнага Данте, а ў знакамітай галерэі Уфіцці цяжка было стрымаць слёзы перад палотнамі Сандро Батычэлі, якія я памятаў з рэпрадукцыі пары сумнага майго юнацтва. У невялічкай утульнай траторыі выпілі па пары бакалу к'янці, якое тады полюбілася мне на ўсё жыццё. Джорджио паслугоўваўся намі і за шафёра, і за гіда, і за клапатлівага гаспадара. У асобе гэтага італьянца мы набылі тады вернага і шматгадовага сябра. Ці не кожны год пасля ён прыязджаў у Менск, то са спартоўцамі, то з турыстамі, то з ветэранамі-партызанамі, а то як дарадца італьянскай фірмы па рэканструкцыі аўтадарогі Брэст-Масква. Я дапамог яму наладзіць супрацоўніцтва з таварыствам дружбы, і Арсен Ваніцкі заўсёды з радасцю прымаў яго за філіжанкай кавы. З Антановічам адносіны ягоныя не надта ладзіліся. Увесь час нашага гасцявання ў Італіі яны аб чымсьці спрачаліся. Джорджио належаў да італьянскіх камуністаў, а Антановіч, як вядома, да савецкіх. Мабыць, у тым і палягаў канфлікт паміж імі. Усё ж італьянскія камуністы былі іншай пароды, чым нашы, савецкія. Джорджио стараўся падтрымаць мяне эканамічна ў пару, як у нас разгулялася палітыка-эканамічная крыза. Не стала ні гарэлкі, ні харчу. Аднойчы патэлефанаваў з менскага матэлю. Кажа, прыязджай па гасцінец, толькі на аўтамабілі. Я паехаў, усё думаючы, які то гасцінец, што за ім трэба ехаць на аўтамабілі. Аказалася, што то была цэлая скрынка к'янці, схаваная Джорджио пад сядзеннем ягонага аўтобуса. Я здзівіўся, як жа ты тое прывёз? Джорджио толькі усміхаецца. Італьяно буно кантрабандысту. Што ж, дзякуй табе, вопытны кантрабандыста, мы доўга ўспаміналі цябе, п'ючы з сябрамі твае цудоўныя к'янці. Аднойчы і я яго выручыў у сілу маёй магчымасці. Ён лічыць, што нават вельмі. Рэч у тым, што ягоны падлетак сын трапіў у матацыклетную аварыю і зламаў нагу. Італьянскія лекары зрасцілі яе, але нага аказалася карацейшую за здаровую. Патрэбна была новая аперацыя, якую пагадзіўся зрабіць знакаміты доктар Елізараў з Кургану. Джорджио павёз сына туды, дзе нікога не меў знаёмага, не ведаў мовы і пачуваўся дужа бездапаможна. У дадатак яго абрабавалі. Без грошай і без дакументаў ён апынуўся ў міліцыі і тады ўспомніў пра Менск і Быкова.
І вось позна ноччу на маёй кватэры раздаецца званок з далёкага кургану. Палкоўнік міліцыі пытаецца, ці я ёсць пісьменнік Быкаў, пра якога ён нядаўна чытаў у газетах. А пасля пытаецца, ці ведаю я італьянца з прозвішчам Бергаміні, які затрыманы ў кургане. Вядома ж, я найлепшым чынам атэставаў міліцыі майго малашчаслівага сябра, які нейкім чынам нарэшце выблатаўся свайго незайздроснага становішча. Аперацыю сыну зрабілі ўдала, я затое асабіста падзякую доктару Елізарову, а Стэфано неўзабаве спрытна танчыў на ўласным вяселлі. Як я ўжо казаў, Джорджо шмат разоў наведаў Беларусь і кожны раз бываў у маёй кватэры на Танкавай. Аднойчы з сям'ёй, жонкай Аннай і дачкой Сімонай, некалькі разоў прывозіў сваіх сяброў з Тэрні і ветэрану з Паліна. Натуральна, ён таксама запрашаў мяне з Ірынаю ў Італію адпачыць і пакупацца ў Адрыятыцы, дзе Анна мела жыллё. Мы былі ўдзячныя нашаму міламу італьянцу, але не паехалі. Не паехалі і тады, як я атрымаў узнагароду ад прэзідэнта Італіі, а таксама прэмію святога Валянціна. Нялоўка было выступаць у ролі беднага родзіча, які спадзяецца адно на ласку гаспадара. Тым болей, што і гаспадар быў не з ліку багацеяў. Госць амаль, як заўсёды, быў бедны, імкнуўся, хаця не згубіць рэштак гонару, тое апошняе, што ён яшчэ крыху меў. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 28. Сядзеў на дачы і замест таго, каб паліваць свае ружы, пісаў нейкі артыкул. Апошнім часам здорава даймалі газеты і часопісы, з часу радыё і тэле, усім спатрэбіліся артыкулы наконт перабудовы. Мабыць, прафесіяналаў-перабудоўшчыку бракавала, і яны ўспомнілі аматара Быкава. Нядаўна яшчэ пазбягалі ўпамінаць маё імя, цяпер жа на прамілы Бог прасілі, напішы хоць што-небудзь. Я і пісаў, а яны рэдагавалі, было што і дапісвалі, і перапісвалі так, як ім было трэба. Колькі разоў я даваў сабе зарок не пісаць, але яны былі кваліфікаваныя прафесіяналы і ўмелі дамагчыся свайго, і Быкаў чарговы раз змушаны быў пісаць. У такі час прыйшла наша мілая суседка Валянціна Мільто, сказала, што ўчора адбылася нейкая катастрофа на ўкраіне. Захад дужа ўстрывожаны. Катастрофу у нас заўсёды хапала, хаця пра іх і не паведамлялі, каб не псаваць настрой працоўных, не выклікаць панікі. І я не надта трывожуся, працягваю сваю пісаніну. Але ўсё ж вестку пра бяду болела, штось перадало BBC. Надвячоркам стала вядома, што сапраўды сталася катастрофа, выбухнуў рэактар у Чарнобылі. Але тое на ўкраіне, чаго нам баяцца. У беларускім ЦК так і сказалі, калі туды патэлефанаваў хтось з нашых суседзяў. Але неўзабаве на сваю дачу ў пасёлку прыехаў Васіль Барысавіч Несцяренка, які быў дырэктарам ядзернага цэнтру ў Соснах. Ён толькі што прыляцеў з Масквы і першым чынам завітаў у ЦК біць вялікую трывогу, прымаць меры. Радыянукліды ўжо засыпаюць Беларусь, прыборы рэгіструюць небяспечныя дозы. Кіраўніцтва ЦК яго супакойвала, нічога страшнага. Той, аднак, не сунімаўся, тузаўся да ўсіх інстанцыяў, ужо ён разумеў, чым тое пагражала народу. Але што ён мог зрабіць, што наогул можна было зрабіць. Александр Ифанович Кузьмін, якому я патэлефанаваў, сказаў, што трэба ўжываць ёд. Некалькі кропляў ёду на дарбок цукру і ўсё. Болей сродкаў ад атаму мы не мелі. Увечары з Кіславодску патэлефанаваў Алесь Адамовіч. Ён выязджае. Я сказаў, каб з тым не спішаўся, хай бы захаваўся хоць адзін з беларусаў дзеля чысціні генафонду. Нам ужо ратавацца позна. Тым не менш, Адамовіч прыехаў, таксама пабег у ЦК, дзе супакоіць яго таксама нічым не маглі. Хаця перад тым і запэўнілі Гарбачова, што беларусам чарнобыльскі атам не пагражае. Гарбачоў паставіў іх у прыклад украінцам, якія запанікавалі і прасілі грошы. Беларусы нічога не прасілі.
Тады Адамовіч спаткаўся з Несцярэнкам і дазнаўся ад яго, што насамрэч нашыя справы дрэнь. Галоўнае, няма прыбораў, каб мераць ступень паразы. Няма ніякіх іншых сродкаў. Адамовіч паімчаў у Маскву да Гарбачова ратаваць беларускую нацыю. Гарбачоў быў у стане вялікай трывогі і разгубленасці. Каму верыць? Партыйнаму кіраўніцтву, якое маўчыць, вучоным, што захавалі зайздросную вытрымку, ці панікёр Адамовічу. Усё ж ён паверыў дылетант Адамовічу, якому ўдалося праз яго выбіць нейкую колькасць дазіметраў. Генсек адчуў нутром, чыя праўда і хто яго ашуквае. Зрэшты, мабыць, і самому Гарбачову хацелася шукацца, калі б была магчымасць. На выхадныя, калі ні ў Маскве, ні ў Менску нікога з начальства нельга было знайсці, Адамовіч прыехаў дадому. У гарадскіх умовах спаткацца было немагчыма. Нашай кватэры даўно і шчыльна праслухоўваліся, і мы дамовіліся махнуць на прыроду. Паехалі ў бок Івенца, на Іслач. Ля рачнога беражку паставілі машыну. Пакуль жонкі Ірына і Вера ладзілі закусь, паводзе пайшлі між дрэваў. Саша пачуваўся дужа заклапочаны, нават падаўлены тым, што недаўна адбылося. А галоўнае, замшэлай глухатой кіраўніцтва, якое дбала пра адно, каб як мага далей ад народу схаваць небяспеку. Каб той ціха сядзеў і памалу не ў прыкмет канаў, не трывожачы начальства. Мы тады мала што ведалі, але пра небяспеку радыяцыі Адамовіч ужо начуўся ў Маскве. Да і наш Несцярэнка нямала пра яе паведаміў. Акадэмік Легасаў распавёў болей за іншых, бо, мабыць, лепей за іншых ведаў, што гэта такое чарнобыльскі выбух. Хутка атамныя электрастанцыі будуць выбухаць адна за адной, сказаў ён. Курская, Смаленская, Ленградская. Паратунку ад таго пры гэтай сістэме акадэмік не бачыў і, мабыць, з тае прычыны праз нейкі час скончыў жыццё самагубствам. Адамовіч быў вельмі устрывожаны і сказаў, што надышоў час, калі трэба званіць ва ўсе званы, ратаваць чалавецтва. Да таго шэраг гадоў ён біў у званы, ратаваў свет ад ракетна-ядзернага шаленства. Цяпер надышла чарга рабіць тое ад мірнага атаму. Мы павінны як мага болей выступаць у друку па тэлевізіі, проста гаварыць з людзьмі, даводзіць, што ім нарыхтавала савецкае кіраўніцтва на чале з выпрабаваным ленінскім авангардам. Гарбачоў падобна пачынае што-нішто разумець, але ён адзін, да таго ж абкружаны шчыльнай чэкісцкай сцяной, для якой не існуе нічога апроч іхняй звыродлівай ідэі улады на грунце марксізму-ленінізму. Дзеля яе чысціні і нязручнасці яны гатовы ахвяраваць чалавецтву. Тады ж Саша распавёў мне, як па сканчэнні універсітэту яго вербавалі ў сексоты і як ён выкручваўся. А недавно дазнаўся, што вербоўка выпускнікоў была зусім нявыбарачнай, як пра тое гаварылі вербаўшчыкі. Мы вас, маўляў, паважаем і толькі вам прапануем і гэтак далей. А спрэс і ўсіх, каб кожнага мець у сваёй кішэні, з разлікам на ягоную кар'еру, удачу, непрадбачанай абставіны, калі завербаваць будзе болей складана. Агенты сексоты ўсюды патрэбны, менавіта яны, а зусім не члены партыі ёсць галоўнае апірышча рэжыму. Мабыць, сапраўды усе камуністы патэнцыяльныя ці сапраўдныя сексоты, хаця, зразумела, не ўсе сексоты камуністы, немала там і беспартыйных. То згуртаваны і разгалінаваны сакрэтны клан, які пераўзыходзіць усе вядомыя ў гісторыі кланы, у тым ліку і масонскі. Калгаснік з паляводчай брыгады такі ж сексот з клічкай, як і міністр або прафесар, і змушаны аднолькава верна служыць свайму куму, якому падпарадкаваны да смерці. Бяспека разводу не дае, слушна заўважыў калісь Сакрат Яновіч. Я тады папытаўся, як жа нам адносяцца хаця бы да некаторых сяброў, пра якіх можна з упэўненасцю меркаваць, што яны там, што сексоты. Саша са скрухай сказаў, увогуле тое невырашальная праблема. Гэта ўсё роўна як смяротная кара. Што лепш, забіць усіх, каб сярод іх не прамінуць ніводнага злачынцу, ці ўсіх памілаваць, каб не пакараць ніводнага невінаватага. Тое пазітыўна вырашыць нельга, у любым выпадку застанецца шанец на памылку і на надзею таксама.
О, гэта праклятая людская надзея, матка дурных, якія трапна вызначыў некалі Максім Гарэцкі. Яе выдатна навучыліся выкарыстоўваць усе, ад Гітлера да Сталіна. Няшчасных быццам бы вялі ў лазню, дзе труцілі цыклёнам, стралялі ў куропатах, сказаўшы, быццам саджаюць на 10 гадоў без права перапіскі. Будавалі турму народаў, аказалі камуністычнае грамадства і заклікалі да надзеі на светлую будучыню. Тая надзея болей як страх паралізавала волю, адбірала сілы і суцішала чалавецтва. А зараз пасля Чарнобылю чым суцешымся? Распад плутонію магчымы праз 100 000 гадоў. Адамовіч спасылаўся на нядаўнюю выснову Макса Борна, што калі нават нуклеярную катастрофу і ўдасца папярэдзіць, нічога апроч цёмнай будучыні не чакае чалавецтва. Во што натварыла навука, тэхнічны прагрэс і камунізм разам з капіталізмам напрыканцы тэхналагічнага 20 стагоддзя. Мілы, разумны Саша, якую балючую праўду ты кажаш і як нам жыць, ведаючы тую праўду, разгублена думаў я. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 29. Выдавецтва «Мастацкая літаратура» выдала некалькі тамоў майго збору твораў. Надышла чарга 2 апошніх, і я здаў у рэдакцыю рукапіс «Мёртвым не баліць». Гэтая аповесць асобнаю кніжкай у Беларусі не друкавалася, у Расіі таксама. Упамінак пра яе не дазваляўся. Затым пільна сачыў сам куратар савецкай цэнзуры, намеснік загадчыка ідэалагічнага аддзелу ЦК КПСС таварыш Сеўрук. Калі аднойчы Аскоцкі у прадмове да зборніку маіх аповесцяў напісаў пра яе некалькі фразаў, увесь тыраж кнігі вярнулі ў друкарню і прымусілі выдзіраць тыя старонкі. Друкарня, выдавецтва і аўтар артыкулу пратэставалі ды марна. Знявечаная кніга пайшла ў продаж. Але час быццам змяніўся. З моманту першай часопіснай публікацыі аповесці мінула болей за 20 гадоў. І выдавецтва вырашыла, што ў зборы твораў аповесць можна надрукаваць. Тым болей, як паведаміў мне дырэктар Михаил Хведорович Дубянецкі, яна значылася ў каталозе і на кніжнай ярмарцы сабрала нямала кантрактаў. ЦК КББ у асобе Александра Кузьміна таксама не пярэчыў супраць яе выдання. Рэспубліканскі галаўліт паставіў свой штамп, і рукапіс быў адпраўлены на паліграфкамбінат. Ды выдаўцы і іх аднадумцы, відаць, не ўлічылі аднаго моманту – пільнасці ўнутраных сексотаў, і вось менавіта з іхняй ініцыятывы у Менск з маскоўскага главліту прыйшоў загад аповесць Быкава не выдаваць. Дубянецкі паведаміў мне пра тое і раззлаваны сказаў, што ён паслаў у Маскву тэлеграму на імя сакратара ЦК таварыша Зімяніна, дзе скардзіцца і пратэстуе. Усё ж і Зімянін, і Сеўрук нашыя землякі, павінны ж яны паспачуваць сваім людзям. Бедны і наіўны, нягледзячы на свой партыйны вопыт, Михаил Хведорович, на што ён спадзяваўся. Я распавёў яму пра выпадак з вайны, калі адзін з паліцаяў расстрэльваў групу землякоў, сярод якіх быў ягоны стрыечны брат. Паліцай быў добры чалавек, і як для брата зрабіў выключэнне. Перад расстрэлам падаслаў яму ў магілку свежага хвойнічку. Усё ж брат. Дубянецкі мне не паверыў, сказаў: «Вось убачыце, яны свой загад адменяць. Трэба пачакаць адказу». Замест іхняга адказу ён неўзабаве дачакаўся выкліку ў ЦК КПБ, строгай вымовы і ўрэшце адстаўкі. Пасля з руплівым заступнікам за беларускую літаратуру здарыўся інфаркт, пасля якога ён хутка апынуўся на паўночных могілках. Але тады прыгоды са злашчаснай аповесцю працягваліся. Паклікаўшы мяне пасля Дубянецкага, Кузьмін сказаў, што трэба ў аповесці нешта перарабіць, хаця б для прыліку памяняць словы ці што. Тое дасць падставу паведаміць у Маскву, што аўтар грунтоўна перапрацаваў твор. Я трохі падзівіўся наіўнасці Александра Трыфановича, але зрабіў так, як ён раіў. Трохі пачысціў стыль. І праўда, аповесць у такім выглядзе, надта, дарэчы, знявечаным пасля шматлікіх рэдагаванняў, і была надрукаваная ў маім апошнім томе збору твораў.
На гэты раз Сеўрук не мог дамагчыся свайго і адступіў. Вырашыў дабраць у іншым. Завітаўшы да мяне на кватэру, Адамовіч сказаў, што напісаў ліст Гарбачову. Прынёс, каб я яго прачытаў. То была скарга генсеку на ягонага падначаленага Сеўрука, які даўно і нязручна зрабіўся злым геніем для беларускай літаратуры, у прыватнасці да пісьменніку Быкава і Адамовіча. Далей у лісце ішоў пералік выпадкаў, калі Сеўрук загадваў рэдактарам і дырэктарам выдавецтваў не друкаваць гэтых літаратараў, знімаць са старонкаў часопісаў іхнія творы, выкідваць артыкулы і нават не пушчаць Адамовіча ў замежныя паездкі, дзе ён павінен быў выступаць з дакладамі. «Ты падпішаш?» – пытаўся Адамовіч. Я выказаў сумнеў у карысці такога звароту, сказаў, што ніколі гэтым людзям не скардзіўся, але падпісаў, чаго за кампанію не зробіш. Доўга з Масквы не было ніякага адказу, затым абодвух падпісантаў нечакана паклікаў Кузьмін. Ён зачытаў нам частку паперы, што атрымаў з апарату ЦК. Там паведамлялася, што з нагоды скаргі двух літаратараў у ЦК КПСС праведзена старанная праверка дзейнасці таварыша Сеўрука В.Н. і што ніводзін факт, прыведзены ў іхнім лісце, не пацвердзіўся. Дырэктары выдавецтваў і рэдактары часопісаў паказалі, што таварыш Сеўрук не ажыццяўляў у адносіны да іх ніякага дыктату, што патрабаванні да пісацеля Адамовіча былі зроблены па іх асабістай ініцыятыве. У заключэнні з ЦК КПБ загадвалася прыняць меры ўздзеяння да двух беларускіх паклёпнікаў, якія дапусцілі неадэкватныя выпады супраць адказнага работніка ЦК КПСС. Адамовіч слухаў усё тое, і ягоны твар браўся чырвонымі плямамі. Я ж адчуваў зласлівую радасць за сябра, будзе ведаць, як скардзіцца. Прачытаўшы, Кузьмін таксама заўсміхаўся. «Ну што мне з вамі рабіць? Былі б члены партыі, паставіў бы пытанне аб выключэнні. А так, перадам у прафсаюзную арганізацыю», – сказаў ён і шчыра засмяяўся. Мы засмяяліся разам. Не ведаю, ці пісаў, што яшчэ Адамовічу ЦК. Я на тую гісторыю амаль забыўся. Але як бы то ні было, Сеўрук усё ж вылеціў з ЦК і апынуўся намеснікам галоўнага ў «Ізвесціях». Пасля папрацаваў яшчэ недзе, аж покуль не стаў давераным дарадцам прэзідэнта РБ, з чым абодвум нашае з нябожчыкам віншаванне. У краіне пачало адбывацца штось незвычайнае, немагчымае ніколі раней. Шмат якія газеты, нават «Маскоўская правда», пісалі аб неабходнасці перабудовы, бесперспектыўнасці савецкай эканомікі. Я надрукаваў некалькі артыкулаў у «Ізвесціях», у «Звездзе» і нават савецкай Беларусіі, галоўным чынам наконт нашага недаўняга мінулага. «Камсомольская правда» змясціла мой артыкул у абарону духоўных каштоўнасцяў. То быў адказ на публікацыю вядомага ваяўнічага бязбожніка прафесара Крывялёва. Цяпер бы я такі артыкул не пісаў, але што зробіш, упушчанага не вернеш. Тады здавалася, што рэлігія будзе на баку дэмакратыі, бо Христос па сутнасці быў дэмакратам. Аднак на справе сталася інакш. Праз дужа кароткі час праваслаўная царква і камуністы даволі гарманічна паядналіся, галоўным чынам на еднасці імперыялістычнай ідэі, што прычынілася да разбурення рэлігійных ілюзіяў у постсавецкім грамадстве. Старая савецкая ідэалогія упарта не хацела саступаць са сваіх пазіцыяў. Калі рэжысёр Лем Клімаў зняў па сцэнарыі Адамовіча неблагі фільм пра партызанку, чыноўнікі ад кінематографу рэзка супрацівіліся. Зняты ў Беларусі, ён натуральна не мог абысці увагу беларускага кіраўніцтва. І калі фільм неяк падтрымліваў Кузьмін, дык рэзка супраць выступаў аддзел культуры. Аднойчы менавіта Кузьмін арганізаваў абмеркаванне фільму грамадскасцю, для чаго былі запрошаны партызаны, ветэраны, некаторыя пісьменнікі. Мы з пісьменнікам Сульянам выступілі ў падтрымку фільму. Антановіч супроць, і з таго часу рэзка разышоўся з Адамовічам. Тое разыходжанне не было нечаканасцю для абодвух. Супраць Адамовіча на тым часе стварылася пэўная апазіцыя ў Беларусі, асабліва сярод маладых нацыяналаў.
Прычына таго была простая. Адамовіч сваю прозу пісаў па-расейску, хаця літаратуразнаўства і крытыку па-беларуску. Аднойчы ён змясціў, здаецца, у Ліме дыскусійны артыкул пра неабходнасць падвышэння інтэлектуальнай вартасці беларускай прозы, якая, на думку аўтара, празмерна ўпадабала грэцца каля нацыянальнага цяпельца. Тое выклікала гарачае незадавальненне маладых, падагрэтыя пэўнымі людзьмі з ЦК. Урэшце і кіраўнік Саюза пісьменнікаў Ніл Гілевіч стаў у шэраг праціўніку Адамовіча, што стала для апошняга зусім нясцерпным і падрыхтавала ягоны ад'езд у Маскву. Там яго абралі дырэктарам інстытуту кінамастацтва. Шмат хто ўзрадаваўся ад'езду, мне ж стала дужа сіратліва без Сашы. Хаця ён і званіў з Масквы, коратка пісаў, зрэд часу прыязджаў у Менск, дзе заставалася ягоная сям'я, жонка Вера і дачка Наташа. Але ўжо было пэўна, што ў Менск ён не вернецца, на вялікі жаль ягоных сяброў, якія яго вельмі любілі. Некалі звычайна маўклівы Наум Кісік сказаў пра Сашу, калі б ён піў, яму б цаны не было. Гэта была вышэйшая адзнака Адамовічу ад пітной кампаніі. Але ў Менску яму даўно стала цесна і душна, зрэшты таксама, як і ў Маскве, адкуль ён аднойчы ўжо ўцякаў менавіта ў Менск. Мабыць, чалавеку гэткага сумлення і таленту нідзе няма месца на гэтым свеце. У Менску ён прабыў столькі гадоў толькі дзякуючы падтрымцы Кузьміна, якога насуперак шмат чаму цаніў і нават любіў. Здаецца, тое было ўзаемна. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 30. Галоўным рэдактарам Ліма быў Анатоль Вярцінскі. Ён намагаўся рабіць газету пісьменнікаў актыўным барацьбітом за перабудову, надрукаваў шэраг смелых і глыбокіх артыкулаў пра палітыку і асабліва пра стан беларускай мовы. Аднойчы ён пазваніў мне і папрасіў пра адну паслугу. Рэч была ў тым, што два аўтары, Зенон Пазняк і Леанід Шмыгалёў, прынеслі яму артыкул пра знойдзеныя пад Менскам пахаванні ахвяраў НКВД 30-х гадоў. Каб надрукаваць артыкул, трэба паплавок, каротенькая прадмова кагось з аўтарытэтных аўтараў, якога ён бачыць у асобе Быкава. З Зеноном Пазняком я не быў знаёмы, ведаў толькі, што ён піша кніжкі па краязнаўству і ёсць аўтарам вельмі добрага артыкулу пра мову, надрукаванага ў эстонскім часопісе «Радуга». У той жа дзень Пазняк пазваніў мне, і мы спаткаліся каля знакамітай у Менску турмы Пішчалаўскага замку. Пазняк выглядаў старэйшым за свае няпоўныя 50 гадоў, быў стрыманы і ветлівы, перадаў мне рукапіс артыкулу, які я прачытаў дома і напісаў каротенькую урэзку, прадбачачы, вядома, які верхла паднімецца пасля публікацыі. Так яно і сталася, але ў адрозненне ад мінулых часоў цяпер і другі бок мог пастаяць за ўласныя прынцыпы. А прынцыпы гэтыя былі наскрозь выкрывальніцкія ў адносіны да нядаўняга чэкісцкага мінулага. Публікацыю Ліма падхапілі некаторыя расійскія СМІ, польская газета «Выборча», а затым іншыя замежныя газеты. Урад Беларусі быў змушаны неяк рэагаваць і стварыў камісію па расследаванню, маючы надзею неяк усё утаіць. У тую камісію ўвайшлі высокія ўрадоўцы, генеральны пракурор, старшыня КДБ, некаторыя дэпутаты-пісьменнікі і мастакі. Старшынёй была прызначана Ніна Мазай, віцэ-прэм'ер ураду. Вырашылі ўсё пачаць з пошуку дакументаў КДБ. Але старшына КДБ генерал Шыркоўскі, у кабінеце якога мы сабраліся, з гаркотай паведаміў, што нічога няма. Усё пагарела ў вайну, панішчана нямецка-фашыстоўскімі захопнікамі. З сваіх рук ён паказаў некалькі папкаў асабістых справаў. Там сапраўды нічога нельга было зразумець. Калі расстралялі, дык было невядома дзе і хто. Пасля шрыфтавога надпісу НКВД-іста стаяла чарнільная закаручка, з якой немагчыма было прачытаць прозвішча. Умелі шыфраваць, нічога не скажаш.
Затое на месцы ямы за кольцовой дарогай справа выглядала иначе. Група салдатаў раскопала курганкі і ямкі. Раскопвалі паводле ўсіх правілаў археалогіі, кіраваў сам Пазняк, пераціраючы ў пальцах кожны драбок зямлі, усё абмерваў і замалёўваў. Вельмі хутка набралася груда касцей, прастрэленых у патыліцу чарапоў, рэшткаў абутку, асабістых рэчаў, шмат гільзаў ад наганаў. Другая група людзей абышла навакольныя вёскі, сабрала сведчанні пра тое, як тут у 30-е гады прывозілі з Менску і стралялі. Пыталіся, ну а ў вайну ці стралялі тут каго немцы? Адказ быў аднолькавы. У вайну тут нікога не расстрэльвалі. Немцы стралялі ў іншым месцы. У Трасцянцы. Тое, аднак, не перашкодзіла іншай камісіі, створанай Лукашэнкам, сцвярджаць праз якіх 6 гадоў, што тут немцы расстралялі гамбургскіх габрэяў. Тады ж афіцыйныя ўлады, у тым ліку і генпракурор са старшынёй КДБ, змушаны былі прызнаць факт злачынства НКВД. Пра тое яны нават выдалі ў Маскве кнігу. Увогуле ўсё было даследавана і зразумела, камісія склала адпаведны акт. Закінутае ўрочышча на ўскраіне Менску набыло назоў Курапаты і зрабілася ахвярным сімволем Беларусі. Каб той сімволь неяк адзначыць на месца, трэба было стварыць помнік ці хоць бы які знак. Затое узялася адмысловая камісія пад кіраўніцтвам народнага мастака Беларусі Шаранговіча. Але спрыяльны для таго час, відаць, быў упушчаны. Набліжаўся камуністычны рэванш. Камісія і асабліва яе старшыня не знайшлі ў сабе волі выбраць з немалой колькасці праектаў, здатны для матэрыяльнага ўвасаблення, і канчаткова завалакіцілі справу. Нейкі знак там збудавалі паводле ініцыятывы прэзідэнта Клінтана, якога прывёў у Курапаты лідар апазіцыі Зенон Пазняк. Той знак у выглядзе мармуровай лаўкі неаднойчы спрабавалі разбіць, пастаўленых грамадскасцю крыж валілі, рэжым рабіў усё, каб сцерці з людской памяці злачынства бальшавікоў. Але пакуль што ідэя справядлівасці і асуджэння сталінскіх рэпрэсіяў была яшчэ моцнай, асабліва сярод нацыянальнай інтэлігенцыі. Паводле ініцыятывы Зенона Пазняка было вырашана стварыць адмысловае таварыства «Беларускі мартыралёг» з перспектывай ператварення яго ў іншую, болей радыкальную арганізацыю. Пасля Пазняк скажа, што пра яе стварэнне апроч яго ведалі Дубянецкі і Быкаў, але тое не зусім так. Кастрычніцкім надвячоркам я ішоў у чырвоны касцёл, як і шмат хто для стварэння мартыралёгу. Туды прыйшлі некаторыя пісьменнікі і мастакі Максім Танк, Ніл Гілевіч, Шарго Бадулін, Владзімір Калеснік, Міхал Дубянецкі і шмат іншых. Аднак і другі бок прыняў свае меры і неблага падрыхтаваўся. Каб заняць месца ў зале і не дапусціць іншых, за гадзіну да пачатку туды папрыходзіла маса кадыбістаў у штатскім, сакратэр гаркому, прадстаўнікі пракуратуры. Самы першы прыйшоў з ЦК інструктор Бузук, які, мяркуючы па ўсім, меў выразнае заданне сарваць сход. Я таксама прыйшоў крыху раней і забег у кабінет дырэктара Дома кіно, якім тады быў чырвоны касцёл. Там якраз і стаўся сведкам таго, як гэты Бузук, схапіўшы з Пазняком, наконт маючы адбыцца імпрэзы. Пазняк даў яму добры адлуп, і я падумаў тады, цвярды характар, каб такіх болей у Беларусі. Зала ўжо была поўная, заняў сваё месца прэзідыум. Кіраваць усім, здаецца, узяўся Міхал Дубянецкі, які сядзеў поруч са мной. Належала абраць кіраўнічыя органы, мартыралёгу. Тут і ўшчаўся вэрхал. Асабліва, як настала чарга абраць старшыню. Нахіліўшыся да мяне, Дубянецкі сказаў: «Зараз пасыпецца прапанова Быкава». Ужо таго я дапусціць не мог і, ўстаўшы, запрапанаваў Пазняка. У зале настаў шум, гоман і крыкі тых, хто прыйшоў сюды з намерам сарваць сход. Нешта супраць Пазняка даводзіў пракурор Кандраціў. Гістарычна выкрыквала з месца сакратарка гаркома. Дубянецкі з трыбуны аб'явіў галасаванне, але як дайшло да Пазняка, да яго падскочыў Бузук, пачаў спікваць з трыбуны. Заля абурана крычала. Тады я ўстаў з-за стала і прапанаваў прадоўжыць галасаванне. «Хто за, хто супраць» аднагалосна, аб'явіў я, як гэтаму навучыўся на сесіі Верховнага Савета.
На тым усё і скончылася. Старшой матэралёгу быў абраны Зянон Пазняк. І тады, не памятаю хто, прапанаваў з залі лічыць абраны камітэт матэралёгу аргкамітэтам Народнага фронту. Зала аглушальна запляскала, тыя апладысменты палічылі за згоду. Апаненты былі ў ярасці, сцяміўшы, што ашукаліся, але ўжо нічога нельга было перарабіць, пратакол сходу пісаўся без іх, як і гісторыі Беларусі таксама. Прынамсі, мы так меркавалі, віншуючы адзін аднаго з перамогай. Але тое, што адбылося ў чырвоным касцюле, не было аканчальнай перамогай. Не было нават яе палавінай. Назаўтра мяне паклікаў старшыня Верхоўнага Савету Таразевіч. Увогуле, з нейкага часу мы былі ў добрых адносінах. Яшчэ вясной я звяртаўся да яго з просьбай аб рэабілітацыі шмат якіх дзеячоў культуры. Перад тым на нарадзе ў ЦК мы звярталіся да Сакалова наконт рэабілітацыі Гаруна і Цішкі Гартнага, але Сакалоў сказаў, што, на жаль, няма адпаведных дакументаў. Пасля прыватным чынам я гутарыў наконт таго ж з другім сакатаром і Груновым, але ўсё без выніку. Таразевіч сказаў: складзіце спіс і падайце мне быццам бы на памілаванне. Я абзваніў усе творчыя саюзы, тэатры, кансерваторыю, набраў 55 чалавек і аднёс у Верхоўны Савет. І праз якіх 2 месяцы выйшаў указ, падпісаны Таразевічам, аб рэабілітацыі ўсіх, апроч хіба Аляхновіча, крымінальная справа якога знаходзілася ў Літве, дзе ён загінуў. Цяпер Таразевіч выглядаў дужа заклапочаным і спаткаў мяне пытаннем: што гэта вы стварылі? То ж палітычная партыя. Это падсудная справа. Пракуратура пачынае расследаванне. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 31. Увечары я, Пазняк і Дубянецкі спаткаліся ў скверы. Дубянецкі прапанаваў мне узначаліць аргкамітэт Народнага фронту, да я адмовіўся. Лепш бы, каб яго узначаліў Пазняк. Да Пазняк ужо задзейнічаны быў на матэралёгу. Народны фронт такім чынам заставаўся без старшыні. Праз дзень да мяне на кватэру завіталі Васіль Якавенка з Алесем Емельяновым. Апошні працаваў кансультантам у Саюзе пісьменнікаў і набыў вядомасць тым, што прызнаўся, як яго вербаваў КДБ, да ён не пагадзіўся. Пісьменніцкая грамадскасць павергла яго астракізму, хоць было невядома за што, за тое, што яго вербавалі, ці за тое, што ён прызнаўся. Абодвух прывёў да мяне адзін клопат: хто стане лідарам БНФ. Угаворвалі мяне, да я цвёрда адмовіўся. Я не хацеў, ды і не адчуваў маральнага права на тую місію. У канцы нашай размовы я сказаў Васілю: а чаму б табе не зрабіць тое? Васіль сказаў, што падумае, і назаўтра, якраз перад паседжаннем аргкамітэту, паведаміў, што згодны. На важнае арганізацыйнае паседжанне, апроч сяброў камітэту, прыйшлі таксама сакратар гаркома Пётр Краўченка і кіраўнік Саюза пісьменнікаў Ніл Гілевіч. Калі пачалося паседжанне, абыдва выступілі рэзка супраць стварэння БНФ. Гілевіч даводзіў, што тое прыдатна для балтыйскіх народаў, але не для Беларусі. Беларускі народ такой арганізацыі не прыме. Дзіўна было чуць гэткія словы ад майго нядаўняга сябра, які здаўна лічыўся нацыяналістам нумар 1. Краўченка даводзіў тое ж. Як учора дамовіліся, я прапанаваў кандыдатуру Васіля Якавенкі, і прысутныя згодна прагаласавалі за. Пазняка на сходзе чамусь не было. Але праз дзень-два, як Пазняк дазнаўся пра тыя выбары, аргкамітэт быў скліканы зноў і адбыліся перавыбары. Старшынёй усё ж стаў Пазняк.
Тое, аднак, адбылося без мяне. Я па нейкай прычыне на паседжанні адсутнічаў. Канешне, я лічыў, што кандыдатура Пазняка ва ўсіх адносінах лепшая за Яковенкаву. І калі я не прапанаваў Пазняка на першым паседжанні, дык толькі таму, што ён ужо быў заняты на мартыралёву. Цяпер на тое месца была абрана Мая Кляшторная, дачка панішчанага беларускага паэта і сама былая зняволеная гулагу. Якраз у гэты час, праз дзень ці два, насоўваліся дзяды. Меркавалася прыняць у іх удзел. Але на паседжанні БНФ рашылі, што паколькі дзяды свята рэлігійныя, дык удзел у іх справа асабістая. Я тады грыпаваў і на могілкі не пайшоў. А менавіта там разгарнуліся трагічныя для менчукоў падзеі. Як тысячы іх падышлі ад станцыі метро да могілкаў, там ужо нарыхтаваліся шэрагі войска і міліцыі з варанкамі, аўтобусамі і нават вадамётамі. Людзей пачалі разганяць, біць, арыштоўваць, труціць газамі з партатыўных балёнчыкаў. Атруцілі і Пазняка, які ішоў на чале калёны, але Пазняк не саступіў. Ён скіраваў натоўп на ўскраіну і павёў да Куропатаў. Аднак і там дарогу калёне перагарадзіла войска. Тады Пазняк завярнуў усіх у поле. І ў чыстым полі пад сняжком, які сыпаўся з хмарнага неба, адбылося набажэнства. Угары развіваўся бел-чырвоны-белы сцяг, выступалі прамоўцы і сярод іх пісьменнік Уладзімір Арлоў. Тады і пасля шмат людзей апынуліся збітыя і затрыманыя ў пастарунках. Ранкам я звязаўся з маскоўскім часопісам «Аганёк», які тады быў рэдагаваны Кароцічам і быў самы радыкальны друкаваны орган краіны. Шмат пісаў пра перабудову. У рэдакцыі сказалі, што прышлюць у Менск спецкора, але матэрыял пра інцыдэнт патрэбны тэрмінова ў нумар. Ноччу я напісаў артыкул, перадаў яго па тэлефону, і ён хутка з'явіўся ў «Аганьку». Артыкул называўся «Дубінкі замест перабудовы». Гэта быў першы друкаваны матэрыял наконт падаўлення нацыянальна-вызвольнага руху ў Беларусі. Скандал атрымаўся магутны. ЦК Беларусі на чале з Сакаловым раз'юшана прымаў меры. Кіраўнікі найперш узяліся усяляк абвяргаць факт паліцэйскай расправы над мірнай дэманстрацыяй. Міліцыя нікога, маўляў, не біла, не труціла чаромкай. Гэта быў мяцеж нацыяналістаў супраць савецкай улады, які ўдалося падавіць мірнымі сродкамі. Мяне выклікаў першы сакратар ЦК Сакалоў і апрацоўваў у гэткім прыкладна пляне. Я яму кажу пра гвалт з боку праваахоўных органаў, а ён даводзіць, што факту гвалту няма. Дзеля таго спасылаецца на заключэнне камісіі, якая ўжо расследавала той інцыдэнт. А ў камісіі кажа, такія паважаныя людзі, як мастак-акадэмік Савіцкі, пісьменнік лаўрэат Гілевіч, мы ім змушаны верыць. Шмат такія журналісты даводзілі адваротнае, але ім не было веры. Будзе нас нават зняў пабоішча на кінастужку. Усё роўна даводзілі, што газы не прымяняліся. Маўляў, камісія ўзважыла запасы чаромкі ў МВД уся ў наяўнасці. Прыйшоўшы ад Сакалова, я напісаў ліст Гарбачову, распавёў пра варварскую гісторыю ў Беларусі і прасіў справядлівасці. Адказу ад Гарбачова, вядома, не атрымаў. Атрымаў выклік на нараду творчай інтэлігенцыі, якая ладзілася ў Маскве на Старой плошчы. Там у невялічкай залі сабраўся ці не ўвесь творчы актыў СССР, было шмат знаёмых літаратараў. На сцэну выйшла палітбюро ў поўным складзе на чале з Гарбачовым. Той пачаў штось гаварыць, і Міхаіл Шатроў, які сядзеў побач, ціха так кажа: «Паслухаць бы, што ты скажаш, як яны цябе запруць паслом кудысь у Манголію. Я тое запомню». І тады раптам чую, Гарбачоў звяртаецца да мяне: «Васіль Быкаў, як так здарылася, што беларусы выйшлі супраць савецкай улады? Спакойны, дысцыплінаваны народ, незразумела». Я пачаў штось тлумачыць, сказаў пра жорсткасць міліцыі, якая збівала і труціла жонак і дзяцей, што ішлі на могілкі, дзе пахаваны слынныя людзі Беларусі, у тым ліку, дарэчы, і машэраў.
Гарбачоў недаўменна паціскаў плячыма. Насупроць у першым радзе сядзеў галоўны арганізатар таго Сакалоў і маўчаў. Пачалі выступаць гаваркія артысты і пісьменнікі, гаварыць пра перабудову. Напрыканцы, стоячы ў праходзе, загаварыў Віктар Астаф'еў, які вельмі рэзка асудзіў беларускіх камуністаў за зверства да самага, можа, спакойнага са славянскіх народаў, як ён сказаў, і запатрабаваў расследаваць злачынства, учыненае на дзяды ў Менску. Я быў удзячны майму расейскаму сябру і горача абняў яго. Віктор Петрович быў адным з тых, хто мог сказаць, што хацеў і каму хацеў. Ён меў гонар і адвагу, уласцівыя сапраўднаму народнаму заступніку. Забегаючы наперад, зазначу, што той канфлікт меў працяг. Як у Крамлі адбылося паседжанне Савету старэйшынаў пасля выбараў народных дэпутатаў СССР, на перапынку Гарбачоў падышоў да мяне і папытаўся, як цяпер у Беларусі, ці пацішэла кіраўніцтва. Я пачаў апавядаць пра дэталі, але тут да нас падскочылі іншыя з шырокімі вушамі, і Гарбачоў прыпыніў размову. Сказаў пасля. Але пасля ўжо не настала. Настала іншае пасля, пры якім Гарбачову стала не да Беларусі. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 32. Мінула трохі часу, я пачаў пісаць чарговую аповесць, але мусіў увесь час прыпыняцца, не было адбою ад журналістаў сваіх і прыезджых. За гэты час у Менск завіталі корэспандэнты з Варшавы, з Прагі, з нямецкага Шпігелю. Маскоўскія газетчыкі наогул, здаецца, не выязджалі з Беларусі. Даваць інтэрв'ю справа невдзячная ва ўсіх адносінах, бо далёка не заўсёды маеш магчымасць пракантраляваць аканчальны тэкст, заўсёды знойдуцца недакладнасці, а то і памылкі, за якія пасля бывае прыкра. Аднойчы нечакана, нават без папярэдняга званку, на парозе з'явіўся Анатоль Бутэвіч, які тады працаваў у ЦК, і ашаломіў мяне: трэба ехаць у Маскву. Во білеты, праз 3 гадзіны будзе машына і ў аэрапорт. Паедзеце ў Амерыку з Гарбачовым. Тое было дзіўнавата, у Амерыку я яшчэ не ездзіў. Але навошта з Гарбачовым? Таго Бутэвіч не ведаў, сказаў толькі: каманда з ЦК КПСС, раю паспешацца. Што ж, дзеля такой справы можна было і паспешацца. Я хуценька сабраўся і паехаў. У Маскве спаткала ў аэрапорце кансультантка Саюза пісьменнікаў па беларускай літаратуры Галя Грыбоўская, адвезла на Старую плошчу. Там хуценька правялі па нейкіх кабінетах, напісалі, падпісалі, што трэба было, дакументы, грошы. Валюты ў касе ўжо не аказалася, нейкая бухгалтарка выняла свае сумачкі $200, з тым і паехаў ва Унукаўскі аэрапорт. У невялічкай і утульнай зальцы ўрадавага аэрапорту збіраліся тыя, каму належала суправаджаць Гарбачова на спатканне з Рэйганам. Там я ўбачыў некаторых знаёмых, і сярод іх пісьменнікаў Ігора Дзядкова і Владзіміра Карпова, рэжысёраў Марка Захарова, грузіна Тангіза Абуладзе, цыкоўца Наіля Бікеніна, журналіста Андрэя Грачова, некаторых іншых. Гарбачоў з Раісай Максімаўнай і Аховай ляцелі ў другім самалёце. Пералёт быў даўгі, з 2 пасадкамі ў Англіі і Канадзе. Ці не ўсе ў самалёце былі між сабой знаёмыя, сядалі хто дзе хацеў і актыўна кантактавалі. Ля мяне сеў нейкі незнаёмы чалавек, дужа гаваркі і кампанейскі. Ён усё распавядаў мне пра палітыку, пытаўся пра Беларусь і сам шмат расказваў пра перабудову. Пасля я папытаўся, хто гэта, але ніхто са знаёмых не мог яго назваць. У Нью-Йорку той знік і болей я яго не бачыў. Першую ноч у Амерыцы пераначаваў у цесным кутнім пакойчыку беларускага прадстаўніцтва ў ОАН, куды мяне пасяліў прадстаўнік Беларусі Леў Максімаў. Ён сказаў, што ў тым пакоі знаходзілі прытулак шмат якія беларускія пісьменнікі, што прыязджалі на сесіі ОАН. Затым мяне перавялі ў недалёкі гатэль да астатняй дэлегацыі.
Пратое паклапаціўся мой сябра Ігор Дзядкоў, каб быць разам. Там на адным паверсе мы пражылі побач некалькі дзён. Нашымі суседзямі былі Андрэй Грачоў і акадэмік Олег Багамолаў. Першы дзень, хутчэй рэшту дня, апынуўся вольным, і мы пайшлі швендаць па горадзе, які бачылі ўпершыню. 5-я авеню в аколіцы цэнтральнага парку Брадвей. У Нью-Йорку найперш уражвалі яго высачэзныя шкляныя гмахі. Вуліцы, што ўдзень патаналі ў цяні, ноччу былі дашчэнту заліты электрычнасцю, тое была ненатуральна пасля цёмнай і пустэльнай уначы Масквы. Тут да ранку таўкліся людзі, панавала разнамоўе, чуўшы звыклы расійскі мат, нашы не стрымліваліся, мяркуючы, што ніхто іх не разумее. Пакуль наш шэф кантактаваў з Рэйганам, мы удзельнічалі ў прэс-канферэнцыях, дзеля якіх, як я зразумеў, і прыехалі. Кіраваў усім прэс-аташэ Гарбачова Андрэй Грачоў. На добрай ангельскай мове ён тлумачыў разнакаляровым журналістам асновы новай палітыкі краіны. Мы удакладнялі дэталі і адказвалі на пытанні. Цікавасць з боку журналістаў была вялікая, пытанняў задавалі шмат. Не на ўсе з іх мы маглі даць адказы, асабліва ў галіне эканомікі ці фінансаў. Ну а што да культуры, дык тут Ігор Дзядкоў і адказваў, і азадачваў адначасна, бо і сам надта сумняваўся ў перабудове, якая ажыццяўляецца пад кіраўніцтвам партыі камуністаў. У адзін з дзён напрыканцы візіту я быў прызначаны ў групу эканамістаў для сустрэчы ў амерыканскіх дзелавых колах. Сваіх расійскіх калегаў у гатэлі не знайшоў, думаў, што пабачу іх на месцы сустрэчы недзе ў інстытуце ўсходніх зносінаў, ці як ён там дакладна называўся. Прыехаўшы туды загадзя, чакаў каля брамы, ды нікога не дачакаўся. Змушаны быў ісці адзін, бо наспеў час сустрэчы. У шыкоўных залях па шырокай дывановай лесвіцы мяне правялі на другі паверх, дзе за круглым сталом ужо сабраліся стузен старэйшых амерыканцаў, усе старанна апранутыя ў тройках з гальштукамі і бабачкамі, некаторыя з кіёчкамі ў руках. Па чарзе прадставіліся, усім я паціснуў іх старэйшыя бы птушыныя лапкі пальчыкі. Селі за ланч, што з'елі, трохі выпілі віна, якое падліваў служка. Пакуль былі заняты ланчам, усе маўчалі, амаль маўчалі. Толькі як ланч быў скончаны, перабілі позіркі на госця. Госць у той час пачуваўся даволі неякавата, бо калегаў усё не было, а што гаварыць з гэтымі не ведаў. Закурыўшы свае сігары, гэтыя найперш папыталіся, якую фірму госць прэзентуе. Я трохі памарудзіў і адказаў, што тая фірма завецца Саюз пісьменнікаў. Гаспадары стрымана зірнулі адзін на аднаго, хтось пагартаў нейкія паперы, што былі раскладзеныя перад ім, ды, мабыць, названай фірмы ў іх не знайшоў. Але болей не пытаўся. Я штось пачаў гаварыць пра важнасць устанаўлення эканамічных сувязяў паміж нашымі краінамі. Мяне засяроджана слухалі, хаця за сталом ужо запанавала няёмкасць. Я ўсё не пераставаў чакаць сваіх эканамістаў, адмыслоўцаў з міністэрства і ведомства, ды іх не было. Тады пасля даволі працяглай паўзы адзін, ці не самы старэйшы амерыканец, запытаўся, а якім чынам яны могуць пераводзіць прыбыткі ад свайго бізнесу? Ці не мог бы сэр Быкаў назваць адпаведны банк? Сэр Быкаў на тое толькі паціснуў худымі плячыма. Тады старэйшы за сталом падняў бакал з віном і прапанаваў выпіць за здароўе прэзідэнта Гарбачова. Выпілі і ўсе ўсталі. Мой візіт да дзелавой Амерыкі быў скончаны. Увечары ў гатэлі я папытаўся ў Ігора Дзядкова, як тое разумець, чаму савецкія эканамісты ігнаравалі сустрэчу. Ігор Александрович, які лепей за мяне арыентаваўся ў вялікай палітыцы, толькі усміхнуўся. А што б яны там сказалі? Што яны наогул могуць сказаць амерыканскім капіталістам? Ды і не па тое яны прыехалі. Мабыць, і правда не па тое. А тады быў прыём у ААН, які вялі Михаил Сергеевич і Раіса Максімовна. За фуршэтам я трохі пагутарыў з Александром Миколаевичем Яковлевым. Папытаўся, чаму ён сышоў з культуры, якой апекваўся ў ЦК, і той адказаў проста, каб на патрыёты выжылі.
Як пасля стала вядома, тое было праўдай. Камунапатрыёты заўсёды і ўсіх перамагалі, нават членаў палітбюро такую мелі сілу. Уначы мяне пабудзіў Ігар Дзядкоў. Усіх нашых з гатэлю клікалі ў прадстаўніцтва ААН, дзе мелася сустрэча з Гарбачовым. Мы хутка апрануліся і пайшлі, прадстаўніцтва было недалёка. Там перад варотамі ўжо збіраліся нашы, але ў будынак нікога не пушчалі, чакалі, калі падвязуць раму, патрэбную дзеля бяспекі Гарбачова. Абсурднасць той меры была відавочнай, ад каго забяспечваць ягоную бяспеку. Але менавіта так. І мы не маглі даўмецца, якая прычына змусіла Гарбачова паднімаць сярод ночы ягоную дэлегацыю. Што здарылася? Тады паявіўся Шеварднадзе і сказаў, што Гарбачоў перападняе візіт, і мы вяртаемся. Але чаму? Што здарылася? А вы не ведаеце, што здараецца дома, калі гаспадар у ад'ездзе, сказаў шматвопытны журналіст-міжнароднік Валянцін Зорин. Мы пахаладзелі. Я спалохаўся, як даўно ўжо не палохаўся. Няўжо путч? Няўжо яны адважыліся? Ціха і разгублена гаварыў Дзядкоў. Але тады яны яшчэ не адважваліся. Путч чакаў свайго часу, а мы проста вярталіся. Пра тое сказаў Гарбачоў, сабраўшы дэлегацыю: у Арменіі бяда, растрэсла рэспубліку, раніцай адлетаем. Тая паездка была, можа, самай прыкрай з усіх маіх паездак за мяжу. Вядома, шмат што можна было спісаць на жахлівую катастрофу ў Арменіі, але не ўсё. Я ўбачыў тады акружэнне ініцыятара перабудовы і дужа засумняваўся, што яно імкнулася да яе. Ім і без таго было няблага, а можа нават і лепей, чым у тым часе, які наступіў пасля і ў які яны зусім не імкнуліся. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 33. А ў Менску пачалося неспакойнае каламутнае жыццё. Партыйная прэса, тэлебачанне, а таксама партыйныя органы ўсіх узроўняў накінуліся на новы нацдэмакратычны рух. Абвінавачванні былі самыя страшныя. БНФаўцаў называлі фашыстамі, нямецкімі прыслужнікамі, паліцаямі. Нацыянальны бел-чырвоны-белы сцяг абвясцілі фашыстоўскім і бясконца даводзілі, што менавіта пад ім немцы з паліцаямі расстрэльвалі габрэяў. Пра пазняка гаварылася, што ён паліцай. Гэта 45-го года нараджэння. І сын паліцая, а не салдата-чорнаармейца, які загінуў на фронце. Пазняк, аднак, захоўваў спакой і цвёрдасць, не кідаўся з абвяржэннямі, а нястомна згуртоўваў пад сцягам БНФ нацыянальны актыў. Ягонымі паплечнікамі з самага пачатку сталі Дубянецкі, а таксама знакамітыя гісторыкі Ткачоў і Грыцкевіч, навуковец прафесор Хадыка, выкладчыкі Галіна Вашченка, Вячорка, Сіўчык, мастацтвазнаўцы Чуйко, Трегубович, а таксама мастакі Купава, Марачкін, Кулік, журналіст Навумчык з жонкай Галяй. Пісьменнікаў у новым руху было няшмат. Я, Рыгор Барадулін, Артур Вольскі і ўсё. Пісьменнікі ў бальшыні дыстанцыянаваліся ад БНФ. Пасля шмат іх увайшло ў таварыства беларускай мовы, ліберальную арганізацыю са згоды ўладу, створаную Гілевічам. Зімой пачалі ладзіць з'езд, каб узаконіць фронт, зрабіць яго легітымным. Правесці з'езд у Менску было немагчыма, дык выручылі літоўскія сябры, памаглі з арганізацыі, далі здатнае памяшканне. На жаль, я ў тым з'ездзе не ўдзельнічаў, падпала даўно запланаваная паездка ў Гішпанію. Міжнародная пісьменніцкая супольнасць запланавала ў Севіллі кангрэс, я там быў прызначаны дакладчыкам. Была і яшчэ адна прычына, якая змусіла мяне паехаць не ў Вільню, а ў Сявілью. Прапанова адной выдавецкай фірмы выдаць мой збор твораў з уключэннем у яго усяго мной напісанага, у тым ліку і забароненага ў Саюзе. Я падрыхтаваў адпаведныя рукапісы, сабраў чарнавікі, такая была умова. Пераслаць тое па пошце было немагчыма,
А перавесці асабіста я мог, карыстаючыся дэпутацкай недатыкальнасцю, на мытні. Выдавецтва дало некалькі замежных адрасоў, у тым ліку і ў Мадридзе. Прылецеўшы туды, я хутка ўсё запакаваў і адправіў на мадридскі адрас. І назаўжды. Ні слова ў адказ не атрымаў. Пасля спрабаваў што-нішто даведацца пра тое выдавецтва, ды ніякіх яго слядоў не знайшоў. Так усё і прапала. Можа, калі знойдзецца ў бяздонных сховішчах КДБ, ФСБ, ФАПСі і гэтак далей. Некалькі дзён з тае паездкі я затрымаўся ў Мадридзе. Увогуле, усе еўрапейскія гарады ў чымсь аднолькавыя, архітэктурай, добраўпарадкаванасцю, але кожны мае і свой твар, уласную асаблівасць у галіне планіроўкі, абзелянення, не кажучы ўжо пра музеі. Мадридскі Прадо ашаламляў, як, мабыць, і ўсе падобныя асяродкі шматвекавой культуры Еўропы. Не тое, што галерэя Пікаса, наведвальнікаў якой было небагата, ды і выглядала яна празмерна мадэрнова, нават для Пікаса. Знакаміты яго Герніка, тым не менш, заслужана стала сімволем хуткай сусветнай бойні. Але ці не самае вялікае ўражанне на мяне зрабіў Эскурыял, размешчаны за паўгадзіны язды на аўтамабілі ад Мадриду. Яшчэ здалеку на гары бачны быў аграмадны каталіцкі крыж, пад якім месціўся мемарыял, вялізная касцельная заля ў скале, раздзеленая на дзве палавіны. У адной знайшлі свой апошні прытулак рэспубліканцы, у другой мяцежнікі-франкісты. Пасярэдзіне высілася гранітная магіла самога Франка, які пасля смерці аб'яднаў усіх і ворагаў, і прыяцеляў. То было выдатнае ўвасабленне хрысціянскага пастулату пра тое, што перад Богам усе роўная, смерць аб'ядноўвае. Пастулят, які на вялікі жаль у нас даўно занядбаны нават у межах аднае нацыі, не кажучы пра адносіны да іншых нацыянальнасцяў колішніх ворагаў. Калі ў Еўропы збудаваны сотні мемарыялаў, старанна дагледжаны ўсе могілкі нашых салдатаў, ахвяраў Другой сусветнай вайны, на нашай зямлі іх не засталося ніводнага. Усе пабурылі на хвалі натуральнага ваеннага гневу і нянавісці да акупантаў, якая не затухае і дагэтуль. І цяпер нашыя ветэраны гатовыя на ўсё, каб не дазволіць немцам за свой кошт аднавіць памяць пра іхнія ахвяры на нашай зямлі. У той жа час гуманітарную дапамогу ад іх ждаюць рэгулярна атрымліваць. Такая мараль нават у межах адноўленага і ушанаванага хрысціянства. Сявілля з зялёнай травой газонаў, у лютым і вечна зялёнымі пальмамі прыемна нагадала вясну з яе памаранчавымі дрэвамі на вуліцах, абсыпаных жоўтымі пладамі, якія на смак выдаліся, аднак нясмачныя, горкія. Мы наведалі былую тытунёвую фабрыку, дзе колісь працавала несмяротная Кармен, а цяпер стаяла нязмоўчная гамана студэнтаў Сявільскага універсітэту. Адзін дзень пачуваўся блага, зранку на паседжанне кангрэсу не пайшоў, ляжаў у нумары і стаўся міжвольным сведкам, як у суседнім пакоі абшуквалі валізы майго таварыша Масквіча. Рабілі тое два нашых землякі, якія прыехалі разам з Мадриду. Дарма было вінаваціць іспанцаў, калі у таго, што знікла, а можа і не знікла, прыбавілася, што магло стацца і яшчэ горш. Па дарозе назад у мадридскім аэрапорце спаткаў Олега Яфрэмова, які вяртаўся дамоў з гастроляў. Ён выглядаў кепска, быў поўны застарэлага песімізму, не чакаў для культуры нічога добрага. Тое было трохі дзіўнавата на фоне прыкметнай эйфарыі з поводу перабудовы, якая панавала ў Маскве. Але Яфрэмаў быў чалавек мудры, цяжка было яму не паверыць. Вярнуўся ў Менск і адразу трапіў у вір палітычнай барацьбы, якая ваўсю разгарнулася ў беларускай сталіцы. БНФ адразу пасля стварэння кінуўся апеляваць да народу, заклікаў яго на вуліцы. Народ не надта ахвотна рэагаваў на палымяныя заклікі Пазняка, але патроху збіраўся, слухаў прамоўцаў на мітынгах. Пазняк ставіў вельмі радыкальныя мэты, якія ў адных выклікалі сумнеў, іншых палохалі менавіта сваім радыкалізмам. Часта засядаў соем, у якім мы з Барадуліным стараліся рэгулярна удзельнічаць. Рыгор выступаў коратка, але заўсёды востра і змястоўна.
Якіх-небудзь умоў для палітычнай работы не было, памяшкання для паседжання ў сваім не меў і збіраўся ў выпадковых будынках, школах, музеях, часам у доме літаратара, пакуль ён належаў пісьменнікам. Тады ж у доме літаратара адбыліся паховіны Міхася Ткачова, які памёр ад наступстваў збіцця на Мсціслаўшчыне. А перад тым ён з'ездзіў у горадню на пахаванне Алексея Карпюка. Той памёр улетку, добра памучыўшыся ад раку страўніку. Мала яму было пра жыцці іншых пакутаў. І нават у апошнія гады, калі старыя камуністы абвінавацілі яго ў газетах, што ён няправільна паказвае калектывізацыю, у брыдкіх выразах абразілі аўтара. За абразу Карпюк падаў у суд і выйграў яго, абвясціўшы кошт уласнай знявагі 1 рубель. Ягоныя праціўнікі толькі пасмяяліся. Карпюковы сарказм да іх не дайшоў. Неўзабаве з-за знявагі і паклёп яны навучыліся спаганяць мільёны дзеля патрэбаў дзіцячых садкоў. Самі ўжо нахапаліся, самім стала не трэба. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 34. Нарэшце Верхоўны Савет БССР заклапаціўся пра беларускую мову і, як заўжды, каб пахаваць праблему, стварыў адпаведную камісію. Старшынём яе прызначылі Ніла Гілевіча, даўняга змагара за беларушчыну. Пачаліся доўгія паседжанні, нудныя абмеркаванні, калі адзін перад адным шматслоўна даказвалі, як неабходна беларусам іх родная мова. Тут не было разыходжанняў, і тады аднагалосна пераходзілі да канкрэтыкі. Мова дзяржустаноў, вышэйшай школы, выдавецтваў і літаратуры. Ну, а мова ўсё вызначаючай партыі. Тут калегі прыводзілі спрытны і загадзя падрыхтаваны аргумент. Мова партыі – справа самой партыі. Мы не можам што-небудзь ёй дыктаваць. Дык вось, сказаў я аднойчы, пакуль камуністычная партыя Беларусі не пярэйдзе на беларускую мову, не будзе ў Беларусі ніякай роднай мовы. Аднак загнуў, з'едліва кінуў Іван Чыгрынаў, тады дужа актыўны сакратар Саюза пісьменнікаў. Ніл Гілевіч змрочна маўчаў. Абодва яны, як зрэшты і астатнія ў камісіі, належалі да партыі камуністаў, і не цяжка было здагадацца, з якой мэтай былі ў камісію прызначаныя. У лепшым выпадку імітаваць змаганне за мову, а як нічога не выйдзе, сказаць, але ж мы стараліся. І сапраўды яны стараліся. Склалі падрабязны і даволі мудрагелісты план беларусізацыі мовы, у аснове сваёй папулісцкі і безнадзейны. Тое асабліва стала відавочна, як на апошнім паседжанні камісіі быў аб'яўлены парадак уводу ў дзеянне таго пляну. Прачытаўшы яго, я адно хацеў згледзець позіркі Гілевіча і Демянцея, якія сядзелі побач, і пад кіраўніцтвам якіх, мабыць, тое і пісалася. Позіркі свае гэтыя людзі сарамліва патупілі, зразумела чаму. Кожнаму, хто хоць бегла зірнуў на той плян расклад, рабілася зразумела, што пісаўся ён для адчэпнага, каб супакоіць крыклівых і асабліва БНФ, які на кожным мітынгу патрабаваў мову. Што карысці ад пляну, які прадугледжвае штосьці на 10 гадоў? Это значыць нейкую меру па мове аднесці на канец стагоддзя. Я ім сказаў, што да канца тысячагоддзя можа так стацца, нікога з нас не будзе на свеце, хто будзе выконваць тое фантазёрства. Яно забудзецца гэтаксама, як і прозвішча яго складальнікаў. Так яно і сталася. Пры ўладзе камуністаў нічога з таго пляну не было і не магло быць рэалізавана. На краіну хутка абрушылася навала розных падзей, зрабілася не да мовы. Аж пакуль зацяты Ніл Гілевіч, пакінуўшы Саюз пісьменніку, не стварыў ТБМ. Кульгаючы і боксуючы, яно змагаецца ўсё за тое ж, за што змагаліся беларускія інтэлігенты 2 стагоддзі запар. Мабыць, сапраўды, як казалі разумныя людзі, мы зблыталі прыярытэты, запрагаем калёсы наперадзе каня. Ці не найперш трэба змагацца за незалежнасць краіны, здабыўшы якую вельмі лёгка і проста будзе удзяржавіць беларускую мову.
Іначай марная барацьба, пусты намер. Хіба што імітацыя змагання без жаднай надзеі на колькі-небудзь прыстойны вынік. Аднак тое, што было відавочна кожнаму незамутнёнаму позірку, не хацелі бачыць нашыя нацыянал-камуністы, нават з ліку самых сумленных і самых разумных. Хіба што тая барацьба патрэбна была партыяй, каб адцягнуць нацыянальна актыўныя, інтэлігенцкія сілы ад радыкальных ідэяў БНФ і ўключыць іх у загадзя бесперспектыўную і бясшкодную барацьбу за мову. Але з кім барацьбу, калі партыя заўжды дамагаічна стаяла за развіццё нацыянальнай мовы? Па сутнасці з народам, які, як кажуць, не хоча размаўляць па-беларуску, а хоча па-расейску. І тое праўда, бо навошта народу размаўляць на мове, якая далей як за выганам не ўжываецца, на якой не гавораць у горадзе, куды перасяліліся моладзь, не гаворыць начальства. А ўвогуле шкада, бо сапраўды надарыўся пэўны момант, які быў бездарна упушчаны. Камуністы тады пачалі болей дбаць пра сябе, сваю дужа няпэўную будучыню. Праз год яны пагадзіліся на суверэнітэт, маглі б пагадзіцца і на мову. Хаця ўсё тое не болей, чым марныя развагі. Як паказалі наступныя падзеі, беларуская кампартыя лепш прыняла ўласную сухотную смерць, чым родную мову. Паводле новых перабудовачных законаў пачалося вылучэнне кандыдатаў у народныя дэпутаты СССР. З Масквы былі спушчаны квоты, у тым ліку і ў саюз пісьменнікаў. У доме літарата сабралі сход. Кіраваў Ніл Гілевіч, які быў прызначаны кіраўніком тутэйшай выбарчай камісіі. А гэта азначала, што ён не мае права на вылучэнне кандыдатам у дэпутаты. Тое засмуціла не толькі яго, але і мяне, бо я адчуў, каго будуць вылучаць, і не ведаў, як з таго выкруціцца. Прыкладна так і атрымалася, як я прадбачыў. На сходзе некалькі чалавек устала і прапанавала Быкова. Я ў сваю чаргу выступіў самадводам. Тады пачалі галасаваць, і мой самадвод не прынялі. Я зноў не пагадзіўся. Зноў выступілі, угаворвалі мяне. Адзін толькі Дамашевіч, мабыць, зразумеўшы мяне, сказаў: «Ну што вы прычапіліся? Чалавек не хоча, ужо не малады, не здаровы». Яго не паслухаліся, гэтак жа, як і мяне, на тым і разышліся. На другі дзень рана пазваніў Анатоль Вярцінскі, які тады рэдагаваў Лім. Ён ці не з роспаччу сказаў, што не ведае, як быць. У газету трэба даваць паведамленне пра вынікі вылучэння, а ты не пагаджаешся. У пратаколе, які ляжыць перада мной, запісана вылучыць Быкова. Дык што рабіць? Я паважаў Вярцінскага, быў з ім у сяброўскіх адносінах і, сцяўшы душу, змушаны быў пагадзіцца. Дзеля рэдактара, дзеля Ліма, а не дзеля схода, які гвалтоўна вылучыў мяне на пакуты. Вынікі таго вылучэння пайшлі ў Маскву, і паколькі выбары павінны былі адбыцца ў Саюзе пісьменнікаў СССР, дзейнічала ўсесаюзная квота 10 дэпутатаў ад Саюза пісьменнікаў. Там належала зноў выбіраць з усіх вылучаных ад рэспублікаў і аўтаномных абласцей. Я думаў, спадзяваўся, што, можа, там не прайду, пройдуць іншыя. Да так не здарылася, абралі і там. І вось Быкаў у ліку 10 стаў народным дэпутатам СССР ад усесаюзнай пісьменніцкай арганізацыі. Алеся Адамовіч таксама ім стаў, але ад Саюза кінематаграфістаў. Тое, што быў абраны Адамовіч, трохі усцешыла мяне, усё ж будзе свой чалавек побач. Але спярша належала абраць Верхоўны Савет СССР, да чаго ў Менску сабралі ўсіх дэпутатаў, вёў паседжанне малафеяў, абіралі за сталом, прамым і адкрытым галасаваннем. Пачуўшы сваё імя, я адразу заявіў самадвод, які не прынялі. Толькі генерал Чумакоў і яшчэ пара чалавек прагаласавалі супраць Быкова, і я не ведаў, ці тое мае прыяцелі, ці супраціўнікі. Паехалі ў Маскву. Там у зале прэзідыума Верхоўнага Савета склікалі савет старэйшын, на якім прысутнічалі і мы з Адамовічам. Мы сядзелі ўгары на задніх лаўках і назіралі, як Гарбачоў з Лук'янавым абмяркоўваюць кандыдатуры, вылучаюць кіраўнічыя органы. Я паслаў Гарбачову запіску аб самаадводзе. Гарбачоў голасна зачытаў яе і падняў мяне з месца. Якая прычына? Я сказаў, што хворы.
Гарбачоў паківаў галавой. Ну во, папулярны пісьменнік адмаўляецца. Ну што ж, паклаў маю паперку ў бок, аднак са спісу Верхоўнага Савета выкрэсліў. Адамовіч, наадварот, хацеў, каб яго абралі, ды марна. Нават не вылучылі. Бачна было, ён трохі перажываў, бо быў чалавек значнай грамадскай актыўнасці. Але ўжо здаўна так уладкавана ў нас, што хто хоча, таму не даюць, а хто не хоча, таго прымушаюць. Гэты бальшавіцкі прынцып не ўдалося зрушыць і Гарбачову. Як пачалі размяркоўваць па камісіях, было прапанавана падаваць заявкі, хто ў якую хоча. Я нікуды не падаваў, намерыўся па салдатчку сачкануць. Адамовіч падаў адразу 2 камісіі, думаў, што можа ў якую залічыць. На жаль, яго не залічылі ні ў адну, а я, таго не жадаючы, апынуўся ў ліку камісіі па абароне і дзяржбяспецы. Калі пасля паскардзіўся Лук'янову, які тым займаўся на нечаканае прызначэнне, то я адказаў: «Дык вы пішаце пра армію і пра КДБ?» Так я уліп. Адамовіч тады надо мной пасмяяўся, надумаў каго абхітрыць. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 35. Пачалася верлівая, бязладная і шмат у чым драматычная дзейнасць на з'ездах народных дэпутатаў, якія зачасцілі ў Крамлі. Дэпутатаў было вялікае мноства з усіх рэспублікаў Савецкага Саюза, найбольш з рэспублікаў Сярэдняй Азіі і найменш з Прыбалтыкі і Каўказу. Размяшчаліся ў залі строга па адпаведных месцах. У часы перапынку кучкаваліся каля сваіх партыйных лідараў, якімі тады былі першыя сакратары ЦК. Тыя працавалі ў якасці рэжысэраў, вызначалі выступоўцаў, давалі палітычныя ўказанні. Тыя, што збіраліся выступіць, пасылалі запіскі ў прэзідыум: «Прашу слова ў падтрымку» і гэтак далей. Тым і давалі слова ў той час, як іншыя абураліся. Увогуле палітычны напал у залі для неспрактыкаванага чалавека часцяком быў нясцерпны. Асабліва, як выступаў Сахараў ці Афанасьеў, ці нават Сабчак. Сахараў гаварыў пра Афганістан, і яму выключалі мікрафон. Воплескамі спрабавалі сагнаць з трыбуны. Затое, як выступаў генерал Радзівонаў, што наладзіў вядомую крывавую лазню ў Тбілісі, яго праводзілі з трыбуны бурнымі воплескамі, палова залі ўстала. Я тады выразна зразумеў, што трапіў яўна не туды, што неяк трэба адсюль рваць кіпці. Але Адамовіч, наадварот, быў поўны палемічнага азарту, гатовы быў выступаць з кожнага поводу. Нярэдка яму тое ўдавалася, бо сядзеў ён у першым радзе, якраз перад трыбунай. Аднойчы выступіў вельмі рэзка і слушна, папярэдзіў Гарбачова аб небяспецы, якую несла для яго генеральскае акружэнне. Тады яму дасталася ад іншых, у тым ліку і ад расійскіх камунапатрыётаў, калегаў па саюзу пісьменніку. Вельмі сумна, што да іх, пакуль што моўчкі, далучыліся некаторыя з беларускіх дзеячоў культуры, як, напрыклад, мастак Савіцкі і некаторыя іншыя. Я неяк зрабіў спробу пагутарыць з Валянцінам Распуцінам, з якім быў у добрых адносінах, але хутка зразумеў, што між намі пустка. Гэтыя людзі не бачылі і не прызнавалі нічога, апроч іх любай матушкі Расіі. Ну так гэта расейцы, а нашыя? Пробным камянём новай палітыкі Гарбачова стала нацыянальная праблема. Грузія, Арменія, Азербайджан, Цэнтральная Азія, Прыбалтыка. Нават недасведчанаму чалавеку было зразумела, што гэтыя народы імкнуцца да свабоды і незалежнасці, што яны даволі нажыліся ў турме званай ССР. Імперцы таго не разумелі. Я тады кантактаваў з прыбалтамі эстонцамі і літоўцамі, якія ўзялі выразны курс на незалежнасць і пачалі паслядоўна яе дамагацца. Для таго патрэбна было прызнаць незаконнасць сакрэтных пратаколаў да пакту Ріббентропа-Молатава. Але каб зрабіць тое, спярша трэба было знайсці тыя пратаколы.
Дыпламаты і кадыбоўцы даводзілі, што пратаколы – фальсіфікацыя захаду. Намаганнямі дэмакратаў была створана адмысловая камісія, якую ўзначаліў Ландсбергерс і ў якую ўвялі і мяне. Нам належало даказаць, што апублікаваныя на захадзе копіі тых дакументаў сапраўдныя. Гэта было няпроста, бо акадэмік Фален з трыбуны з'езду пераконваў дэпутатаў, што ніякіх пратаколаў няма ў прыродзе. Бальшаня яму верыла, але бальшаня не ўлічыла сілу настойлівасці балтыйцаў, у прыватнасці Ландсбергеса, яго палітычную хватку бульдога. Гэты літоўскі прафесар музыкі цягам некалькіх паседжанняў даказаў, што фальсіфікуе не захад, а Міністэрства замежных спраў СССР. Кіраўніцтва краіны прадаўжала ўпарціцца ў сваім ашуканстве, што праз нейкі час прывяло да крывавых эксцэсаў у Вільнюсе, Рызе ды і ў Закаўказі. Прылася кроў, супраць чаго сурова папярэджваў Гарбачова няўрымслівы наш Адамовіч, які з актыўнага яго старонніка нарэшце ператварыўся ў праціўніка. Зрэшты, як і ўся міжрэгіянальная група Афанасьева-Папова. На перапынку паміж паседжаннямі мне давялося спатыкацца і пагутарыць з Андрэем Сахаровым. Дэпутаты стаялі ў чарзе да буфетчыцы, як у дзвярох паявіўся Сахаров. Ён быў явна разгублены, убачыўшы чаргу, і спыніўся, не ведаючы, куды стаць. Бальшаня ў чарзе ставілася да яго варожа, толькі недавно яго спрабавалі сагнаць з трыбуны. Тады я выйшаў з чаргі і прапанаваў яму сваё месца. Сахаров падзякаваў, але ў чаргу не стаў. Мы сталі ўдвох асобна ад іншых і размаўлялі. Андрэй Дмітровіч сказаў, што чытаў мае кнігі і хоць сам у вайне не ўдзельнічаў, але верыць беспамылковай рэакцыі жонкі Елены Бонар, якая ёсць франтавічка і была нават паранена. А што да маральнай каштоўнасці кнігаў, дык тая бясспрэчная. Я ў сваю чаргу распавёў акадэміку, як супраць яго і Солжаніцына дамагаліся подпісаў ад пісьменнікаў, падтрымаў яго барацьбу і сённяшняе выступленне наконт Афганістану, дзе савецкія лётчыкі спрабавалі збамбіць сваіх, каб яны не трапілі ў палон. Тое выклікала буру пратэсту. У зале ветэран інвалід выступіў з гнеўнай водпаведдзю ў тым сэнсе, што факту расстрэлу не было, бо не магло быць ніколі. Так сталася моя першая і апошняя гутарка з гэтым чалавекам. Ноччу Сахаров памёр у сваёй кватэры, а праз 2 дні дэпутаты ехалі на аўтобусах яго хаваць. Я трапіў у аўтобус, куды пасля падсела група генералаў, і з ім маршал Ахрамеев. Незважаючы на сумную нагоду, генералы паводзілі сябе даволі ажыўлена, маршал жартаваў. Цяжка было тады меркаваць, што мінецца трохі часу, і той Ахрамеев павесіцца ва ўласным габінеце. Такія вот дзве смерці. Ці ўраўняюць яны нябожчыкаў? На паседжанні камісіі, у якую быў залічаны, я не ездзіў. Прысылалі позвы, якія прывозіў адмысловы кур'ер, стукаўся ноччу 1:04 ў кватэры, прымушаў распісацца, а пасля чаго я тую паперку выкідваў у сметнік. Але аднойчы на чарговым з'ездзе ў канцы дзённага паседжання мяне паклікалі. Камісія заседала ў шыкоўнай залі старога крамлёўскага палацу. Я прыйшоў, спазніўшыся, але лепш бы не ішоў зусім. Гэта быў жах, які не здараўся нават у вялікай зале паседжанняў з'езду. Ішло нейкае абмеркаванне, кіраваў усім старшыня камісіі, чалавеку цывільным, але, як значылася ў паперах, у чыне генерал-палкоўніка. Астатнія таксама былі генералы, узброеных сілаў і КДБ, цыкоўцы і рэспубліканскія лідары. Жарсці тут былі распаленыя ва ўсіх чырвоныя твары. Чарговы выступоўца даводзіў, што палітыка Гарбачова здрадніцкая, што ён не дае магчымасці дабудаваць авіянесушчыя крейсера пазарэз неабхадзімыя арміі і флоту. Іншыя рэплікамі з месцаў падтрымлівалі яго. Пасля выступілі самі, усе супраць здрадніцкай палітыкі Гарбачова, які продал Расію і грабіць партію. Затым узяліся абмяркоўваць гнюсны паклёп журналіста Кароціча, які ў сваім часопісе «Аганёк» напісаў, быццам у савецкай арміі мае месца выдуманая ім дзедаўшчына. Адзін сталага веку палкоўнік ледзьве не заплакаў ад тае зневагі,
бо наша рабоча-крестьянская партия, победившая злейшего врага немецкий фашизм і гэтак далей. Яго дружна падтрымалі астатнія. Прогучала прапанова выкликать на сессию редактора Коротича и пропесочить его, чтобы 10-му заказал как клеветат на доблестную рабочую крестьянскую армию. Далее я не стрываў и вышел. Более у той комиссии я не з'явіўся. Я не хацеў мець нічога агульнага са злачыннай палітыкай відавочнага рэваншу, які задоўга да вядомага путчу наспяваў, рыхтаваўся тымі, хто апынуўся перад рэальнай пагрозай страціць шматгадовую ўладу. Я разумеў Адамовіча, які разам з іншымі інтэлігентамі асуджаў Гарбачова, але і не мог не паспачуваць апошняму. Гарбачов апынуўся ў звярынцы, які незнарок ці наўмысна сам разварушыў і, мабыць, ужо не ведаў, як з ім справіцца. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 36. Рыгор Барадулін, як заўжды, поўдзячыся рознымі, не толькі паэтычнымі, ідэямі надумаў зняць фільм пра маю малую радзіму. Як усё было ўлагоджана, на мікрааўтобусе Беларусьфільму паехалі ў Вушачу. Тая дарога праз Плешчаніцы і Бягомлю была мне даўно знаёмая, я любіў яе навакольныя бары і пагоркі, цяністы лесавы шлях праз бярэзінскі запаведнік. Мабыць, дарога і была самым прыемным з таго падарожжа, бо астатняе было надта жыва звязана з труднымі ўспамінамі, пары дзяцінства, сумам адмірання і запусткаў у некалі знаёмых ваколіцах. Тое вяредзіла душэўныя сілы, самотай дацінала нервы. Усё, што для іншых старонніх было дэталлю іхняй цікавасці, для мяне болем. І я, можа, не пагадзіўся б, калі б хітраваты Рыгор, ведаючы адну маю слабасць, не падмануў мяне любым маім азірком. Запланавалі здымкі на возеры, і я паехаў. Па дарозе заехалі ў Вушачу па сястру Валю, якая ўжо ведала пра прыезд кіношнікаў і чакала нас. Валя выйшла замуж у ваўчоза калгаснага механізатара Шурку, увогуле добрага і майстравітага чалавека, які, аднак, меў адзін недахоп, усё той жа. Дзяцей у іх не было, і сястрычка даволі адпакутвала за Шуркам Сашкам, які праз сваю хібы і памёр яшчэ не старым. Удавіца засталася адна ў няновай хаце з катом пры агародзе, якім адно і клапацілася ад ранняй вясны да позняй восені, з таго і жыла. Пасадзілі ў аўтобус Валю і паехалі ў бачкі на закінуты, зарослы дзядоўнікам і крапівай падворак бацькавай хаты. Памятаю, як яе будавалі, як яна была новую і радавала дзяцей і бацькоў. Але мінула небагата часу, хата пахілілася, урасла ледзь не па вокны ў зямлю і стаяла з прадраным дахам і гнілымі дошкамі ганку. Адна радасць была з двух пасаджаных бацькам дрэваў, дуба і клёна, якія з кожным годам усё болей раскашавалі, узнесшыся высока над хатай. На тым ганку кіношнікі змусілі мяне прымаць патрэбныя для іх позы, адказваць на пытанні, якія задаваў, застаючыся чалавекам за кадрам, рэдактар і рэжысёр Володя Халіп. Затым паехалі на возера. З'ехаць да якога з гарыстага берагу было немалой рызыкай. Але неяк з'ехалі. А там, на спрытным пагорачку, які я любіў з дзяцінства, распалілі цяпельца, пачалі ладкаваць вучоную размову. Дужа я не любіў тых пастановачных размоваў, калі трэба было дэманстраваць сваю глыбакадумнасць або лірычную ўзнесласць. І тое, ды іншае, на мой пагляд, лепей трымаць пры сабе, а калі ўжо давяраць каму, дык найлепш паперы. Сястрыца сядзела побач і слухала, дзівячыся кіношнай мудрасці, перажываючыся за наша агульнае мінулае. Як усё скончылі, Володя Халіп букнуўся ў возера і на маё захапленне пераплыў яго туды і назад без супынку. Тое я бачыў упершыню.
Ніхто раней так смела не переплываў наша возера, можа, не было спрытных, а можа, палохала глыбіня. Казалі старыя, што возера дуже глыбокае, але не дзіва, Володя вырас на возеры. Як вярнуліся ў вёску, пакуль брат Мікола з жонкай Тоняй ладзілі пачостку, я пайшоў па пустэльнай, зарослай травой маёй колішняй вуліцы. Родная моя, бедная і несчастная вёсачка, яна дажывала свае апошнія дні. З нашых былых суседзяў жылі толькі ў 2 хатах. Астатнія стаялі пакінутыя, ды і тых засталося некалькі. Зеврала пабітымі вокнамі хата галавачоў, куды я некаль любіў хадзіць да сябра Володзі. Не стала хата ў дзядзькі Васіля, памерлага ад сухотаў волата Куца. Праўда, няблага асталяваўся на сядзібе брат майго сябра Колі, малодшы Сямён, дбайны і працавіты селянін. У хаце Мішы, які прыцяглы час быў дырэктарам школы, жыла дажывала яго удовая сястрыца, дачку якой забіла маланкай. У другім селе жылых хатаў было трохі болей, але я ўжо забыўся імёны іхніх жыхароў. Апроч хіба кінамеханіка Васіля Паршонка, што жыў на краі за могілкамі і быў цяпер пераконаны прыхільнік палітыкі Лукашэнкі. Наваколле таксама змянілася. У мой любы і зялёны роў нельга было і ўлезці, так ён зарос алешнікам. Прапала без людской патрэбы і наша крынічка. Хмызнякі і алешнікі ўсё болей заваёўвалі колішнія вясковыя палеткі і падступалі да самых гародаў. Дашчэнту пазарасталі палявыя дарожкі, а тыя, што засталіся, былі бязлітасна знявечаныя вялізнымі коламі аўтатрактарнай тэхнікі і круглы год зеўралі праваллям каляінамі. Добра, што галоўную дарогу я ўсё ж дамогся заасфальтаваць у свой дэпутацкі час. Вайскоўцы не далі заасфальтаваць адрэзак з магістралі дарогі да Кублічы, адкуль у іх пачыналася манеўровая аўтаракетная траса, якую належала маскаваць ад НАТО. Цяпер няма ні трасы, ні ракетаў, але няма і людскай дарогі. Мой брат Мікола, які тут пражыў жыццё, працуючы ў калгасе, дачакаўся нарэшце пенсіі і з тае нагоды быў дужа рады. Яго ніхто не гнаў на дармовую працу, можна было пакалупацца на падворку ля хаты, што брат дужа любіў, плёў з дроту, сеткі на загарадзі, у суседніх хмызняках назапашваў дровы. У хляве гадавалася свінка, пасвілася кароўка. Грошай плацілі мала, але рэгулярна, хлеб раз на тыдні прывозіла аўталаўка. Чаго яшчэ было трэба? Такога жыцця ніколі не было ў вёсцы, і пенсіянерам здавалася, што дажыліся нарэшце да камунізму, які абяцалі бальшавікі, каб толькі болей здароўя. Але менавіта здароўя ў іх і не хапала. Здароўе дарэшты адабрала шматгадовая калгасная паншчына. Нядоўга парадаваўся сваёй пенсійнай волі і мой Мікола. Так насунулася пара стратаў, усё бліжэй падступаў час развітання. Меней і меней заставалася крэўных, сяброў і нават знаёмых. Рыгордык зусім застаўся адзін. Апошнімі сышлі яго цётачка, што коли з ласкава частавала нас снеданнямі. Мужчынскую годнасць яна часцяком вызначала па спрадвечнай сялянскай шкале «ешчы, не ешчы». Не ведаю, як Рыгор, а я ў яе апынаўся ў ліку няешчых. Нядаўна адышоў і дзядзька Пятрок, апошні з Рыгоравай радні, нядужа дбайны вартаўнік Рыгоравага падворку, на якім ці не кожнай зімы гаспадарылі вушацкія зладзеі. У адну з апошніх маіх паездак на радзіму я прыдбаў ідэю сюжэта повесці «Аблава». Знаёмы кубліцкі чалавек распавёў пра выпадак з 30-х гадоў, як у нас праходзіла калектывізацыя і з ёй раскулачванне, высылкі, рэпрэсіі. Адзін селянін быў сасланы з сям'ёй пад Архангельск. Там напакутваўся, пахаваў жонку, малую дачку і вырашыў уцікаць на радзіму. Як не дзіўна, тое яму ўдалося. Праз шмат прыгодаў, пакутаў, адолеўшы 1000 кіламетраў, ён апынуўся на родным котлішчы і соладка на адзіноце паплакаў. Але на тым і скончылася ўсё ягонае шчасце вяртання. У дарозе яго ніхто не ведаў, а тут пазнаў першы сустрэты ім ранкам сусед.
І ўжо над вячоркам на яго пачалі паліваць, наладзілі аблаву, у якой, во драма, змушаны быў прыняць удзел і ягоны сын, што ў свой час адрокся ад бацькі і ўступіў у партыю. Бацька утапіўшы ў балоце, але з чым застаўся жыць сын? Ці не з тым жа, што ўвесь век насіў у сабе Александр Твардоўскі. Гэта ж ён апынуўся ў падобнай сітуацыі, калі аднойчы ў Смаленску, дзе малады паэт працаваў у рэдакцыі, да яго прыйшоў збеглы з высылкі бацька. Сын тады сказаў яму: «Вяртаўся б ты лепей туды, адкуль прыйшоў». Людзям іншага веку наўрад ці зразумець усёй глыбіні вытокаў пажыццёвай драмы слыннага паэта і ягонага няшчаснага бацькі. Па начной дарозе да Менску, седзячы між стомленых паездкай і працай кіношнікаў, я ўсё думаў пра тую даўнюю драму, а прыехаўшы дадому, хутка напісаў аблаву. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 37. Зенон Пазняк імкнуўся усталяваць у БНФ строгую партыйную дысцыпліну, улік і ўсё іншае, уласцівыя рэгулярнай палітычнай арганізацыі. Болей 2 разоў нельга было прапусціць паседжанні сойму, на ўсіх сяброў заводзіліся карткі. Тое, зрэшты, мабыць, было патрэбна, бо Міністэрства юстыцыі строга сачыла за выкананнем фармальнасцяў, каб пры выпадку прыдрацца і спыніць дзейнасць грамадскай арганізацыі. Усяго таго ды шмат чаго іншага Пазняк і БНФ дамагліся пры апантаным супраціўленні нават адносна ліберальнага ладу часоў Шушкевіча, не кажучы ўжо пра пазнейшы паліцэйскі рэжым Лукашэнкі. Вядома, суровы рыгарызм Пазняка далёка не ўсім падабаўся ў шэрагах фронту. Увогуле сумленныя і разумныя хлопцы, пераважна беларускія інтэлігенты, сабраўшыся разам нярэдка выяўлялі нязгоду з лідарам. Тая нязгода ў асноўным палягала ў тактыцы. Стратэгія ні ў каго не выклікала сумневу, бо стратэгіяй была Беларусь, якой БНФаўцы, безумоўна, былі аддадзеныя. Я любіў і паважаў іх усіх, заўжды філасофска-памяркоўнага, настроенага Юрася Хадыку, весялуна і песняра Валентина Голубева, няўрымслівага Вячеслава Сіўчыка, красамоўцу Вінцэсі Вячорку, па-дзелавому засяроджанага Сергея Навумчыка. Некалькі пазней да іх далучыцца інтэлігентны Лявон Баршчэўскі. Слаўныя былі калі іх і дзяўчаты, хоць і па-жаночы не заўжды згодныя, але памяркоўныя і адукаваныя. Аналітычныя здольнасці Зенона здаваліся бязмежныя. Падобна было на тое, што ён ведаў усё пра Беларусь, сучасную і гістарычную, слухаць ягоныя развагі пра яе можна было гадзінамі. Хоць ён не выглядаў красамоўцам, але гэта быў чалавек на ўсё жыццё хворы Беларуссю. Я вельмі цаніў гэтую ягоную якасць і нават калі не зусім быў згодны або не ўсё мне падабалася ў ягоных максімах, не хацеў пярэчыць. Я не адчуваў за сабой права пярэчыць чалавеку апантанаму вялікай ідэі. Праўда, Адамовіч, аднойчы прыехаўшы ў Менск і спаткаўшыся з Пазняком, сказаў, што гэты чалавек сапраўды можа прэтэндаваць на лідарства ў Беларусі, адзіны яго недахоп апантанасць. Кепска быць апантаным, тым больш ідэяй. Самыя высакародныя ідэі менавіта і банкрутуюць з прычыны апантанасці іхніх носьбітаў. Увогуле з тым я быў згодны, але не ў дачыненні да Пазняка. Я меркаваў, што для апалітычнай рахманай Беларусі патрэбны менавіта такі лідар. Толькі такі меў магчымасць здольнасці волю абудзіць нацыю, якая багата што праспала ў сваёй гісторыі. Тая мая прыхільнасць да Пазняка ўзмацнела, калі аднойчы, уключыўшы тэлевізор, убачыў буйным плянам яго аскетычны твар, рашучыя твары ягоных паплечнікаў і пачуў, як лідар БНФ абвесціў камуністычную партыю бандай тыранаў і забойцаў самай крывавай у нашай гісторыі.
Тое яго выступленне ў простым эфіры беларускае тэлебачання, таксама як і некаторыя газетныя публікацыі на пачатку выклікалі шок у грамадстве, нязвыклым да падобных пасажаў. Тым не менш, пройдзе трохі часу, і тое ж грамадства без праблемаў абярэ Зяноўна Станіславовича дэпутатам Верхоўнага Савету. Вядома, тое стала магчымым з нагоды, калі выбарчыя камісіі яшчэ не былі цалкам заангажаваныя рэжымам і падлічвалі галасы больш-менш аб'ектыўна. Разам з Пазняком у Верхоўны Савет была абрана даволі вялікая група сяброў БНФ, якая і склала грунт парламенцкай апазіцыі, што шмат чаго дамагалася наконт незалежнасці краіны. Тыя поспех апазіцыі і яе лідара шмат каго грелі, натхнялі і давалі надзею. На жаль, у сваёй газетна-мітынговай рыторыцы Пазняк не заўсёды аддаваў належныя палітычнай лёгіцы і не здолеў пазбегнуць празмернасці ў дэфініцыях, асабліва што да Расіі і расейцаў. Заўсёды надта чулыя да ўласнага нацыянальнага гонару, некаторыя з іх скарысталі пазнякоўскія інвектывы, каб абвінаваціць яго і БНФ. Прытым без увагі засталіся выказванні іншага кшталту. Так, калі яго на тэлеперадачы запыталі, якую палітыку да рускіх ён будзе праводзіць, як прыйдзе да ўлады, кандыдат у прэзідэнты Пазняк сказаў: «Такую, каб расейцам на Беларусі жылося лепш, чым у Расіі», што ж рытарычна, але вычарпальна ў сэнсе аптымальнага стаўлення да вырашэння балючай нацыянальнай праблемы. Мабыць, у першапачатковы перыяд няўстойлівага суверэнітэту не трэба было закранаць складанага пытання люстрацыі і асабліва пенсіяў. З цягам часу тое можна было вырашыць ціха і без палітычнага ажыятажу, так як гэта было зроблена неўзабаве ў Чэхіі або ў Польшчы. Шмат каму з Пазняком было нялёгка. Сам, будучы чалавекам апантаным, ён гэткай жа апантанасці чакаў і ад іншых, найперш ад сваіх паплечнікаў. Але кожны з іншых меў свой адметны ад ягонага характар. Тое ўвогуле зразумела і натуральна, бо ўсе яны паводле перакананняў былі дэмакраты, а вядома, што дэмакратам метафізычна неўласціва адзінамысленне. Там, дзе паяўляюцца два дэмакраты, пачынаюцца нязгоды і пярэчанні. Самаахвярнасць псіхалагічна цяжкая справа, мабыць, неразумна патрабаваць яе ад кожнага іншага. Тут здатны толькі ўласны добраахвотны выбар, штурхат да якога не мае права ніхто. Нават бальшавікі ў вайну разумелі тое і лічылі, што сотні матросавых свой подвиг абралі па ўласнай волі, хаця тое дужа сумніўна. Але важна, што пастулят добраахвотнасці і для іх быў нязручны, дарэчы, хрысціянскі пастулят. Менавіта ў гэткіх абставінах на чарговым з'ездзе з'явілася праблема у лідара БНФ, адстаўкі якога дамагаліся некаторыя з ягоных паплечнікаў. Я быў змушаны выступіць з просьбай не рабіць таго, зразумець, што да пэўнага часу Пазняк у фронце альтэрнатывы не мае. Мяне паслухаліся, хаця, можа быць, я і памыляўся, бо ўсё роўна пазней БНФ раскалоўся і фармальна, а прыкметы расколу паявіліся ў ім на некалькі гадоў раней. БНФаўцаў, асабліва ветэранаў, гэтага руху часта грэбліва называюць рамантыкамі. Тое не зусім правільна, хаця доля праўды ў тым азначэнні ёсць. Нейкая мера рамантызму, мабыць, была ўласціва і Пазняку. Не надта добра, што з цягам часу высакародная увогуле ідэя адраджэння набыла у вачах грамадства архаічнае адценне, не заўсёды зразумелае, а таму і непрымальнае для сучаснага празмерна прагматычнага беларуса. Беларускі народ у сваёй масе напрыканцы 20-го стагоддзя меў клопат не так з праблемай адраджэння, як з праблемай выжывання. Хоць як-небудзь, хоць з бальшавіцкім рылам, але каб не ператварыцца ў мертвяка, што ўвогуле было рэальна. Па сутнасці, ішоў працэс памірання ва ўсіх сэнсах, і важна было клапаціцца, як жа трымацца да краі пагібелі, а не дбаць пра колішнюю веліч часоў Вялікае княства Літоўскае. Народ тое адчуваў інстынктыўна, і таму на першых прэзідэнцкіх выбарах у масе сваёй не пайшоў за Пазняком і БНФ з іх віртуальным нацыянал-дэмакратызмам,
архаізацыі і без таго не надта палагоджанай мовай, чым сталася, на думку некаторых, вяртання да граматыкі Тарашкевіча. З часоў Тарашкевіча шмат што змянілася ў свеце, у тым ліку і ў беларускай мове, з чым прагматычнаму палітыку немагчыма было не лічыцца. Народ пайшоў за жорсткім, нахабным, прагматычным дырэктарам Саўгасу, ідэі якога былі простыя, як мычэнне каровы, і зразумелыя да рэшты. Без увагі да нацыянальных прынцыпаў Лукашенка кінуўся да Расіі, няперш каб выбіць адтуль асабістую падтрымку, а таксама хлеб, бензін, газ, без якіх немагчыма было не толькі адраджацца, але і перажыць зіму да вясны. Вядома ж, разумнейшыя адчувалі, што ён адбіраў у Беларусі суверэнітэт, будучыню і пазбаўляў дэмакратыі. Але што карысці было з дэмакратыяй, калі плакалі галодныя дзеці? Несумненна, будучы дэмакратамі, лідары БНФ не зразумелі, што дэмакратыя – гэта не справядлівасць, а матэматыка, што нацыянальную будучыню цяпер вырашаюць лічбы, а не ідэі, якія б разумныя яны не былі. Пра высокія нацыянальныя ідэі мусіла дбаць нацыянальная эліта. Нацыя ж дбала пра элементарную мэту выжыць. Дужа сумніўна, што тая мэты мог дасягнуць нацыяналіст-пазняк, затое дамагчыся яе абяцаў прагматык Лукашенка. Тое, што ягоныя метады па сутнасці дэмагагічныя, тады мала хто ведаў. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 38. Я гутарыў з некаторымі пісьменнікамі, у бальшыні маімі сябрамі, наконт іх прыцягнення ў БНФ. Але тое давала невялікі плён, пісьменнікі былі іншыя думкі пра пазняка. І наогул мелі намер трымацца ад палітыкі далей. Толькі Барадулін ды Вольскі згодна і рэгулярна працавалі ў сойме. Гілевіч адасобіўся ў створаную ім ТБН. Бураўкіна неўзабаве знялі з тэлебачання, калі ён дапусціў да простага эфіру пазняка, і адправілі амбасадарам у Амерыку. Для мяне гэта была адчувальная страта на доўгія 3 гады. У Менску я любіў Геннадзя за яго таварыскую чуласць, нераўнадушнае стаўленне да балючых грамадскіх праблемаў. Ён таксама па-добраму адносіўся да мяне, з часу тэлефанаваў з Нью-Йорку, прысылаў лекі і запрашаў прыехаць на сустрэчу з дыяспарай. Але я не наважыўся, стала пагаршацца здароўе, аднойчы хуткая дапамога завезла мяне ў рэанімацыю. Яшчэ адзін раз удалося тады з'ездзіць у Вушачу. Я, Барадулін і наш трэці вушацкі зямляк Сергей Законнікаў, які ёсць родам з Глыбачкі. Ён звазіў нас у тую прывазёрную вёску, дзе пазнаёміў з бацькамі, былымі сельскімі настаўнікамі. Сярожа быў добры сын, трапяткі і шчыры, зрабіў пэўныя поспехі ў службе і літаратуры, але бацькі не спяшаліся ехаць да сына ў вялікі горад і жылі ў абладжанай уласнымі рукамі хатцы на беразе возера. Наогул заўважана, што нашых старых здаўна вабілі азёры, і калі наставала магчымасць выбару жытла, тыя выбіралі, каб быць бліжэй да вады. Вада заспакойвала, гаіла душу і дадавала веку. Тое старыя ведалі добра. Як заўжды, пра найбольш важныя падзеі даведваўся з Панасоніку, які звычайна ўключаў позна ўвечары або ранкам. Па тым часе глушыць перасталі, чутнасць была неблагая, не тое, што некалі. Хаця слухалі і раней праз гул і трес глушылак, то была адзіная крыніца інфармацыі са свабоднага свету. Я так прыахвоціўся да свабоды, што калі можна было, не прапушчаў ніводнай з яе перадачаў. І не толькі пра палітыку ці бягучыя падзеі, але слухаў навуковыя і літаратурныя перадачы, гістарычныя агляды. Свабода шмат каго інфармавала і адукоўвала, таксама, дарэчы, як і BBC ці «Голас Амерыкі». Лекцыі і перадачы культуролігаў Владзіміра Вейдля, Франчыска Сарторы, Гольдберга,
А з беларускай рэдакцыі Язэпа Барейкі, Ларысы Верас ды іншых зрабілі, напэўна, немалы ўклад у фармаванне духоўнага стану грамадзянаў заняволенай краіны. А тады з перадачы «Свабоды» пачуў нешта неверагоднае. Раптоўна ў адпачынку захварэў Гарбачоў, а ў Маскве адбылося штосьці вельмі падобнае на путч. Тэлебачанне ўжо перапыніла сваю праграму, перадавала класічны балет, а пасля на экранах паявіліся нейкія малазразумелыя персоны, паведамілі аб стварэнні ГКЧП. Тое было незразумела, нараджала неспакой і трывогу, што адбываецца. Наступныя дні, поўныя палітычнага драматызму, паказалі, што адбываецца кепскае, што камуністы вырашылі прыбраць Гарбачова, змяніць яго курс. Але на які? Хутка стала зразумела, што на ранейшай, звыклай і выпрабаванай, дужа вядомы свету, пачынаючы з кастрычніку 17-го году. З таго часу ён увогуле не мяняўся, падобна набыў устойлівыя відавыя рысы. І першы, хто памкнуўся яго змяніць, быў Гарбачоў, але, відаць, і ягоная спроба змушана застацца безвыніковай. Мяркуючы па ўсім, перабудова ляснулася, і з ёй адчайная і няўмелая спроба рэфармавання ягонай партыі. Але калі тое рэфармаванне не ўдалося генсеку партыі, дык каму ж тады яно можа ўдацца? Як паказала жыццё, тая партыя наогул не рэфармуецца. Яна або можа існаваць у ранейшых, створаным Ленінам стане, або загінуць. Я дужа шкадаваў, што ў той час у Менску не было Адамовіча, які стаў вельмі патрэбны, і не мне аднаму. Зянон пры чарговай сустрэчы сказаў пра апошнія падзеі трохі інакш, чым мне адчувалася. Ён сказаў, што гэта добра. Гэта толькі паскорыць іхнюю агонію. Смерць прыйдзе знутры. Трэба толькі не чакаць, выхапіць з поламі тое, што нам належыць, нашу свабоду, бо іхняй свабоды ўжо не ўратаваць нікому. Тое былі разумныя словы, толькі як дамагчыся іхняга спраўджання. Беларускае кіраўніцтва, старшыня Верхоўнага Савету Дзевянцей, канешне ж, падтрымала ГКЧП. Для камуністычнай номенклатуры тут не было праблемаў. Яна заўжды настроена на ўладу і зараз жа адварочваецца ад яе, калі тая перастае быць уладай. Гарбачоў яўна губляў уладныя функцыі, і беларускія кіраўнікі спяшаліся ад яго адцурацца, каб прыляпіцца да іншых. У той час найперш да арганізатару путчу Кручкова і яго ўсемагутнага ведомства. А ў Маскве між тым на авансцэну палітычнай барацьбы выходзіў Ельцын, якога абралі старшынёй Верхоўнага Савета Расіі. Гэтага кіраўніка я мала ведаў, хаця на з'ездах і па тэле ён фігураваў дастаткова часта. Візуальна то была унушальная фігура, прыроджаны партыйны лідар з прыгожым ціватым чубам і нязлым позіркам. Але яго папярэдняя дзейнасць мала чым адрознівалася ад да яго падобных, той жа номенклатуршчык абласнога маштабу. Наўрад ці ён мог сур'ёзна пайсці супраць партыі, у якой зрабіў немалую кар'еру. Наступныя падзеі, аднак, паказалі, што мае думкі былі часткова памылковыя. Падзеі ў Маскве, як і належала для гісторыі, развіваліся непрадказальна. Ельцын выступіў супраць партыі, але на паўдарозе спыніўся, мяркуючы па ўсім спалохаўся. За сябе, за сям'ю ці за партыю цяпер ужо не мае значэння. Як нярэдка бывае ў палітычнай гісторыі, паліатывы згубілі немалыя магчымасці. А што ж да Расіі, дык і ўсё заблыталі. Камунізм з капіталізмам, свабоду з няволі, таранію з дэмакратыяй. Як бы цяпер сказалі, палітыка Ельцына праявіла свой поўны непрафесіяналізм. Алесь Адамовіч, які апошнім часам адасобіўся ад Гарбачова, сказаў, што трэба падтрымліваць Ельцына, што ён павядзе краіну далей, чым вёў Гарбачоў. Далей, але куды? Зрэшты, вельмі магчыма, што ў тым становішчы, у якім апынулася краіна СССР, не было альтэрнатывы. Тупік аказаўся такі безвыходны, што ўсе спосабы выбавіцца з яго апыналіся неспраўджанымі. Належала хіба павярнуць назад, да гісторыя, на жаль, ці на шчасце, не мае задняга ходу. Дык тое ў Расіі, а ў нас? У нас па-ранейшаму буяла засілле камуністаў, сядзелі
На сваіх месцах Демянцей, партбос Сакалоў і ягоны двайнік Малафею. Знізу іх нецярпліва падпіралі маладзейшыя, яшчэ болей агрэсіўныя і цынічныя. На кого было спадзявацца? Мяне па-ранейшаму тузалі медыі з Масквы і тутэйшыя, быццам болей не ведалі, да каго звярнуцца. Дзеколечы паявіліся невыразныя намёкі пра мяне як магчымага лідара нацыі, тое я прыпыніў. У народнай газеце надрукаваў артыкул, у якім выразна і недвухсэнсоўна паказаў, што ў Беларусі ёсць сапраўдны лідар. Тым таксама вызначыў маё стаўленне да Пазняка і спыніў пэўныя намёкі на Быкава. Я не лідар і не сумленне нацыі. Я просты стомлены жыццём беларус, які мае толькі адну мэту – застацца сумленным. Хацелася яшчэ дажыць да свабоды, ды тое, відаць, марнае памкненне. Майму пакаленню, як і шмат якім папярэднікам, свабоды не бачыць, хіба наступным. У наступных падзеях бурна чаргавалася надзея з паняверкай, спадзяванкі з расчараваннем. Былі моманты, калі здавалася, што наша доўгачаканая ісціна ўжо побач. Трэба яшчэ адно-два намаганні, і мы будзем мець тое, пра што беларусы марылі доўгія стагоддзі. Але назаўтра высвятлялася, што ўсё перамянілася за адну ноч, і наша надзея апыналася адкінутай у пазаўчарашні дзень. Усё трэба было пачынаць спачатку. Але хто вінаваты? Адны казалі Масква, яна не дае дыхнуць залежным народам. І апантанная імперская ідэя ніколі не пагодзіцца з незалежнасцю Беларусі. Іншыя думалі, што ўся справа ў стаўленні да нас захаду. Захаду даражэй адносіны з імперскай Масквой, чым з няпэўнай Беларусю. Ці не ўсе прытым сцвярджалі, што ў нашай бядзе найбольш вінаваты мы самі, бо яшчэ не ўсвядомілі боскай каштоўнасці свабоды і незалежнасці. Мабыць, горш за ўсё было тое, што ўсе гэтыя меркаванні мелі рацыю. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 39. Нацыяналізм, як грамадска-палітычная з'ява, стаўся дужа разнастайным у нашым часе, у пэўнай ступені пагарджаным і адпрэчаным грамадскай свядомасцю. Безумоўна, да таго прычынілася практыка увасаблення яго ў жыццё, пра што прайшло заходняе грамадства і выйшла да іншага. Ідэі нацыяналізма апынуліся дыскрэдытаванымі нямецкім нацызмам, італьянскім фашызмам, шмат якімі драбнейшымі радыкальнымі рухамі. А між тым, ці не ўсімі дзяржаўніцкімі здабыткамі ў нядаўнім мінулым, Еўропа, і не толькі Еўропа, забавязана менавіта нацыяналізму сваіх вялікіх і дробных краінаў. Нацыяналізм стварыў неабходную форму арганізацыі грамадства, дзяржаву, якая існуе не для таго, каб ператварыць зямное жыццё ў рай, а для таго, каб не даць яму канчаткова ператварыцца ў пекла, як калісь пісаў Мікалай Бярдзяеў. У аснове нацыяналізму прыроджаны эгаізм, рыса уласцівая кожнай жывой істоце. Гора таму арганізму, у якім гэтая рыса выяўлена недастаткова, таксама як гора іншым, калі тая рыса выяўлена празмерна. Нацыяналізм ёсць разнастайны. Скіраваны на ўнутраны ўжытак грамадства, ён здаўна мае найменне патрыятызму, а скіраваны ў іншы свет ёсць шавінізм або імперыялізм. Знакаміты філёзаф Річард Пайпс падзяляе сучасны нацыяналізм на два яго варыянты – эксплюзіўны, то есть агрэсіўны, і інклюзіўны, памяркоўны. Расійскі ён адносіць да першага варыянту, а беларускі проста не заўважае. Мабыць, характар кожнага нацыяналізму вызначаецца ментальнасцю нацыі, яе палітычнымі памкненнямі ў дадзены гістарычны момант. Расійскі нацыяналізм знайшоў сваё найбольшае ўвасабленне ў бальшавіцкім імперыялізме, нямецкі ў агрэсіўным нацызме. Але што такое беларускі нацыяналізм?
Агульнапрынятая дэфініцыя нацыяналізму кепска дастасуецца да гэтай беларускай з'явы, якая ёсць іншая з іншым нацыянальна-палітычным змесцівам. У сучаснасці яна праяўлена слаба і, на мой пагляд, недастатковая нават у сэнсе ўнутранага грамадскага эгаізму, неабходнага для элементарнай самаідэнтыфікацыі нацыі. Можна гаварыць толькі пра нацыянальныя зародкі, спазнелыя і малавыніковыя, якія не толькі не пагражаюць іншым народам і нацыянальнасцям, але і не забяспечваюць нацыянальных патрэбаў саміх беларусаў. Напрыканцы 20-го стагоддзя характар нацыяналізму ў Еўропе надта змяніўся. Патрэба ў ім для цывілізаваных краінаў адпала. Але для тых, якія па розных прычынах у тым не паспелі, ён па-ранейшаму застаецца надзённым. Менавіта нацыяналізм, паводле Фрэнсіса Фукуямы, найбольш прычыніўся да вызвалення народаў ад камуністычнай дыктатуры. Не лібералізм, не дэмакратыя, а менавіта нацыяналізм заняволеных камунізмам народаў. Там, дзе гэты працэс быў завершаны, з'явілася магчымасць пераходу да дэмакратычнага лібералізму, а дзе не завершыўся, дзе стаўся затрыманы рэакцыйнымі сіламі, там нацыяналізм па-ранейшаму надзённы. Бо толькі нацыяналізм з найбольшай выніковасцю здольны аб'яднаць сілы грамадства ў ягоным дэмакратычным развіцці. У той жа час ён можа мірна і гарманічна ўжывацца з лібералізмам, цвердзіць Фукуяма, гэты сучасны адвакат нацыяналізму, але і пераконаны прыхільнік лібералізму. Некалі Алесь Адамовіч казаў, што пры засіллі звыродлівай улады і абмежаванасці прыродных рэсурсаў Беларусі трэба займець вельмі значную, вялікую ідэю, якая вывела б яе ў склад сучасных краінаў. Гэта праўда. Нацыянальная ідэя – важны чыннік прагрэсу, а то і фізічнага існавання ў свеце. Расія, напрыклад, увайшла ў заняпад, бо зжыла сваю імперскую ідэю і цяпер паўстала перад праблемай вынаходства новай. Але што да Беларусі, дык у яе ёсць важная і аж занадта актуальная ідэя – гэта свабода і незалежнасць. Ідэя класічная, увасабленне якой даўно дамагліся шмат якія краіны свету, пабудавалі на ёй свой нацыянальны лёс. А беларусы ўсё яшчэ дыскутуюць, ці варта дамагацца таго. Ворагі беларушчыны, вядома ж, даводзяць, не варта. Ёсць лепшая ідэя, няволя і залежнасць. Яна дае хлеб, і бензін, і газ, і прамтавары. Амаль як у Бібліі, заваюйце нас, але накарміце нас. Або яшчэ сцвярджаюць, што Беларусь не можа існаваць незалежна ў наскрозь залежным драпежным свеце, дзе ўсё вырашаецца сілай. Але ж іншыя, куды слабейшыя за Беларусь, еўрапейскія краіны існуюць і жывуць няблага. Ніхто не знявольвае цяпер маленькую Швейцарыю, Аўстрыю, Венгрыю, Данію, ці нават Люксембург з Андорай, а іхняя эканамічная залежнасць ад вольнага свету толькі служыць ім на карысць. Мабыць, з часоў сярэднявечча шмат што змянілася ў свеце і дае магчымасць народам жыць і нават развівацца. Сучасны агульнапрызнаны гарант устойлівасці тых зменаў Амерыка з яе эканамічнай магутнасцю і традыцыйным дэмакратызмам. Народы, якія на пачатку 3-го тысячагоддзя ад Христовага нараджэння не засвоілі гэтыя ісціны, рызыкуюць не засвоіць яе ніколі і навек застацца рабамі найперш уласныя цемры і ляноты. У свеце даўно існаваў пэн-клуб, паэзія, эсеістыка, навелістыка. Арганізацыя, якая за сваю амаль 80-гадовую дзейнасць не была прызнаная савецкімі пісьменнікамі, што ўважалі яе за буржуазную. Але часы мяняліся, малатабоец гісторыя кавала сваю лёгіку. Тая лёгіка прыводзіла да нечаканых высноваў. Частка расійскіх пісьменнікаў адасобілася ад камуна-патрыятычных СП і стварыла расійскі пэн-цэнтр. Ягоны кіраўнік тады, Анатоль Рыбакоў, па даручэнні міжнароднага пэна патэлефанаваў мне ў Менск і перадаў прапанову стварыць беларускі пэн-цэнтр. Былі абумоўлены пачатковыя квоты. 20 сяброў з ліку літаратараў, не ангажаваных у органы ўлады і камуністычную партыю.
Я параіўся з Барадуліным, Разанавым, Някляевым і яшчэ некаторымі пісьменнікамі. Мы склалі невялікі спіс і сабраліся на першы сход у чырвоным касцёле, адобрылі статут міжнароднага пэна, абралі кіраўніцтва. Першым прэзідэнтам стаў Рыгор Барадулін, сакратаром пасля віцэ-прэзідэнтам Карлас Шерман. Новая пісьменніцкая арганізацыя на той час не мела ні памяшкання, ні грошай. Усё трэба было здабываць. Натуральна, пэн не стаў звяртацца да ўлады, а найперш пачаў зарабляць папулярнасць. Добрых публікацый для таго было недастаткова. Спонсары, як заўжды, дбалі пра свае кашалькі. Трэба было непасрэдна кантактаваць з якамага большай колькасцю народу. Пачаліся выступы ў сталічных клубах і з выездаў на перыферыю паэты чыталі вершы, празаікі вялі палітыка-культурніцкія дыскусіі. Зацікаўленне нацыянальнай публікі тады было велізарнае. Беларусь рыхтавалася да адраджэння, якое, аднак, хутка згасла. Кіраўніцтва пэна ў асобе Карласа Шермана наладзіла плённае супрацоўніцтва з міжнароднымі гуманітарнымі арганізацыямі, нацыянальнымі пэн-цэнтрамі, фондам Сораса, пакуль яго не выгналі з краіны. Дзейнасць пэна значна абмяжоўвала статутнае патрабаванне апалітычнасці, якое сябры пэна неяк навучыліся абыходзіць. Наша літаратура і палітыка традыцыйна былі звязаныя моцнай пупавінай, і тое няблага. Іншая справа, якая то палітыка. Пэн-цэнтр у сваёй дзейнасці імкнуўся праводзіць нацыянальна-дэмакратычную палітыку, скіраваную найперш на незалежнасць і свабоду краіны. Пэн-цэнтр стаўся соўтваральнікам такой важнай праваабарончай арганізацыі, як Хельсінскі камітэт, дзе ягоныя сябры на пачатку занялі ключовыя пасады. Да гонару пэн-цэнтру як арганізацыі трэба зазначыць, што яна ці не адзіная ў краіне, якая за 10 год не зазнала расколу, захавала адзінства, у 5 разоў павялічыла свой склад і ў цяжкіх умовах нацыянальнай крызы прадаўжае кансалідаваць значную частку беларускай літаратуры. Васіль Быкаў. Доўгая дарога дадому. Чытае аўтар. Частка 40. Свабода – найбольшая маральна-фізічная каштоўнасць, дадзеная кожнай жывой істоце фактам яе нараджэння. Усё жывое і карыстаецца тою каштоўнасцю, наколькі гэта мажліва ў складаным, заблытаным свеце арганічнага існавання. Апроч хіба чалавека, якому мала прыроднай свабоды. Каб у поўнай меры спазнаць і адчуць яе неабходнасць, яму наканавана прайсці праз хітрасплецены лабірынт жыцця, а то і застацца ў адным з яго тупікоў. І там прызвычаецца змарнець, страціць прыродны дар свабоды, адаптавацца дзеля элементарнай мэты біялагічнага існавання. Зрабіцца часткай натоўпу грамадства электарату такім, як усе. Але як быць асобе, калі яна выпадае з масы да сябе падобных, калі яна творца, што дзеяць паводле ўнутраных імпульсаў самавыяўлення? Як ёй перадолець тую брутальную залежнасць ад соцыуму, які нязменна нівелюе яе Богам дадзены дар? Ці, можа, не трэба нічога перадольваць, а падладзіцца, прыстасавацца, каб дамагчыся бесканфліктнага існавання? Дзесяткамі год у нашых вучах гучала нявольніцкая максіма: нельга жыць в обществе і быць свабодным ад общества. Сапраўды нельга, не дадуць, не дазволяць. Ты, ад каго гэта залежыць, натхняюцца не зманлівай ідэі чалавечай свабоды, а рэальнай патрэбы прыгнёту і сілы. І праўда, яны валодаюць немалой сілай, бо яны заўжды гурт. Мабыць, сапраўды, каб выжыць, варта згуртавацца, што робяць шмат якія істоты ў жывой прыродзе. Асабліва, калі гурт мае ідэю, малаважна якую, добрую ці благую. Часам ідэяй робіцца інстынкт нацыі, ці клясы, ці якога гурта,
і тады свет апынаецца перад імперскай, пралетарскай, нацысцкай ідэяй, якія заўжды каштуюць крыві. Апантаныя, так званыя папулісцкія ідэі каштуюць вялікай крыві і рэдка здзейсняецца нават і святая сярод іх ідэя свабоды. Але ці дужа якая ідэя патрэбна творцу, калі ягоная душа ўжо захопленай ідэяй іншага кшталту, ідэяй праўды і прыгажосці. Іншаму там месца няма, і ён індывідуаліст. Усё значнае ў мастацтве спрадвеку ствараецца на грунце індывідуалізму. Спробы зарганізаванай мастацкай творчасці, тым больш літаратурнай, заўсёды зазнавалі фіяска. Творцы аднаасобнікі, яны твораць штучны тавар. Творчы альянс двух, нават калі кожны з іх геній неверагодны, толькі паасобку. Нават калі яны адзінадумцы, адзінаверцы, належаць да адной партыі. Калектыўны элемент у мастацтве мае несумненна дэструктыўны характар. Праўда, наш час асаблівы, крывадушны і жорсткі, а што да мастацтва разбуральны па сваёй сутнасці, толькі яшчэ мы не надта уцямілі тое. Мабыць, цяпер у першую чаргу трэба клапаціцца не пра росквіт, а пра выжыванне і захаванне таго лепшага з нацыянальнай і сусветнай культуры, што гэтак брутальна бурыцца уладай і часам. Пэўна, зрабіць тое лепей агулам. Але ці можна не разумець, што і бурыць выгадна агулам, усё адразу. Так дзешавей для ўладаў, якія звыклі ўладарыць не толькі над целамі, але і над душамі людзей. З тае мэтай у недаўнім мінулым яны стварылі партыю, калгасы, гулаг, как загрэбсці ўсіх адразу, і сагналі творцаў у творчыя саюзы, дзе ўзялі іх у творчы палон. Тое яны найбольш рабілі рукамі саміх жа творцаў з ліку найбольш спрытных калабарантаў. Паводле прынцыпу колішняга самаабслугоўвання самі пішаце, самі сябе і сажайце. Нашая літаратура быццам бы пакрысе выкарачваецца з таго інтэлектуальнага гулагу, з якога яшчэ належаць выбарцы нацыі. Свабода рабочых і селянаў патрабуе, як кажуць, шмат валютных інвестыцыяў, якіх у дзяржаве няма. Літаратуры ж не надта патрэбныя інвестыцыі, але ёй патрэбна свабода. Аднак інтэлектуальная свабода каштуе яшчэ даражэй, чым свабода на карыстанне зямлёй. Зрэшты, што да Беларусі, дык вынік аднолькавы. Ні селяне не маюць зямлі, ні пісьменнікі не маюць свабоды. Хоць бы свабоду народную мову, нават на мяккі знак, каб не корчыць язык у роце ад ненатуральнага барбарскага вымаўлення. Мова, паводле Генрыха Бёля, ёсць апошняе апірышча свабоды. Усё тое непераможная сіла няволі, з якой нацыя звыклася, параднілася, ад якой адступаць рызыкова. Як павінны ставіцца да таго творцы? Томас Венцлова, напрыклад, піша, што найвялікшы патрыятызм у тым, каб ваяваць з комплексамі сваёй нацыі. Гэта сказана ў дачыненні да не самай закамплексаванай нацыі, але тое праўда і, мабыць, адносіцца да ўсіх нацыяў без выключэння. Можна зразумець нашых калегаў, расійскіх дэмакратаў, якія нядаўна перажылі тое, што і мы, і цяпер памкнуліся да зманлівай, труднадасяжнай свабоды. Паяднаўшыся з беларусамі, яны маюць намер набыць дадатковы шанец на шляху да яе, кіруючыся ўсё той жа лёгікай, гуртам зручней. Але старая чэшская прымаўка кажа: не запускай млын, калі не маеш моцы яго спыніць. Ці маюць моц нашы расійскія калегі годна распарадзіцца хоць бы уласнай свабодай? Ці не болей рэальна для іх і для нас застаецца рызыка страціць усё? Дзе гарантыі таго, што іхняя свабода дасягнута цалкам і назаўжды? Надта тое сумніўна ў краіне, дзе не спыняюцца ганебныя войны, усюды ліецца кроў, нішчыцца свабода слова, а галоўнай дзяржаўнай ідэяй робіцца ўсё той жа нацыянал-імперыялізм. У нас і ўласнага няшчасця хоць адбаўляй. Рушыцца эканоміка, народ даведзены да галечы, а гвалтам нішчыцца нацыянальная культура і мова. Вельмі падобны, што дапамагчы нам не можа ніхто.
так глибоко завязли мы ў багне хлусні і тыраніі, што ад нас адвярнуўся ўвесь белы свет. І ўсё ж нам, як тым зэкам, дужа непажадана трапіць з адной камары ў такую ж іншую, асабліва калі перапынак паміж допытамі апынуўся такі кароткі. Мабыць, кожнаму свой шлях да свабоды наканавана прайсці асобна. Усё ж індывідуалізм і ў гэтым абліччы не самы горшы кірунак да яе. Можа, не найлепшы, але і не найгоршы. У аснове кожнай калектыўнай свабоды ляжыць свабода індывідуальная. Што да мяне, дык пэўне, мой логас песімістычны, хаця мая душа прагне аптымізму. Як некалі пісала вялікая Леся Украінка, без надзеі такі спадзяваюсь.